Раздзел 7. Дарога, дарога. Звіняць званочкі, спявае на козлах фурман. Ехаць яшчэ доўга-доўга. Нават не на перакладных, а на сваіх. Коні будуць адпачываць уначы, а ўдзень людзі будуць спыняць іх на 3-гадзінны адпачынак, паіць і задаваць аброк. Вязуць прыпасы на ўсю зіму, кілімы, кнігі. Абоз прыедзе ў сталіцу, а потым, размясціўшы ўсё, рушыць назад. Можна было б, вядома, даехаць іначай і хутчэй, ну хаця б да Дынабурга коньмі, а потым цягніком. Але ён не хоча сам. Што ўбачыш з акна вагона? Нават з фурманкі бачыш мала. І лепей бы ісці пехатою. Яму вельмі, яму прагна хочацца жыцця. Бачыць, слухаць, піць паветра, усміхацца на ямскіх станцыях прыгожым дзяўчатам. Ах, як жа хочацца жыць! Лухта ўсё. Поўніць сэрца любоў і ўпэўненасць. Ён дараваў усім, нават Хаданскаму. Бедны дурань! Што ён ведае аб шырокай плыні жыцця? Вось Паўлюк на кані праводзіў яго. А потым ён звярнуў з дарогі, заехаў у гай і вярнуўся адтуль з Міхалінай. Майка нібы баялася дакрануцца да яго. І толькі развітваючыся, відаць, не вытрымала. Заплюшчыла вочы. «Embrassez-moi», глуха сказала яна. «et ne doutez jamais de moi». Абдыміце мяне і ніколі ўва мне не сумнявайцеся. Ён абняў і ўбачыў, што яна зусім нерухомая, а з апушчаных веек падаюць слёзы. І ён пацалаваў яе ў вочы. Ён разумеў, што ёй проста было сорамна сказаць гэта па-свойму. Па-французску лягчэй. Ён схіліўся і пацалаваў яе ў нерухомы цёплы рот. «Алесь, На гэты раз па-свойму сказала яна. ты мне вер. Я цябе не падману. Я цябе кахаю. Мне без цябе нельга, я цяпер з табою буду самая лепшая. Даль Бог, буду самая лепшая. Бо даведалася, дзякуй Богу, за гэты час, як гэта, без цябе». Развітваліся. Паўлюк глядзеў змрочна. Ну вось, і на некалькі год. Не, сказаў Алесь. Я павінен быць тут, прыблізна ў лютым. Я тады буду ў горках, засмучана сказаў Кагут. І раптам праз заўсёдную, не па ўзросце, паважнасць нечакана, як заўсёды ў яго вырвалася. Чорт ведае што! Навука! Едзеш немаведама куды, мучышся. За кавалак пеку 7 вёрст квэкай. Сваёй мудрасці няма, ці што? Толькі тут Алесь балюча адчуў страту. Пек — гэта было азярышчанскае, дзіцячае, падгарэлая скарынка бохана. Там, куды ён едзе, так ніхто не скажа. Дома, куды не пойдзеш, паўсюль чуеш: «Дзень добры, гаспадар». І Кагуту гэта кажуць, і Халімону, і яму. А там хто скажа? «Нічога», — сказаў ён, — «вярнуся». Пацалаваліся. Паўлюк сядзеў на кані пахмурны. «Цалуй там усіх». «Добра. І падумаць толькі, як скончыш, Янька ўжо нявестай будзе, а можа і жонкай». «Кінь», — сказаў Алесь, — «дзіця гэтае дурное. Ты ёй перадай, ведаеш што? Ну, шуба кажара у лес пабяжара, ваўкоў напужара». Паўлюк сумна усміхнуўся.
Алесь успамінае гэта і заплюшчвае вочы. Не, ён не забудзе вялікай ракі, і яе людзей, і ўсёй Беларусі. Іначай на што было нараджацца? Звіняць. Звіняць званочкі. Ляжаць вакол стомленыя прыбраныя нівы, каменьчыкі, межы і ржышчы. Поле ў піражках, поле ў паясках, поле ў дзірачках, як казала старая Марыля Кагут. Ён не забудзе вялікай ракі. Нетры, пясок палян за ўсом, які сталочылі мядзведзі, мох, у якім па калодку тонуць колы, вялізныя з дом барвяныя валуны між кашлатых ялін. Хіба можна забыць? Узгоркі, імклівая плынь Дняпра, а потым азёры, азёры, азёры. Сінія або свінцовыя, светлыя ці затканыя водарасцямі, і агеньчыкі рэдкіх вёсак, і стогн жорава над студняй. Нельга забыць. І льняныя валасы дзяўчат і дзяцей, сінія вочы, што сочаць за фурманкамі, вёрсты, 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 драўляныя, адной сякерай зробленыя цэрквы, падобныя да найтанчэйшых карункаў. Крыжы на раздарожжах. Не забыць. О, зямля, зямля, якая светлая, якая пакутная фантазія магла стварыць цябе такую, бязмерна багатую і бедную, да болю прыгожую і спустошаную ворагамі людства, гордую і адданую бізуну. Дзе ж твая сіла, дзе твой гонар, дзе твая слава? Радзіма, мой гонар і мая ганьба. Час, калі малады Загорскі збіраўся і ехаў у Пецярбург, а потым уладжваўся на новым месцы, быў складаны і цяжкі. Яшчэ ў ліпені 1858 года член Дзяржаўнага савета і міністр унутраных спраў граф Сяргей Ланской падаў государу запіску аб асноўных пачатках будучай рэформы. Гэта быў чалавек няпэўны, і тымі самымі якасцямі вызначалася і яго запіска. Уласна кажучы, сам ён пра вызваленне не думаў ніяк. Як большасці такіх, яму хацелася лішні раз звярнуць на сябе ўвагу государа, і ён узяўся за справу, на выкананне якой у яго ўжо не было ні мазгоў, ні сілы. Нават памяркоўна да яго настроеныя людзі казалі, што ён хацеў исполнения государевой мысли, але был не в силах ее осуществить. Заўсёдная трагедыя халуёў без волі, без уласнай думкі, без гордасці. Праз недахоп мазгоў ён занадта абапіраўся на падначаленых і адкрыў другарадным дзеячам шляхі да ўплыву на рух і напрамак справы. У тых, аднак, былі мазгі, непераборлівасць у сродках і цвёрдае разуменне сваёй саслоўнай і асабістай выгады. Зямля была дарагая, рабочыя рукі без зямлі танныя, а грашовая прывязка трымала нават мацней, чым ланцужная. І яны самі, будучы утрыманцамі кожнага, хто меў сілу і грошы, добра гэта разумелі. Ланской прапанаваў, яны адрэдагавалі. Галоўным у запісцы было дараванне мужику асабістай волі пры ўмове, калі ён выкупіць сядзібу у растэрміноўку на 10-15 год. Пры гэтым улічвалася і ўзнагарода памешчыку за страту ўлады над асобай. Улада над асобай.
Ніхто не думаў, ці варта чагосьці асоба, якая дазваляе, каб нехта над ёю ўладарыў, і ці вялікая гэта страта ўлады над такою асобай. Цікавіла не асоба, а рукі. Менавіта простыя легенды, якія распаўсюджвалі пра яго, і правыя, і левыя, пра Ланскога трэба пагаварыць больш-менш падрабязна. Адны называлі яго добрым геніем вялікай рэформы і чалавекам, які хацеў прымірыць паноў і мужикоў, бессаромна нахабную сатрапію Раманавых і інтарэсы заходніх ускраін. Другія лаялі яго на ўсе 4 вятры і інтрыгавалі супраць яго. А ён не быў варты ні таго, ні другога. Гэта быў проста кар'ерыст, што на старасці год выжыў з розуму. І інтрыгаваць супраць яго таксама было марна. Інтрыгаваць можна супраць асобы, а ён даўно ўжо не быў ні асоба, ні дзяржаўны муж. Толькі верны да нізкапаклонства слуга. Ён ніколі не быў анёлам міру. Згодніцтва было ўласціва яму нават менш, чым яго спадчынніку на пасадзе Валуеву. І не ад розуму, як у таго, а ад мазгавой невыстарчальнасці і вернападданасці. Гэты чалавек заўсёды быў прыхільнікам ужывання самых крайніх захадаў да Польшчы. Ужо столькі год распятай на крыжы пакуты, абылганай, залітай крывёю сыноў. Становішча Польшчы, Літвы, Беларусі было такое нясцерпнае, што нават у вышэйшых колах падумвалі пра нейкія льготы. Нават у гуртку вялікай княгіні Елены Паўлаўны разважалі пра нейкія больш лагодныя меры, пра неабходнасць змяніць хоць сістэму кіравання. Ланской усё паддана асмельваўся пярэчыць ёй, патрабуючы жорсткасці і жорсткасці. Адзін з нямногіх. Ашалелы манархіст, ён змагаўся за абсалют улады больш утрапёна, чым самі ўладары. Гэта быў чалавек, які мог разгубіцца ад самых нечаканых прычын. На вядомым пасяджэнні Савета міністраў 13 сакавіка 1861 года, на якім ставілася пытанне аб варшаўскіх маніфестацыях і праекце Веляпольскага наконт частковай аўтаноміі Польшчы, ён маўчаў і асмеліўся выступіць толькі пасля барона Меендорфа, які казаў аб небяспечнасці існавання польскага вярхоўнага савета і наогул нацыянальнага прадстаўніцтва. Толькі тады ён адчапіўся ад астатніх некалькімі монасіляб-дывізіён, аднаскладовымі выклічнікамі, што выяўлялі згоду, афарбаваную лёгкім ценем сумнення. Як Гібнер у рэвізоры. Царадворац. Чалавек з неславянскім, выдуманым тытулам, выдуманым мучителем Пятрухай, спецыяльна для таго, каб узнагароджваць верных халуёў. Флюгер. Дзіравая лайба ў кільватары флагманскага імператарскага карабля. І такому далі сфармуляваць асновы будучага вызвалення. Няма чаго здзіўляцца, што з гэтага не атрымалася нічога людскага. Ён проста не мог разважаць па-новаму. Усё, што ён мог высядзець, гэта некалькі няпэўных ісцін, падобных на трызненне мозгу, размякчанага старэчай фліксенай. Яго самога трэба было калыхаць на старасці году калысцы, а ён замест таго закалыхваў у ёй расійскую імперыю, каб не прасіла малака і кашы. Запіска была горш, чым проста рабунак. Гэта быў нават не разбой. Гэта быў старэчы маразм. І аднак гэты чалавек служыў свайму прынцыпу
які ён дрэнна зразумеў і яшчэ горш прыстасаваў аддана і да канца. Трэба аддаць яму належнае. Там, дзе ён бачыў частковае і часовае супадзенне інтарэсаў мужыка і дзяржавы, ён служыў гэтаму выпадковаму яднанню, нават калі інтарэсы дваранства цярпелі страту. Так ён пазней у дзяржаўным савеце выказваўся не за добраахвотную умову між селянінам і панам у пытанні аб зямельным надзеле, а за памер надзела, цвёрда прызначаны ўрадам. Ён ведаў, што палюбоўная здзелка паміж моцным і слабым — гэта сёння я на табе паеду, а заўтра ты мяне павязеш. І лепей няхай рабуе дзяржава, чым уладар зямлі. Так ён выказваўся і супраць памяншэння сялянскіх надзелаў. На першым месцы ў яго стаяў урад. Урад, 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 яго сіла. Усё, што супраць гэтага, ад д'ябла. За гэта яму аддзячылі. Сам, не жадаючы таго, ён сваёй запіскай наклікаў нездавальненне крайніх абскурантыстаў і кансерватараў. Інтрыгі асабліва расцвілі пасля 19 лютага. Цар, як заўсёды, трымаўся за исполнителя его мысли до таго часу, пакуль асоба выканаўцы была неабходна для давядзення сялянскай справы да куртатага канца, а потым выдаў яго з галавою. Цар сам сказаў яму «Qu'il désire que Ланской se retira», што ён хоча, каб Ланской пайшоў у адстаўку. І гэта ў той час, калі міністр не прасіў звальнення. Камедыя, звычайная ў асяроддзі эліты. Камедыя, з якой, на жаль, ні тады, ні пазней не рабілі высноваў тыя, што хацелі ёй служыць. Так скончылася праца на палітычнай ніве чалавека, што выпусціў першую ластаўку вызвалення. 30 студзеня 1862 года добрага генія вялікай рэформы хавалі. Ля трона цяпер аціраліся другія, і яны, гэтыя былыя калегі, запісвалі для гісторыі ў свае дзённікі прыблізна такое: раніцай на пахаванні Ланскога, абедаў у адміральшы Грэйх. І гэта таксама была камедыя. Камедыя свету і светскага чалавека. Нарадзіўся, як усе на зямлі, для доблесці і ведаў, жыў, лындаў з сябрамі і сваволіў з жанчынамі, потым развязаўся з юнацкімі даўгамі, паправіў свае абставіны, ажаніўся, служыў, з часам атрымаў андрэеўскую стужку і памёр, каб калега адабедаў у адміральшы Грэйх. Эх, людзі, жыццё, споўненае справамі і днямі. Дзеля чаго? Ці менш бы свяціла людзям добрае сонца, каб не было ні гэтых дзён, ні спраў, ні нават самога такога жыцця. Памры ён у Кітаі, між ім і Будай, мог бы адбыцца такі дыялог. Буда, даючы магчымасць апраўдаць жыццё. Ці асушыў ты хаця адну дзіцячую слязу? Ён з годнай сціпласцю. Прабачце, ваша вялікасць, але гэта не ўваходзіла ў мае абавязкі. Я мураваў храмы. Але гэтая сумная і звычайная падзея адбылася значна пазней, а пакуль што ўсе ламалі мазгі над сакрэтнай запіскай Ланскога. Вырашыўшы, відаць, што ўсё адно дарогі назад няма, першы бабухнуў у звон віленскі губернатар, генерал-ад'ютант Назімаў. Чалавек бязвольны, які больш за ўсё на свеце прагнуў спакою і чыноў, ён першы прыпячатаў сваё прозвішча пад гісторыяй вызвалення, падаўшы цару адрас аб неабходнасці адмены прыгону.
Гэтаму здзіўляліся ўсе, хто яго ведаў. Ніхто не чакаў ад яго такога спрыту. Зваліўся ў вялікую рэформу, як п'яны ўстаў, выскачыў раптоўна, як Піліп з канапель. У канцы лістапада імператар адказаў Назімаву рэскрыптам, і гэта было пачаткам публічнага прыступу да рэформы. Пасля гэтага астатнія губернатары таксама наўзахапы пачалі праяўляць ініцыятыву. Рэскрыпт прапаноўваў стварыць усюды губернскія камітэты пад старшынствам дваранскага маршалка губерні і членаў па адным ад кожнага павета. Да іх, у якасці давашкі, меліся далучыцца два абазнаныя дзедзічы, якіх прызначаў губернатар. Губернскія камітэты ў канцы 1858 года былі ўжо ва ўсіх губернях еўрапейскай часткі Расіі. На пачатку 1858 года ў лютым з сакрэтных камітэтаў у Пецярбурзе быў створаны галоўны камітэт па сялянскай справе, які і павінен быў падрыхтаваць рэформу. Іхняй задачай было выпрацаваць праект вызвалення на наступных асновах. Пану аставалася зямля, а мужику сядзіба, якую ён павінен быў выкупіць, і мінімум зямлі, неабходны для таго, каб жыць. За гэты кавалак ён па-ранейшаму плаціў аброк або адбываў паншчыну. Мужыкі размяркоўваліся па сельскіх абшчынах, і вотчынная паліцыя, непасрэдна падпарадкаваная пану, сачыла за парадкам у кожнай вёсцы. Члены камітэтаў забяспечвалі на час упарадкоўвання будучых адносін аплату дзяржаўных і земскіх падаткаў, а таксама грашовых збораў. Тры кіты рэскрыпта, нахабны рабунак, тыранія, выкачванне грошай, як найлепш адпавядалі у якасці падстаўкі той вялікай ідэі, што ўсталявалася на іх. Ідэі вызвалення сялян. Рэскрыпт, уласна кажучы, не даваў права ні на якую самадзейнасць, акрамя большых ці меншых памераў рабунку. І праз гэтыя памеры амаль адразу пачалася грызня камітэтаў між сабой. Ліберальнічалі галоўным чынам нечарназёмныя губерні. Зямля каштавала мала, а рукі былі дарагія. Беззямелле, а значыць, звязанае з ім адыходніцтва, магло абязлюдзіць землі, згаліць і вёску, і маёнтак, укрыць палі буянай повенню пустазелля. Найбольшай сярод усіх левізной вызначаліся Цвярская губерня і Прыдняпроўе. Праект цвярскога прадвадзіцеля Ункоўскага, а галоўным чынам настрой цвярскіх дваран, прывёў пазней да таго, што рэформу 19 лютага яны абвясцілі воражнай для грамадства. Абодва члены губернскага камітэта, прызначаныя ўрадам, Мікалай Бакунін і Аляксей Талстой, падалі ў адстаўку. 13 асоб, у тым ліку 2 павятовыя прадвадзіцелі, Аляксей Бакунін і Сяргей Балкашын, да іх сябра, вышэй памянёны Мікалай Бакунін, некалькі пасрэднікаў і кандыдатаў сабраліся разам і вырашылі дзейнічаць. Яны падалі губернскай установе і разаслалі па паветах аб'явы, што палажэнне 19 лютага ёсць варожы для грамадства падман і што яны надалей будуць кіравацца ў сваіх дзеяннях толькі перакананнямі грамадства аж да склікання агульнай земскай зборні, аб якой прасіла цара дваранства. Галоўных зачыншчыкаў вырашылі арыштаваць, пасадзіць у пецярбургскую цытадэль і аддаць пад суд сената. Схапілі і прывезлі 2 – Мікалая Бакуніна і Максіма Лазарава. Губерня насцярожана маўчала. Лаяў арыштаваных толькі вышневалодскі дваранскі з'езд, але ад гэтых зуброў, ад гэтага гнязда цемрашальства ніхто нічога іншага і не чакаў.
Пецярбург пачаў цкаваць цвярскіх. Як жа яны патрабавалі абавязковага выкупу сялянамі зямлі, патрабавалі рэформы. Міравыя пасрэднікі пасля 5 месяцаў Петрапаўлаўкі былі асуджаны на заключэнне ва ўціхамірвальным доме і прынізіць хацелі як найпадлей. Ім далі ад 2 год да 2 год і 4 месяцаў уціхаміркі і, акрамя таго, пазбавілі правоў і прывілеяў. Генерал-губернатар Пецярбурга Аляксандр Аркадьевич Сувораў, унук палкаводца і чалавек шмат у чым добры і мяккі, схапіўся за галаву, дачуўшыся аб нечуванай абразе. Уціхамірвальны дом, як для зладзеяў. Бязмерная подласць гэтага прысуду так уразіла яго, што ён стрымгалоў кінуўся да імператара заступацца. Упарты, дзе не трэба, гасудар быў да таго, што зламаць ягоную ўпэўненасць практычна было немагчыма. Сувораў зрабіў немагчымае, дабіўся адмены ганебнага прысуду. Пакаштаваць уціхаміркі пасрэднікам не давялося, але многія з іх так і не былі адноўлены ў правах да канца жыцця. Не маглі, напрыклад, выбіраць, вялікая страта, не маглі ўдзельнічаць у грамадскім жыцці. Гэта была, уласна кажучы, грамадзянская смерць, і гэтай смерцю ім помсцілі да іхняй фізічнай смерці. Помсцілі 3 цараванні. Мікалай Бакунін, напрыклад, памёр у 1901 годзе. Прадвадзіцеля Ункоўскага яшчэ раней, у 1860 годзе, загналі ў вятку, каб не крычаў, не вякаў, дзе не просяць. Словамі прыдняпроўцаў кажучы, гэты чалавек спаўна атрымаў балванскага гарадка. Атрымаць балванскага гарадка, паехаць у ссылку і не мець там ніякага адпаведнага таварыства, жыць сярод людзей, якіх цікавіць толькі гарэлка і карты, і паступова свінець, уваходзячы ў розум. Назва балванскі гарадок вялася за гэтай мясцовасцю здаўна, яшчэ з часоў вайны ноўгарадцаў з Хлыновым, Вяткай. Ноўгарадцы пусцілі па рацэ плыты з пастаўленымі на іх балванамі. Жыхары гарадка зазяваліся на іх, а ноўгарадцы ў гэты час з тылу узялі гарадок. У Прыдняпроўі справы знаходзіліся яшчэ ў горшым стане. Лібералізм і незадавальненне палавінчатасцю рэформы цвілі буйным цветам. Бадай толькі адна кругавая парука мясцовых дваран зрабіла тое, што прыдняпроўскія камітэты пазбеглі долі камітэтаў цвярскіх. Парука яшчэ тое, што тутэйшыя людзі занадта добра ведалі, чаго можна чакаць ад Пецярбурга, і рабілі сваю справу падспудна, не крычучы аб гэтым на ўсіх раздарожжах і абыходзячыся без гучных заяў. Дзейнасць цвярскога камітэта скончылася разгонам і расправай. Дзейнасць прыдняпроўскіх камітэтаў праз 6 год пасля іх арганізацыі выбухнула магутным пажарам спачатку шляхецкага, а потым сялянска-шляхецкага паўстання. Адны пайшлі ў ссылку, другія на эшафот і пад карцеч. Адны не дабіліся нічога, акрамя славы высакародных пакутнікаў, другія ўласнай крывёй купілі свайму народу неадкладную адмену грабежніцкіх часовых абавязкаў, выкуп зямлі і павелічэнне надзелаў. Ні тыя, ні другія не дачакаліся за гэта падзякі, нават ад нашчадкаў. Нічога, лепшыя, найбольш высакародныя з іх ішлі на смерць свядома, не чакаючы за гэта ніякай удзячнасці, як усе сапраўдныя людзі. Але пакуль што да гэтага было далёка.
Пакуль што губернскі камітэт, якім кіраваў пан Юры і ў складзе якога быў дэлегатам ад сухадольскага павета Стары Вежа, упершыню за 50 з лішнім год пайшоў на грамадскую пасаду. Лаяўся, ваяваў і штурхаў дваранскую масу на ўсё больш і больш левы шлях. Гэта ўдавалася рабіць таму, што пан Даніла з сынам асабіста раскатурхвалі дробную шляхту, якая мела права голасу, але ніколі дагэтуль ім не карысталася, не мела прыгонных і таму магла галасаваць за як мага больш ільготнае вызваленне чужых мужикоў. Падтрымлівалі загорскіх і буйныя землеўладцы. Сярэдзіна чартыхалася, але сціснутая з двух бакоў нічога не магла зрабіць. Пан Юры атрымаў нечаканую падмогу жонкі. Пані Антаніда была абурана царскім рэскрыптам. На абшарах імперыі сапраўды ішла бойка. Сярэднія і дробныя ўладары душ разлютавана крычалі супраць адмены. Звязаныя з рынкам багацеі патрабавалі неадкладнага скасавання рабства. Цалкам у духу рэскрыпта выступіў пецярбургскі камітэт. Праект Пятра Шувалава ўзнялі на шчыт самыя абрыдліва правыя элементы. Пакінуць мужику толькі прысядзібны ўчастак, прымусіць яго арандаваць зямлю на тых умовах, якія прадыктуе гаспадар. Пакінуць за сабою ўсю паўнату эканамічнай улады і значную частку юрыдычнай. Праекту Шувалава ў пэўнай ступені падтаквалі гаспадары Украіны і чарназёмнага поўдня. Палтаўскі праект патрабаваў, каб уся зямля па сканчэнні пераходнага перыяду падпала пад адчужэнне ад сялян і зноў была аддадзена ў рукі памешчыкаў. Калі ж мужик захоча купіць зямлю ў свайго былога пана, у другога пана ці ў казны, хай сам урад дае яму крэдыт. Ведалі, што пры убостве казны, спустошанай пенсіямі і марнатраўнай раскошай вярхоў, пры шматлікасці абяздоленых, якія будуць прасіць крэдыту, сума пазыкі можа быць толькі мізэрная. Значыць, сялянская сям'я з купленай зямлі не пражыве. Да былога ж гаспадара прыйдзе прасіць працы і хлеба. Нэндза прымусіць пірагі есці. Супраць гэтага ўсеагульнага з поўначы і з поўдня, віску прыціснутых і таму раз'юшаных уласнікаў, супраць гэтага ўзбаламучанага мора трэба было змагацца. Пан Юры разумеў, паддацца гэтаму і канец, крах, пагібель радзімы. Людзі разбягуцца ў гарады, бо хто захоча сядзець у беспрасветнай галечы, зліюцца там з іншымі. Знікне ўсё тое, што ён любіў у земляках. Светлая адметнасць гумару, звычаяў, гаворкі, песняў. Знікне склад розуму і гонар гісторыі. Знікне нават невясёлая сучаснасць. Мужику патрэбна зямля, іначай ён знікне. Разваляцца хаты, зарастуць палі, у заняпад прыйдуць маёнткі, апусцее рынак. Нельга будзе гандляваць не тое, што збожжам і лесам, але і ўласнымі рызманамі. І ён вырашыў змагацца за зямлю для сялян, пакуль будзе жывы. Узнімаць на гэта людзей, катурхаць іх, лаяцца, ціснуць на непакорлівых грашыма і ўладай. Праект Ункоўскага быў для яго таксама занадта правы. Ункоўскаму не трэба было біцца за грамадства, якое дыхае на ладан. Ён мог сабе дазволіць даць мужику зямлю за выкуп, які паможа яму, Ункоўскаму і тысячам такіх сабраць капітал на новую гаспадарку. Ён мог крычаць аб тым, што за зямлю няхай мужикі плацяць самі, а за мужыцкую волю памешчыкаў павінна ўзнагародзіць дзяржава. Параіўшыся, Вежа і пан Юры вырашылі паступова, але цвёрда, не падымаючы залішняга шуму, не грэбуючы нічым, нават грашовым прэсам,
дабівацца ад як мага большай часткі прыдняпроўскага панства ажыццяўлення іхняга праекту. 2/3 зямлі, якой уладаў да вызвалення мужык, пераходзяць да яго без выкупу. Мала, але пражывуць. Адрэзаная трэць забяспечыць прыплыў рабочай сілы ў буйныя гаспадаркі. Выкуп за асобу намінальны, толькі каб не вякалі шувалавы ды позіны, каб на пераходны перыяд трохі прытрымаць людзей і даць ім магчымасць асталявацца. Гэта была адзіная ўступка ўсёй гэтай хаданскай навалачы, якую яны вырашылі, вымушаны былі зрабіць. Энергічна рыхтаваліся свае людзі на ўсе пасады ў камітэтах. Праз Ісленьева ўдалося абалваніць губернатара Беклемішава да таго, што ён прызначыў сваімі членамі ў камітэт Юлляна Радкевіча і Януша Біскуповіча. Тыя адразу паставілі перад губернатарам яшчэ прапанову — выкуп мужыкамі астатняй адрэзанай трэці зямлі. Губернатар засумняваўся. Прызначаныя паднялі галас, што ён хоча пазбавіць цукраварні і гуты рабочых рук. Беклемішаў падумаў хвілінку і падпісаў. Калі пасля гэтага двойца выступіла на зборні ад імя губернатара з гэтай прапановай, прыдняпроўскае балота аж вадун завадзіў. Невядома, чым бы ўсё гэта скончылася, але прывезеная панам Данілам дробная шляхта, гісторыя з прапановай Радкевіча трохі такі навучыла Загорскіх метадам палітычнай барацьбы, пачала шумна гарлаць, ухваляючы прапанову. Усе магчымыя пазіцыі былі замацаваны. Што залежала ад мясцовай самадзейнасці, насыпана аж з коптурам. Цяпер, калі нават палажэнне, адрэдагаванае імператарам, адкіне ўсіх, хто зарваўся назад, Прыдняпроўе яно адкіне не так далёка, як іншых. Людзям будзе лягчэй. Пан Юры памятаў, што яму дажываць, а дзецям жыць, і таму не мог не спытацца і іхняй думкі. Вацлаў, літаральна ўлюбёны ў Алеся, сказаў: «Я як брат». Вежа з сынам напісалі ў Пецярбург і атрымалі адказ. Алесь прасіў не заводзіць сваркі з Раўбічамі далей, як мага лепей даглядаць Гелену і дагаджаць ёй. Ён пісаў, што ў канцы студзеня тыдні на 3-4 прыедзе дамоў, і тады яны пра ўсё пагавораць. Пецярбург сустрэў нечаканай цеплынёй і сінім, празрыста ясным купалам неба. Імкнулася да недалёкага мора Нява, свежы вецер дыхаў вялікімі абшарамі вады, чысцінёй, поўнымі ветразямі. У празрыстым паветры мякка ззяла золата купалоў і шпіляў. Плыў у небе карабельчык над адміралтействам. Фіванскія сфінксы, звыклыя да хамсінаў і спякотных пяскоў, здзіўлена глядзелі на імпэтную плынь. Яны здзіўляліся ўжо многія дзесяцігоддзі і ніяк не маглі пакінуць здзіўляцца. Свежыя ад вечнай вільгаці таполі над мойкай, усе ў весялковых кроплях ад нядаўняга дожджыку, нагадвалі ледзь распушчаныя павіныя хвасты. У гэтай паўночнай феерыі, у багацці вады і неба, у шчодрасці рукатворнай прыгажосці не было нічога ад горада цмока, горада драпежніка, што паступова аблытаў шчупальцамі дарог цела сваёй ахвяры зямлі. Наадварот, нельга было не паддацца яго зачараванню. Кватэра, якую знялі для Алеся, была на Екацярынінскім канале. Кабінет, спальня і гасціная для паніча, пакой для кердуна з жонкай, 2 вялізныя кладоўкі, кухня. Усё гэта было ў белетажы, з балконам.
Акрамя гэтага, гаспадар збяднелы і ад год злёгку крануты ціхім розумам халасцяк старога роду здаў яшчэ і сутарэнне для хатняга дабра і прыпасаў. Алесю было цяжка гэта. Ён саромеўся раскошы, саромеўся таго, што ў яго будзе ўсё, а ў большасці студэнтаў амаль нічога. Ён ведаў з лістоў, як жывецца, скажам, Кастусю, і ведаў, што яго Алесева багацце можа аддаліць ад яго сябра. Лепей за ўсё было б адмовіцца ад усяго, што ў яго было, зняць мансарду і есці ў кухмайстарскіх. Але ён ведаў і тое, што кожны трэці студэнт канчае універсітэт з язвай страўніка, што сухотных сярод іх больш як дзе. Ён не мог дазволіць, каб такое было з сябрамі і калегамі, тымі, якіх ён яшчэ не бачыў, але загадзя любіў. Давядзецца цярпець сорам, каб яны маглі часам есці ў яго, Алеся, атрымліваць сяды-тады безыменную дапамогу, жыць, зберагчы сілы, якія так ім спатрэбяцца праз некалькі год. Ён будзе вельмі роўны і таварыскі з імі, і яны не будуць адчуваць розніцы ў становішчы, а свой сорам Алесь схавае ў кішэнь. Пачалі размяшчацца. Халімонава жонка, пісаная прыгажуня Аглая, лябёткаю плыла па пустых пакоях, паказвала, якія дываны пасцілаць, дзе ставіць гадзіннік, як размясціць кнігі. Здаецца, адкуль бы ўзяцца, але ў яе на гэта быў такі прыродны, невытлумачальны нічым талент, што нават сама пані Антаніда верыла яму і часам раілася. Лёгкая і падцягнутая, як струнка, з высокімі грудзьмі і высокай шыяй, яна паказвала людзям, куды што несці. Не выдумляй. Агрызалася на мужа. Столік ва ўмывальную. Ды на што ён? Бо туды не шкада стары зялёны кілім. Пры чым тут стол? Галава. З пагардай казала яна. Кілім, а на яго столік. Ножкі беленькія, многа іх, а сталешніца малахітавая, у разводзікі. На што падобна? Бярозавы гай? Няўпэўнена адказваў даўно прызвычаены да фантазіі жонкі Кердун. Бачы, здагадвацца пачаў. То ты што, лепш за Бога хацеў прыдумаць? І плыла далей. Не, гэта сюды, брацікі вы мае. Алесю, калі ён глядзеў на яе, заўсёды здавалася, што ён бачыць першасны, нічым не сапсаваны, нібы назнарок створаны натурай, каб людзі глядзелі і здзіўляліся, жаночы прыдняпроўскі тып. Яна кідалася ў вочы нават на гэтай багатай жаночай прыгажосцю зямлі. Было ў ёй нешта старажытна-славянскае. Цёмна-сінія вочы, калі мужчыны не глядзелі, былі амаль пагрозлівыя, як сінія веры без дна. Высокі чысты лоб пад бліскучымі, у пшанічны колас залатымі валасамі, гордыя смаляныя бровы. За такіх гарады штурмавалі, на дзіды грудзямі ішлі, у палаючай лазні гарэлі, каб толькі глянуць на ўсмешлівы, ласкава жарсткаваты рот. І як шкада, што гулёна. І яе шкада, і Кердуна небараку. Усё даруе. А яна толькі хвастом перад усімі круціць. Падгледзіш нечакана адну за пяльцамі, багіня. Але як толькі зірне на прыгожага мужика, адразу строгасць шусь з вачэй. І ўжо ў вачах іскры, у вуснах жывасць, з-пад капытоў агонь, глядзіць, як ласка скуратніка, гульвіса. Аглая ўбачыла, што Алесь глядзіць на яе, заўсміхалася і выгнала з дому. Ідзіце. Узяў бурце, што лепшае, ды ў горад. Раней, чым праз 4 гадзіны, ні. Нам прыбіраць, нам расстаўляць, мне вячэру гатаваць, Кердуну ванную паліць. Нагрувашчання рэчаў, здаецца, нельга было разабраць і за тыдзень. За 4 гадзіны!
Можа, і за 3. легкаважна сказала Аглая. Хлопцы, столік Бобік унь сюды, ён за туалетны. Куды? На гэтым пісаць. Унь у той скрыні прыбор для пісання. Пятрок. Распакаваць. Дзед Яначка, гэта сюды, паперы ў шуфляды. Крэсла дайце. У яе руках была мадэль старажытнай каравелы. Аглая караскалася на стол. О, так, хай плыве перад вачыма ў акне. Зірнеш бы ў небе, як на тым гарадскім тычку. Гэта што там, княжа, было? Царква? Адміралтейства. Ну і ў нас сваё. Хлопцы, гэта сюды. Тое унь там. Халімон, ванную напалі чалавек на 7. Ды на што столькі? Ты думаеш, ён адзін прыйдзе? Ты аб гэтым лайнік забудь. Стане ён адзін хадзіць, як жа? Кастусёк тут. А раз кастусёк, значыць і другія. Шкаляры гэтыя роем жывуць. Дзе шкаляры, там і голад. То што, княжыч наш адзін есці будзе, калі сябры жэрці хочуць? Такога ў нас не бывала. Выгналі. Алесь стаў на мосціку з крылатымі львамі, паглядзеў у імклівую ваду і падумаў, што месца, дзе ён будзе жыць, і канал, і гэты мосцік ён паспеў палюбіць. Ён не ведаў яшчэ, якая пакутная будзе тая любоў, самае пяшчотнае замілаванне і самая ўтрапёная нянавісць. Потым пайшоў у напрамку да Нявы. Дарогаю спаймаў ліхача і загадаў яму павольна ехаць на Васільеўскі востраў. На растральныя калоны клаўся прыцемак. Цішыня і яснасць былі на душы. І дзіўна, яму не хацелася, каб ліхач ехаў хутка. Хацелася трохі адцягнуць сустрэчу з кастусём. Ён ведаў, што набліжаецца да парога, за якім не будзе ні яснасці духу, ні гэтага вышэйшага спакою, ні нават дарогі назад. На стук не адказаў ніхто. Алесь штурхнуў дзверы, і яны нечакана падаліся. Пакойчык быў невялікі. Сцяна насупраць дзвярэй нібы падала на таго, хто заходзіў. У нішы гэтай сцяны свяцілася апошнім святлом дня паўкруглае мансарднае акно. Вялізнае падвоканне замяняла стол. На ім стаяў кафейнік у карычневых пацёках і амаль пусты пачак нямецкай цыкорнай кавы. На адзінай талерцы, сярод позніх чорных вішань, ляжала луста хлеба. Крэсла было толькі адно. Іншыя, відаць, замянялі пачкі кніг, крыж-накрыж перавязаныя аборкамі. Гэткія сімпатычныя стаўбунцы, самыя мудрыя крэслы, якія толькі можна сабе ўявіць. Нават толькі пасядзеўшы, і тое паразумнееш. На ложку, накрыўшыся з галавою саматканай у шашачкі посцілкай, спаў кастусь. Только цёмна-русыя валасы ляжалі на падушцы. Кастусь спіць, нібы пшаніцу прадаў. Кастусь дрыхне. Алесь зняў кнігі з крэсла на падлогу, сеў. Спіць. Самога можна вынесці. П'яны ці што? Ды не падобна на яго. Загорскі абводзіў вачыма каморку. Нездаровая, пад самым дахам. Улетку, відаць, горача, узімку халодна. Успомніў, як ішоў у гэты пад'езд праз двор, поўны дзяцей, бялізны на вяроўках, гарачага туману, што валіў закон сутарэння, як лес па страшэнна стромых сходах сюды пад дах. Напэўна, у такім месцы жыў герой бедных людзей. На цёмных сходах пахне мышамі, пялюшкамі, падгарэлай цыбуляй. Столькі людзей сагналі сволачы ў адно месца на балота, ды і мучаюць. Не, так жыць кастусю ён не дазволіць. Ну, адмовіўся ад урокаў. Твая справа. За такую прынцыповасць цябе нават паважаць можна. Але чаму ж ты, чорт, не хацеў год папрацаваць у вежы?
і не мучыўся б цяпер. І цяпер жа не возьмеш, ведаю. Пазыкі будзеш прасіць ва універсітэцкага начальства, а не возьмеш у друга. Унь пакой. Хіба так можна? Свечка ў свечніку стаіць на падлозе, паласатая, як арыштанцкая калашына. Цёмная частка, светлая частка, цёмная, светлая. Верная адзнака, што ў гаспадара няма гадзінніка. Удзень жыве па стрэле гарматы ды пабоі гарадскіх курантаў. Уночы па такой вось свечцы. Палоска аднаго колеру згарае за гадзіну. Студэнцкая свечка. Немцы прыдумалі. Трохі пазней за малпу і трохі раней за прыбор, з дапамогаю якога можна зваліцца з лаўкі. А на сцяне адзінае ўпрыгожанне, выдзертая аднекуль пажаўцелая гравюра, сутычка Ракуты са Зверына і хана Койдана пад Крутагор'ем. Алесь чарпнуў трохі вішань з талеркі. Пераспелых, чорных, кранутых нават птушкамі і таму вельмі салодкіх. Паклаў адну ў рот, старанна абсмактаў костачку і, надзьмуўшы шчокі, рэзка дзьмухнуў. Костачка папала вышэй валасоў на падушцы. Чалавек сеў. Алесь, аслупянеўшы, глядзеў на незнаёмы твар, ружовы сасну, зашалелымі сінімі вачыма. Цёмна-русыя валасы, рот з надзьмутай ніжняй губой, маленькая зграбная рука растапыранымі пальцамі прычосвае кудлы. Крыху нечакана, сказаў чалавек. Загорскі не ведаў, што казаць. Невядомы апусціў вочы і ўбачыў вішні ў Алесевай руцэ. Прыемнага апетыту! Тьху ты, чорт! Добра, што хоць гаворыць па-мужыцку. Зямляк. Давайте адрэкамендуемся. Ахвотна. Алесь Загорскі. Князь? У чалавека заўсміхаліся вусны. Але адразу відаць выхаванне, паважліва, нават з некаторым здзіўленнем сказаў чалавек. Віктар Каліноўскі, вы? Кастусь мне столькі расказваў. Уявіце, мне ён расказваў пра вас таксама. Толькі тут Алесь убачыў няўлоўнае падабенства Віктара і брата. Адзін колер валасоў, толькі ў Віктара яны мякчэйшыя і не такія бліскучыя. І ніжняя губа, і вочы з залацістымі іскрынкамі. Толькі Віктар больш худы і пластычны, на прыгожых запалых шчоках няроўны румянец. Кастусь прачакаўся. Даўно тут? Некалькі гадзін. А дзе ён? Пайшоў здабываць штосьці на вячэру. Давялося амаль усю маю месячную пенсію забіць на кнігі. Калі нічога не дастане, раздзеліце з намі вось гэта. Алесь паглядзеў на вішні ў далоні. Чорт, сказаў ён, як няёмка. Нічога, мы людзі свае. Скажыце, як там у вас справы? Як з Кастусёвай просьбай? Якой просьбай? Удаў здзіўленне Алесь. Віктар глядзеў на яго уважліва. Добра, сказаў ён. Гэта добра. Усмешка была добрадушная. Свой, яшчэ раз падумаў Алесь і спытаў. Як з вашай работай? Ідзе. Сяджу над рукапісамі, як пацук, ды ад пылу чхаю. Вы ў публічнай бібліятэцы? Я ў непублічнай бібліятэцы. Сяк так плаціць. Цікава. Каб не было цікава, я не кінуў бы медыцыны для заняткаў гісторыяй. Віктар дастаў аднекуль з-за ложка скураную трубку, падобную на круглы пенал.
Вось адсыпаўся, каб уначы працаваць. Цішэй, а то на маёй кватэры удзень нельга, а мне трэба зрабіць апісанне. Ён разняў трубку і выцягнуў адтуль пергаментны скрутак. Дрэнна скручваецца пергамент, але як скруціцца, то і не раскруціш. Глядзіце. Жаўтаватая дарожка ляжала на яго каленях. Чорныя маленькія літары і кармінавыя вялікія. «Сапегаў ліст», — пяшчотна сказаў Віктар. «Бачыце? Пячатка». Пячаць ляжала ў круглай срэбнай пушачцы, прымацаванай на шнурку да граматы. Кольца чырвонага воску з адбіткам. Андрыеўскі папрасіў. Яму трэба па гісторыі філасофіі права, а ён нашай старой мовы ані-ні. Наша хіба мова? Няго ж? Віктар надзьмуў губы. Ды яшчэ і якая? Па што вам, чадзь русінская, за непраўдзівымі, але фальшывымі ганіці? Чаго таго хочаце, каб слова дзедзіч зберагчы або маетнасць сваю? Слова хочачы зберагчы, мець-мяце вечнасць. Маетнасць адну хочачы собе прыўлашчыці, морд душы атрымаеце. Зграбныя доўгія пальцы трапяталі над дакументам. І гэта быў рух такой пяшчоты, што рабілася не па сабе. Так пальцы сляпога часам трапечуць над абліччам самага роднага чалавека, не дакранаючыся да скуры, а проста адчуваючы яе цеплыню. Бач, словы якія. Каразн — гэта азначае страта, пакаранне смерцю. Забылі слова. Ён нібы ўзважваў словы на невідочных шалях. Каразн — пакаранне смерцю. Тьху! Або вось пляснівы конь. Гэта шэры, мышасты. Плесняю пахне слова, прыцемкам, склепам. Алесь глядзеў на аблічча гэтага дзівака і адчуваў, што палюбіць яго. Або плюта, гэта нягода. А вось сок, ад слова сачыць, а мы ўзялі дурное розыск. А от глядзі, талкавіска, места, вытаптанае коньмі падчас бітвы. Або клявец, востры молат, каб насякаць жорны. Забылі. Чаму, сказаў Алесь, у нас і цяпер клявец. Падчас паўстання мужыкі з імі валяць. Не можа быць, Віктар запісваў. Але. Або вось лезіва, вяроўка, каб лезці па борць. А тут лицо, злавіць з лицом. Нейкі наш сучасны ёлуб пераклаў бы злавіць з доказам злачынства на месцы злачынства. Чаму? Можна сказаць, на гарачым, не ў юрыдычных жа дакументах. А іх у нас няма. Няма. Былі і няма. Забылі. Усё забылі. Вось так і жывём. Вывуджваем паслоўцу з каламутнага мора. Дзівак, зноў падумаў Алесь. Бяскрыўдны запылены дзівак. Корпаецца ў рукапісах, ведае, відаць, усё да дробязі пра Беларусь і Літву, жыве старажытнасцю і пляваць хоча на сучаснасць. Архіўны юнак. «Скажыце, — спытаў ён, — вы сапраўды думаеце, што гэта патрэбна сённяшняму дню?» Віктар суха кашлянуў. І раптам Загорскі ўбачыў, што добрае, трохі разгубленае ад ціхага замілавання аблічча нібы падсохла і стала жорсткае. Рахманыя вочы востра звузіліся. Пульхная ніжняя губа падабралася пад верхнія зубы. Ясна было, адкуль гэта пакусванне ў кастуся. «Якому сённяшняму дню?» — спытаў Віктар. «Дню Аляксандра Романова? Ці дню вашаму,
Майму? Якому сёння? Раманаў не сёння, ён учора. А вы, мяркую, прэтэндуеце на ганарлівае слова «заўтра», сухо сказаў Віктор. Не можа быць заўтра і сёння без учора. Адны тыя пісьменнікі, што на пенсіі ў князя Арлова ды князя Далгарукава, лічаць, нібы трэба жыць толькі ў сённяшнім дні. Віктор скруціў пергамент, засунуў яго ў трубку, паклаў ля ложка і адразу нібы страціў усялякую цікавасць да госця. Алесь унутрана усміхнуўся. Бач, натапырыўся. «Што ж вы маўчыце?» — спытаў Алесь. «А што гаварыць? Варты жалю той, хто не ведае былога дня і таму не можа разабрацца ў сённяшнім і прадбачыць будучы. Абыякавы да мінулага не мае аніякай інтэлектуальнай перавагі над жывёлай, і таму ёсць першы кандыдат на маральную, а затым і фізічную смерць. Усё адно, хто гэта, чалавек ці народ». Віктор нечакана усміхнуўся. Відаць, прыйшлі ў галаву новыя думкі, і ён адразу забыў пра сваё раздражненне. «Вы не заўважалі, што найбольш хлусяць у гісторыі? І якраз тыя, што найбольш крычаць аб сённяшнім дні і рэкамендуюць былое як альбом з цікавенькімі малюнкамі. Ну, хаця б мой непасрэдны начальнік барон Мадест Корф, нямецкая каўбаса на імперскай рускай службе. На што ім хлусіць, калі гісторыя было і быллём парасло?» Ён усміхнуўся і прылёг на локаць. «Старонка гісторыі. Ведаеце, з кім модзенька вучыўся? З Пушкіным. Ворагі былі, сварыліся. Афрыканец наш яго, здаралася, і пабіваў. І атрымалася так, што перакрыжоўваліся іхнія шляхі. Адзін за кнігу і другі за кнігу. Адзін гісторыю пісаць і другі пісаць. Мяркую, у модзенькі, хоць ён і нахапаў чыноў, увесь час аставалася пачуццё ушчэрбнасці, абдзеленасці, падсвядомае жаданне суперніцтва. Ну і пісалі. Адзін свае смярдзючыя кніжачкі, абяцадла для бедных, а другі — гісторыю пугачоўскага бунту. Гісторыя — лухта, гісторыя — парахня. То скажыце мне, князь Загорскі, скажыце мне, чаму за гэтую парахню аднаго ўсё жыццё ганялі, застрэлілі ўрэшце і нават пасля смерці баяцца, і чаму другога за парахню гэтую, за непатрэбшчыну узвысілі, ступеняў надавалі, дырэктарам мазгавога цэнтра Расіі паставілі і, папомніце, калі раней не здохне, прывядуць за ручку ў дзяржаўны савет. Закурыў і закашляўся. Чаму б гэта? Калі паны лямантуюць, што ўсё гэта лухта. А, ды што там? А вы не думалі, можа, гэта таму, што адзін рабіў усё, каб людзі ад былой непатрэбшчыны морды адвярнулі, знайшлі там доказы вечнага свайго рабства, бездапаможнасці, залежнасці ад старэйшых, няздатнасці самім уладкоўваць свой лёс, беднасці мозгам і талентам, слабасці і вечнага глядзення чужымі вачыма. А другі ўсё рабіў, каб паказаць людзям іхнюю сілу, гордую самастойнасць, права на веліч сваёй уласнай думкі, без чаго чалавек не мае права звацца чалавекам. Урэшце, гордае права на сваю ўласную дарогу, па якой ты ідзеш, не чакаючы ўзнагароды, а проста так, таму што ты чалавек і таму адчуваеш патрэбу і неабходнасць думаць самому і ісці самому. Бо табе сорамна рабіць іначай, бо ты проста не ўяўляеш, як гэта так, іначай. Бо ты не быдла, каб ісці туды, куды вядуць, а цар прыроды. Не цар польскі, вялікі князь фінляндскі, а цар сусвету. І таму маеш права сам глядзець на ўсё,
сам мацаць, сам узважваць. Вось так. Паэты, калі яны сапраўдныя паэты, таксама гісторыкі і не могуць быць іншымі. Гісторыкі думкі, гісторыкі праўды. І таму ў гісторыкаў страляюць часцей, чым, скажам, у членаў сената. Віктар раптам перарваў сам сябе і задумаўся. Потым хітравата усміхнуўся. Гісторыя. Мне здаецца, супраць яе больш за ўсё лямантуюць тыя, каму нявыгадна, каб людзі разабраліся ў сённяшнім дні. Каму гэта страшна, да рэзі ў жываце. Абаяльнасць гэтага чалавека была такая вялікая, што Алесь раптам падумаў, ці не варта яму ва ўніверсітэце, акрамя філалогіі, заняцца яшчэ і гісторыяй. Бадай, так і трэба будзе зрабіць. Ён думаў аб сваёй будучыні шмат. Юрыдычны факультэт яго не вабіў, якому праву могуць навучыць у краіне бяспраўя. Добра, на факультэце выкладаюць такія велічыні, як Уцін. Будуць выкладаць з гэтага года людзі, пра якіх шмат гавораць за апошні час, Кавелін і Спасовіч. Кавелін будзе гаварыць пра грамадзянскае права у той час, калі ў дзяржаве няма грамадзян, а ёсць абываталі. Уцін будзе параўноўваць заканадаўства імперыі з заканадаўствам іншых краін, у той час, калі ўсім вядома, што законаў ад Пермі да Таўрыды няма, а ёсць замест іх паліцэйскае самавольства. Справядлівасць чалавек павінен адчуваць сэрцам, а не законамі. Статыстыка і палітэканомія былі надзвычай цікавай штукай. Але хто дазволіць сумленна падлічваць галодных і раздзетых? «Дзе вы?» – спытаў Віктар. «Думаю аб сваёй дарозе. Разумееце, люблю пісьменства, люблю філалогію. З ахвотаю пайшоў бы туды. Але ж я таксама сучасны чалавек. Ведаю, людзям зараз патрэбна фізіялогія, батаніка, хімія, медыцына. Патрэбна практычная дзейнасць». «Лухта», – сказаў Віктар. «Добры філолог лепшы за дрэннага медыка. Нашто ж вам перці супраць схільнасці? Чалавек павінен сваёй справай займацца з асалодай. Але карысць? А што карысць? Што, можа, у нас ёсць лішнія філолагі? Вы якія мовы ведаеце?» «Беларускую, рускую, польскую. Апошнія дзве не так добра. Ну і яшчэ французскую, амаль як сваю, нямецкую, амаль як сваю, англійскую значна горш. І яшчэ італьянскую, каб чытаць. Ён яшчэ думае! Жаб ён будзе трыбушыць з такім багажом. Дурны смех! Ды вы разумееце, якую карысць вы можаце прынесці для нашай мовы?» «Я і сам думаў», – сказаў Алесь. «У нас няма ні слоўніка, ні мовазнаўчых прац, ні нататак аб старажытнай і сучаснай літаратуры. Але ў мяне, відаць, не будзе часу, каб скончыць усё гэта». «Ва ўсіх не будзе часу», – сказаў Віктар. «І ўсё ж пачынаць трэба. Паміраць збірайся, а жыта сей». І раптам перайшоў на «ты», нібы адзначыў свой. «Я табе слоўнік архаізмаў аддам. Усё, што выпісаў з грамат. 9000 слоў ужо ёсць. Універсітэт табе дасць благую ўжо ці добрую, не ведаю, сістэму. Пастарайся стаць бліжэй да Ізмаіла Сразнеўскага, прафесара. Выключны філолог, вер мне. Ды ён і сам ад цябе не адчэпіцца. Шмат думаеш адукаваных людзей, што так па-беларуску шпараць, адзінкі. А ты унь проста як салавей на ёй спяваеш, натуральна, аж зайздрасць бярэ. Ну, а Ізмаіл Іванович наконт новых ведаў проста цмок». Ускінуўся. «Адразу ж і сядай, вялікую справу зробіш.
А то хто наша слова ад пляўкоў адмые, хто давядзе, што яно павінна жыць, хто слоўнікам нехлуслівым фарпосты яго замацуе, каб не забылі ўнукі, хто скарбы збярэ. Літаратура ім, бачыце, лухта, паэзія ім, бачыце, дрындушкі. Маеш рацыю, Віктар. Таксама перайшоў на ты, Алесь. Сэрцам мяне і, скажам, іспанца можа яднаць толькі пісьменства. Значыць, мова, прыгожае пісьменства, паэзія, музыка, усё такое — гэта не дрындушкі, а самае неабходнае ў свеце. Сродак сувязі між душамі людзей, вышэйшы сродак сувязі. І вось яшчэ што, сказаў Віктар. Ты чалавек начытаны, ведаеш шмат, табе лёгка будзе. Ты паспрабуй запісацца адразу на 2 факультэты і за 2 гады іх скончыць. Скажам, на філалагічны і, калі так ужо хочаш, на нейкае натуралісцкае аддзяленне. А потым займіся, ну, хоць бы... Я думаю, лепей будзе так, сказаў Алесь. 2-3 гады я займуся больш сумежнымі прадметамі, скажам, філалогіяй і гісторыяй. А потым можна заняцца і прыродазнаўствам. А што? І праўда. А здужаеш? Здужаю. Трэба. Ой, братка, як трэба! Як нам патрэбны адукаваныя людзі! Куды ні зірні, усюды дзірка. А па гісторыі ў нас тут зусім нядрэнныя сілы. Благавешчанскі па Рыме, Паўлаў па агульнай гісторыі. Кажуць, па рускай гісторыі будзе Кастамараў. Стасюлевіч па гісторыі сярэдніх вякоў. Нічога, што самы крывавы час. Затое не такі свінскі, як наш. Ды Міхаіл Матвеевіч ліберал, Беларуссю цікавіцца, бо паходжанне абавязвае. Загарэўся. Ты чалавек не бедны, ездзіць можаш. Гэта табе не ў часы Радзішчава. Дарогі да Масквы лухта. Можаш ездзіць туды Салаўёва слухаць. Не на кожнай жа лекцыі тут табе сядзець. Прозвішчы ўсіх, да каго на лекцыі хадзіць не варта, прачытаеш у севернай пчеле. Каго яны хваляць, той, значыць, і ёсць самае дзярмо. І раптам устаў. Значыць, вырашылі. Жаб няхай іншыя прэпаруюць. Твая справа — пачаць змаганне за слова. Слоўнік, пісьменства, мова. Для ўсіх гэтых, што кінулі. І для ўсіх, што ў хатах без святла. Пры лучніку. Страшнавата? Нічога не страшнавата. Калі нават адзін высакародны чалавек да канца захоча, перад ім царствы падуць. На сходах загучалі крокі. Твар гісторыка расплыўся ў хітраватай усмешцы. І гэтая усмешка была такая дзіцячая, што чалавек, відавочна, год на 5 старэйшы за Алеся, здаўся яму юнаком, якому толькі дурэць і сваволіць. «Ідуць», — сказаў Віктар. «Хавайся». Алесь стаў ля дзвярэй, каб адчыненыя яны засланілі яго. Тупат набліжаўся. Алесь бачыў удавана абыякавы твар Віктара. Потым дзверы закрылі яго. Зайшло некалькі чалавек. Высунуўшы галаву з-за дзвярэй, Алесь убачыў Кастусёву патыліцу. «Так», — сказаў Віктар, — «чакаць такі давялося. Ну што?» «Лухта», — сказаў Кастусь. «Дастаў, што, праўда, 50 копеек, дык вось хлопцы галодныя». «Ясна», — Віктар пачухаў патыліцу. «Добра, зараз падумаем, што на ўсё гэта зрабіць». І раптам нібы ўспомніў. «Дарэчы, Кастусь, тут да цябе нейкі чалавек заходзіў. Даліктун такі, фу ты, ну ты. Чакаў. Паспрачаліся мы тут з ім. Дык ён замест адказу выкарыстаў
апошні ў палеміцы доказ. Плюнуў мне ў галаву вішнёвымі костачкамі, ды і дзвярыма ляснуў. «Вечна ты так з людзьмі», — сказаў Кастусь. «Што, праўда? Плюнуў? Каб мне бацькаўшчыны не ўбачыць. Чорт, ты хоць прозвішча запомніў? Ды гэты, як яго, Заборскі, Заморскі, Загорскі, вось як. Сказаў, што нагі больш ягонай тут не будзе». Кастусь сеў на кніжны стаўбунок. «Віктар, ты што ж гэта нарабіў? Віктар!» «А што?» — сказаў Віктар. «Падумаеш». Алесь выйшаў з-за дзвярэй і стаў сярод неўразумелых хлопцаў. «Ды ідзі ты да д'ябла!» — выбухнуў Кастусь. «Зараз», — сказаў Загорскі. Кастусь павярнуўся і лыпнуў вачыма. Хлопцы зарагаталі. Каліноўскага нібы падкінула. «Алеська! Не пайшоў! Алеська!» Яны малацілі адзін аднаго па плячах і спіне так гучна, што рэха ляцела. «Віктар, свіння!» — сказаў Кастусь. «Віктар, пазаддзе! Віктар гісторык! Ты што ж гэта, Віктар, бацькаўшчынай кляўся?» «Ды я яму і сапраўды», — зніякавеў Алесь. Дзьмухнуў. Думаў, гэта ты спіш? «Віктар, язавіт», — сказаў Кастусь. «Віктар, Рабінзон, у якога 7 пятніц на тыдні. Віктар, пустэльнік ад гісторыі. Віктар за свае выхадкі будзе сёння акрыдамі жывіцца, конікамі». Хлопцы вакол глядзелі на іх і таксама усміхаліся шырока і шчыра. Толькі ў аднаго, высакаватага і тонкага шатэна, усмешка была паблажлівая. Усміхаўся, нібы ласку рабіў. «Вой, хлопцы!» — спахапіўся Кастусь. «Як жа гэта? Знаёмцеся. Гэта па-старому князь, а па-новаму грамадзянін Загорскі. Зваць яго Алесь. Добры і свой хлопец. Таму ўсе вы да яго павінны звяртацца на ты. І ты, Алесь, правы забудь. Французяціну гэтую прэч. Мы тут усе браты». Першы, працягваючы руку, сказаў па-мужыцку: «Хвелька Зянковіч, з універсітэта». У яго былі пухлыя, зусім яшчэ дзіцячыя вусны і светлы пушок на шчаках. «Дражняць абрыкосам», — вінавата усміхнуўся ён. «Вядома, не ў вочы». «Не буду», — сказаў Алесь. «І не раю», — сказаў Віктар. «Ён у нас у гарачай вадзе купаны». Другі хлопец яшчэ тады, калі моўчкі глядзеў на сустрэчу сяброў, прыцягнуў увагу Алеся. Чыстае строгае аблічча, суровае і змрачнаватае на выгляд. Валасы хвалістыя, доўгай грывай. І высокі лоб пераходзіць у трохі кірпаты і прамы нос, а потым ва ўсмешлівыя вусны лініяй, споўненай невымоўнаю і грацыёзнаю дабрынёю. «Я з ляснога інстытута», — усміхнуўся хлопец. Па-руску ён гаварыў з даволі прыкметным польскім акцэнтам. Асабліва прыемна гучала ў некаторых словах «л», па-дзіцячы падобнае на «в». «Прозвішча маё Валеры Рублеўскі. Палясоўшчык будзе», — іранічна ўставіў непапраўны Віктар. «І знаеш чаму?» «Ну?» — мякка спытаў Валеры. Ён праз абмежаванасць разумовых здольнасцей з усяго пана Тадэвуша сяк-так зразумеў толькі адзін слупок. «Помнікі наsze. Илеш цорок вас пожера, купецка любжондова, москевска секера». Ды і вырашыў, што найлепшы шлях да змагання з урадавым уціскам — ахова лясоў. «Маеш рацыю», — падтрымаў гульню Валеры. «Сякуць лясы, здзіраюць шкуру з зямлі. А Польшча, ды і твая Беларусь да таго часу і жывуць, пакуль ёсць пушчы. Не будзе дрэў, і іх не будзе.
Алесь раптам заўважыў амаль сур'ёзныя ноткі ў хлопцавым тоне. Так што дазваляйце, хлопчыкі, секчы, дазваляйце. Урублеўскі усміхнуўся. І потым, чаму здзіўляцца? Я ж паляк, як паўстанне, куды я заўсёды бягу? До лясу. Іншай дарогі мне Бог не даў. То што мне, дазваляць секчы сук, на якім сяджу? Ты можаш з ім і па-польску гаварыць, калі табе зручней, сказаў Віктар. Ён трохі ведае. Чаму, сказаў Валеры. Я па-беларуску таксама ведаю. І скончыў па-беларуску. Гаварыць будзем, як выпадзе. Як будзе зручней, праўда? Праўда, сказаў Алесь. Поціск рукі Валерыя быў прыемны і моцны. А ну я, сказаў наступны моцны хлопец са строгімі вачыма. Дайце я гэтага дружбістага сябрука-земляка за бакі патрымаю. Здароў, малец! Хлопец гаварыў, як гавораць беларусы з некаторых мясцін Гродзеншчыны. Не націскаючы на «а», вымаўляючы яго як нешта сярэдняе між «а» і «о». Гэтого. І аднак ён не быў падобны на грака. Можа, з віцебскай глушыні? Урэшце, чорт з ім. Сімпатычны хлопец. Во, малец, зваліўся ты ў гэты мярлох. Голас у хлопца быў спеўны. Нічога, тут хлопцы добрыя. Буршаваць будзем. Зваць мяне Эдмунд, як ты скажы нейкага там рыцара Этельрэда. Віктар лічыць, што я памылкова з такім імем нарадзіўся ў 19-м, што трэба было мне 700 год назад нарадзіцца. І правільна, прынамсі, не бачыў бы яго. А прозвішча маё Вярыга. Апошні з хлопцаў, той самы высакаваты шатэн, што паблажліва усміхаўся, падаў Алесю цвёрдую, але безжыццёвую руку. Юзаф Ямонт, сказаў ён па-польску. Вельмі мне прыемна. Таксама мне прыемна, адказаў па-польску Алесь. Ты з дняпроўскіх ямантаў, таварыш? Не. А адкуль? Дзе зямля таварыша? Юзаф трохі сумеўся. Мой бацька павераны іаконам князя Вітгенштэйна. Маёнтак Самуэлева. Алесь трохі здзівіўся. Выгляд у Юзафа быў такі, нібы ён сам князь Вітгенштэйн. І аднак Загорскі не паказаў свайго здзіўлення. Нешта мне знаёма тваё аблічча, Юзаф. Дзе вучыўся? Скончыў Віленскі шляхецкі інстытут. Ну от, значыць, пэўна, бачыліся. Я скончыў гімназію ля святога Яна. Чаму так? Вы ж князь? Бацькі палічылі, што лепей, калі я буду вучыцца сярод больш-менш простых і харошых хлопцаў. Каставасці, фанабэрыя, усяго гэтага і так замнога сярод дваран. Валеры выставіў ніжнюю губу. Эдмунд Вярыга падміргнуў Алесю. Загорскі ўбачыў, як прыпухлыя павекі хворых вачэй Ямонта часта заморгалі. Юзаф змяніў тэму гаворкі. Пан цалкам прыстойна гаворыць па-польску, нават з тым акцэнтам, што ўласцівы выкладчык быў з наваколля Радама, сказаў падкрэслена Алесь. З маёнтка Пёнкі. Мне вельмі прыемна, што пан вывучыў мову, на якой гаварылі яго продкі. Ямонт-мамонт, буркнуў Віктар Каліноўскі. Алесь паціснуў плячыма. І тут умяшаўся ў размову Валеры. Зноў? Спытаў ён Ямонта. А ну кінь! Мала табе непаразуменняў? Што ж мы, хлопцы, будзем з усім гэтым рабіць? Выпраўляў становішча Віктар. Хіба Эдмунда паслаць, каб купіў у кілбаснай абрэзкаў? Там немачка маладая аж дужа яго вокам адзначыла. А як жа? У паўночным духу мужчына.
вікінг, Аполлон, злеплены з тварагу. Эдмунд смяяўся. А што, хіба дрэнны? Для яе, відаць, нядрэнны. Ружавее, як півоня. Кніксэн за кніксенам. О, гервярыга! Жартаўнічка! Што вы? Вось аженішся, мы да цябе ў госці прыйдзем, а ты сядзіш, кнасцер курыш. Дзяцей вакол плойма. А пад галавой падушачка, і на ёй вышыта «Могенштунде хат гольд ім мунде». У ранняй, значыцца, гадзіны золата ў вуснах. А ён усё роўна да паўдня дрыхне, падтрымаў Віктара Валеры. Я і кажу. І вось ён нас частуе. Адно яблыка парэзана на скрылёчкі і па ўсёй вазачцы раскладзена, каб больш было. Вярыга не пакрыўдзіўся. Пацягнуўся і гулка ударыў сябе ў грудзі. Чэзлая ў вас, хлопцы, фантазія. І гумар такі самы. Імпатэнцкі. А жыццё ж багацейшае. Паўнакроўнае яно. Рагоча, кпіць, жарэ. Не з вашымі мазгамі вышэй за яго ўстаць. Заходжу я туды і паважна так кажу. Фунт кілбасных абрэзкаў для майго сабакі. А яна мне: вам загарнуць, ці тут будзеце есці? Во як! А вы лезеце з посным рылам. Хлопцы зарагаталі. Вось што, хлопцы, сказаў Алесь, пакіньце вы гэты паўрубель на сняданне. У мяне прынцып, сказаў Вярыга, нічога не адкладвай на заўтра, акрамя работы. Не, сур'ёзна. Хадзем да мяне, павячэраем, пасядзім, пагамонім. Нязручна, сказаў Кастусь. Толькі прыехалі, на табе, хеўра. А не жэрці, зручна? Усе збянтэжыліся. Ну, кіньце вы, сапраўды. Алесь пачырванеў. Пачынаецца. Як дзеці малыя. На апошняй станцыі яшчэ кірдун купіў жывых ракаў. Дзіва, кума, а не ракі. Адным ракам поўная торба. І клюшня вон тырчыць. Вярыга абвёў усіх вачыма і падкрэслена аблізнуўся. Ён да цябе цяпер заўсёды хадзіць будзе, сказаў Віктар. Зойдзе і па-руску. Есть, есть. А ты яму есть, нет. Калі ласка, перасек жарт Алесь, заўсёды буду чакаць. Хлопцы муляліся, але пачыналі здавацца. Дык, кажаш, іракі? Спытаў Вярыга. Іракі. А да ракаў? Як належыць, белае віно? Белае? Белае. Лёгкае? Лёгкае. Сказаў Вярыга. Каб гэта цяжкае. Будзе і цяжкае. Хлопцы, прастагнаў Вярыга. Хлопцы, трымайце мяне. Трымайце мяне, бо я, здаецца, не вытрымаю. Вось і добра, сказаў Алесь. Хадзем хутчэй. Трохі прагуляюся, сказаў Вярыга хлестакоўскім тонам. А можа, апетыт меншы стане? Яны ішлі Неўскай узбярэжнай. Недзе далёка за спіной гучалі галасы астатняй кампаніі. Хлопцы назнарок адсталі, каб пакінуць сяброў удвох. Вось і ўсё, што я магу табе сказаць, скончыў Алесь. Такія, як Кроер, каб менш зямлі мужык атрымаў бясплатна, шкодзяць бацькаваму праекту. Загадзя адбіраюць у хлопа палову надзела, ды яму ж за грашы здаюць у арэнду. Страты ніякай. А пасля вызвалення скажуць: трымай, мужык, палову надзела, ды не вякай. А бацьку маршалак, прабачце, але апошнія гады яны гэтай паловай не ўладалі, у арэнду бралі. Дзед на такіх сяк-так цісне, але цяжка. Нічога, сказаў Кастусь.
Больш людзей косы возьме, як прыйдзе бунт. Звонка гучалі крокі. Імкнулася да мора магутная рака. Над горадам ляжала светла-сіняя, амаль празрыстая ноч. Цёплыя, як слёзы, празрыстыя зоркі гарэлі ў вышыні. У Мсціслава маці памерла, сказаў Алесь. Хварэла даўно. Вечна па водах. Астаўся ён 18гадовым гаспадаром. Але зрабіць пакуль нічога не можа, трохі не хапае да паўналецця. А што ён павінен зрабіць? Тое, што і я, як гаспадар стану. Адпусціць людзей. Думаеш, дадуць? Могуць не даць. Тут ужо зрабіў, ды і стрэлу чакай. Вось так яно і ёсць. Яны ішлі, абняўшыся за плечы. Як з маёй просьбай? Спытаў Кастусь. Я пагаварыў з усімі хлопцамі чартапалоху і шыпшыны. З кім пагаварыў, каму і напісаў. Хлопцы думаюць па-ранейшаму. Братэрства не распалася. Як добра. Мсціслаў, Пятрок Ясюкевіч, Мацей Бескуповіч, Уцяслаў Грыма, ну і я. Мы ў пяцёх узяліся за людзей, якіх ведалі. Разумееш, у хлопцаў справа пайшла весялей. А ў нас з Мсціславам нешта цяжка. Адчуваю, перашкаджае нешта. Ведаю, свой чалавек, з якім гавару. А ён муляецца, ды ўсё некуды нібы хаваецца. Што мяркуеш прычынаю? Мяркую, ў Прыдняпроўі ёсць яшчэ адна арганізацыя. І вялікая. Шмат людзей яднае. Нехта рыхтуе вялікі закалат. Нехта бунт рыхтуе. Памаўчаў. Доўга думаў, хто мае дачыненне. Вырашыў глядзець, хто з сумленных людзей, з тых, хто бачыць падлейшую нашу сучаснасць, а ходзіць вясёлы і бадзёры. Бачу Радкевіч Юллян, Бескуповіч Януш, іншыя. А гэта ўсё людзі раўбічавага кола. Успомніў адну падзею, на якую ў той час не звярнуў увагі. І займеў вялікае падазрэнне, што не абыходзіцца там і без пана Яраша. Пагаварыў бы? Нельга, Кастусь. Смяртэльныя мы ворагі з раўбічамі. Кастусь стаў, разявіўшы рот. Ты што? З панам Ярашам? З Францам? Але... Ды ты што? Ды ты як? А майка? Цяпер памірыліся цішком. Ніхто нічога не ведае. Кастусь схапіў яго за плечы і патрос. І ты думаў, што вы нарабілі? Ах, шкада якая! Ах, які жаль! Кастусь, як заўсёды ў хваляванні, гаварыў цяжка з запінкай, блытаў словы. Аб гэтым, сказаў Алесь. Паспрабуем самі потым разабрацца. Дык вось, гаварылі мы з хлопцамі многа, між іншым і з тымі, што за нас тады заступіліся. Выбіралі вельмі асцярожна. Рафал Ржашэўскі згадзіўся, яшчэ хлопцы. Сашка Волгін згадзіўся. Доўга думаў, а потым кажа: мне, хлопцы, акрамя вас, дарогі няма. Толькі скажыце мне, шчыра, рускіх будзеце рэзаць? Ёлуб, сказаў Кастусь. Во ўжо ёлуб. Я яму так і сказаў. Чаго нам дзяліць? Нам не рэзацца. Нам імперыю трэба трэсці, ваяваць за сваю свабоду. А ён? Гэта, кажа, люблю. Лічыце, што я з вамі. Мяцеж дык мяцеж. А потым падумаў, ды сумна так кажа: я пайду. Магчыма, таму і пайду, што мне сорамна. Аж пячэ, так бывае сорамна. За шэфа жандараў Арлова, за Мікалая, за асветніка Уварова, за пакарыцеля Чачні,
Галафеева. Я яму за ўціхамірніка Каўказа Паскевіча. Малайчына, сказаў Кастусь. Сам ведаю. А ён усё адно, сорамна. Нашто нам усё гэта? Думаеш, сам не бачу, як яны тут робяць. Як Прагу польскую на паток і рабаванне аддалі. Як у 48-м вам вясну народаў паказалі. Вы мне, хлопцы, верьте. Я, магчыма, лепей за вас буду біцца, калі справа да бойкі дойдзе. Дурань, глуха сказаў Кастусь. Дурань. Хлопцы ішлі праз светлую, празрыстую ноч. Колькі ў вас людзей? Спытаў Каліноўскі. Алесь дастаў з кішэні сшытак без вокладкі. На, мы пакуль што з'ядналі ў гурт 164 чалавекі. Надзейныя? Да канца, вельмі ціха сказаў Алесь. На жыццё дык на жыццё, а калі на смерць, то і на смерць. Я веру, што ты да канца, пасля доўгага маўчання сказаў Каліноўскі. Ты павінен ведаць усё, дружа. Толькі ўлічы, пасля таго, што я табе зараз раскажу, дарогі назад не будзе. У нас ёсць свая арганізацыя, накшталт зямляцтва. Гэта для іншых. Назва Агул. Гэта палякі з усяго захаду, нашы беларусы, літоўцы. Трохі менш людзей з інфлянтаў. Скажам шчыра, зусім мала украінцаў. Колькасць членаў студэнтаў нешта каля 500 чалавек. Людзі розныя. Адны проста за паўстанне заняволеных, другія за нацыянальны рух, трэція за аўтаномію. Вонкава дзейнасць зямляцтва заключаецца ў самаасвеце і дапамозе бедным студэнтам. Таму ёсць свая каса, узносы, свая бібліятэка. Грошы сапраўды ідуць незаможным. З бібліятэкай больш складана. Ёсць бібліятэка для ўсіх і бібліятэка для сваіх, падспудная. Там забароненыя творы Міцкевіча, Леля-Веля, нашы ананімы, руская патайная літаратура. Герцен, напрыклад, амаль увесь. І дылетантызм, і лісты, і амаль усе зборнікі палярнай звезды, а з гэтага лета і колакала. Ну а потым Фур'е, немцы, іншыя. Шмат чаго ёсць. Тыя людзі, якія карыстаюцца гэтай часткай бібліятэкі, ёсць ядро. Не думай, што трапіць так лёгка. Наогул, у нас 3 ступені. 5 членаў агула, якія добра ведаюць адзін аднаго, рэкамендуюць у агул чалавека, за якога могуць паручыцца. 5 чытачоў падспуднай бібліятэкі могуць рэкамендаваць у яе чытачы таго ж членаў агула, якому яны вераць і якога ведаюць. Я гаварыў пра цябе. Сябры з верхняй рады пад маю асабістую паруку дазволілі мне, мінаючы ступень агула, увесці цябе непасрэдна ў склад асабліва давераных. Я расказаў пра цябе як на духу. У нас не хапае людзей, асабліва з Прыдняпроўя. Мы ставім цябе на асобае становішча чалавека, аб удзеле якога ў верхняй радзе амаль ніхто не будзе ведаць. Дазвольце спытаць, чым абавязаны? Цалкам наш. Не крыўдуй, я таксама быў у такім становішчы. Яшчэ і цяпер мяне ведаюць менш, чым іншых. Такому лягчэй звязваць людскія ніці ў адну сеть. Ты яшчэ некалькі чалавек будуць як рэзерв на выпадак правалу асноўнага ядра. Улічы, што табе вельмі вераць. Я сказаў, што ты думаў аб перавароце і пачаў рабіць першыя крокі да яго на некалькі год раней за мяне. Ну, што ты? Маўчы. Дык вось. 3-я ступень. Гэта скарбнік, бібліятэкар агульнай бібліятэкі, яшчэ 2 члены і бібліятэкар
падспуднай бібліятэкі. Гэта хто? Я, а ўсяго, значыць, 5. Гэтыя 5 складаюць верх агула. Ніхто не ведае, што ён ёсць. Наверсе толькі агульны бібліятэкар і скарбнік, як усюды. Скарбнік і бібліятэкар маюць права рашаючага голасу. Але гэта ва ўсіх зямляцтвах так. На самай справе наша 5 рэкамендуе людзей, да якіх прыгледзеліся сувязному. Той займаецца з рэкамендаваным асабіста, дае яму кнігі, спрачаецца па розных пытаннях і, падрыхтаваўшы, рэкамендуе далей. Гэта Віктар, сказаў Алесь. Чаму так думаеш? Хто ж яшчэ можа лепей кіраваць чытаннем, раіць, якую кнігу чытаць? Маеш рацыю. Тут не толькі я, тут большасць абавязана яму. Выбраныя ім людзі трапляюць у гурток, назва якому для дурных літаратурныя вечары. І ў гэтым гуртку ты, Віктар, і яшчэ з тых, каго я ведаю, бадай, Валеры. Тьху ты, чорт, сказаў Кастусь. Ішоў бы ты на месца Пуціліна, кучу грошай зарабіў бы. Кінь, Кастусь, я проста цябе ведаю. Я не сышчык. Я проста 7 год пражыў са старым вежам. А гэта, брат, школа. Ну, што вечары? Ты трапіш туды. Спадзяюся, хутка. Людзі там выключныя. Па-першае, галава, Зыгмунд Серакоўскі. Пра гэтага я табе пісаў. 7 год ссылкі. 7 пядзяў у лбе. 7 дабрачыннасцяў. Пра астатніх пакуль не трэба. Сам убачыш. Ды і кола іхняе ўвесь час пашыраецца. Палякі? Розныя. Што думаюць пра нас? Частка думае вось так. Паўставаць разам. Лёс Беларусі і Літвы плебісцытам яе жыхароў. Значыць, або самастойная федэрацыя, або аўтаномія ў межах Польшчы. Палітычная і культурная, як скажа народ. Рублеўскі, напрыклад, лічыць, што плебісцыту нельга дапусціць ні ў якім разе пры цяперашняй слабой народнай самасвядомасці. Ён так і кажа, што проста Польшчы трэба адмовіцца ад правоў на Беларусь і Літву, паколькі ў свой час дваранства страшэнна скампраметавала самую ідэю такога саюзу. Добрыя суседзі, браты, вось і ўсё. Чаму ты кажаш частка? — спытаў Алесь. Хіба ёсць такія, што іначай думаюць? Каліноўскі спахмурнеў. У тым і справа, што з самага пачатку існуе пагроза расколу. Я кажу, лепей з самага пачатку ад згоднікаў, шавіністаў, патрыётаў ад касцёла і розгі вызваліцца. Распусціцца для выгляду, а потым, верным і чыстым, ткаць сцяг нанова. Прынамсі, еднасць. Па-мойму, верна. Зыгмунд пратэстуе, са скрухай сказаў Кастусь. За лішняя вера ў суседа, за лішняя даверлівасць. Хто б вінаваціў, сказаў Алесь. І ты не лепшы. Што? Праўда хіба? Спалохаўся Кастусь. На жаль, праўда. Разумееш, са свайго боку Зыгмунд мае рацыю. Занадта нас мала. Калі выкінуць іх, астанецца нас купка. І потым, да пэўнай мяжы, нам з імі ісці адной дарогай. Мы за волю, яны за незалежнасць. А потым што? Здрада? Я і кажу. Эдвард Дэмбоўскі разумеў паўстанне як трэба. Перш за ўсё воля і роўнасць усіх людзей. Зямля, хлеб, братэрства, вольнае слова, у якое ніхто не торкае брудныя лапы і ідыёцкія думкі, роўны ўдзел у кіраванні, недатыкальнасць асобы. А калі ўсё гэта будзе, нацыянальны росквіт з'явіцца сам, не можа не быць. Нашто нам словы аб нацыянальным развіцці?
Словы гэта словы і ёсць, але мы пакуль што вымушаны ісці на саюз з імі. Мала нас. Ах, чорт, мала. Хто яны? Белыя. Так мы іх называем. Ах, радзіма, ах, веліч, ах, слава. Знаеш, на што ім бунт? Каб прывілеяў сваіх не згубіць, каб да ўлады дарвацца. Замест рабунку ад Пермі да Таўрыды паставіць рабунак ад Кракава да Варшавы або ад Гродні да Дняпра. Досыць паскудна. Спяць і ў сне бачыць свайго караля, сваіх айцоў царквы, свае прыёмы, балі, сваю паліцыю, сваіх катаў на айчынных эшафотах. Хоць паршывае, ды сваё. Песня знаёмая, сказаў Алесь. Лізагубава песня. Ды і сёння я яе чуў. Дзе? Ад Яманта. Не падабаецца мне Ямант, Кастусь. Ну, Яманта да іх не мяшай. Ямант ідэаліст. Табе лепей ведаць, але белых я на вашым месцы гнаў бы. Гэтую песню мы ведаем. Ну, у межах да Хмяльніцкага. Зноў уціск народаў, зноў аднаго ката на другога мяняць, зноў жоўтыя воды, зноў берасцечка, зноў якому-небудзь новаму дубіну на кале канаць, зноў сеймікі, зноў развалы, гэтак далей, аж да ваенных пасяленняў. То што, казка пра белага бычка? Канчайце з гэтым. Воля кожнаму і зямля кожнаму. І мова, і права. Вось адзіная праўда на зямлі. Ведаем мы, чым іншыя канчаюцца. Успомні хаця б хрысціянства. Так ужо спачатку ў братэрстве распісваюцца. Такія ўжо нагорныя казані гавораць. А потым Паўла Саул рымлянам аб пакоры гаворыць, а потым епіскапы, а потым замест братэрства, замест ані Эліна, ані Іудзея, вогнішчы на плошчах. Досыць прыгожых слоў, ведаем. Будзеш разам са мною біцца? А што я сюды, маліцца прыехаў? Добра, сказаў Кастусь. Руку. А яшчэ хто ёсць? Яшчэ, як усюды, балота. І палітыкі ім хочацца, і дыпломаў, і каб царства Божае само прыйшло. Надта ж ужо ім не хочацца бойкі да зубоў. Крычаць, што гэта толькі ўжо калі нічога зрабіць будзе нельга. Гэтых трэба пераконваць. Але... Ну і ўрэшце мы. Чырвоныя. Гэта ясна. Паўстанне. Сацыяльны пераварот. Гэта па мне. Кастусь глядзеў на яго трохі здзіўлена. Вырадак ты, Алесь. Табе па паходжанні, сувязях самы рэзон да белых. Яны багатыя, а мы галота. Яны лібералы. Мы якабінцы і сацыялісты. Яны збіраюцца цэрквы ды заводы будаваць. Мы... До, сказаў Алесь, распеўся. Сам кажаш, што яны пераважна з царства польскага, а я беларус. І калі ўжо яны аб уладзе над маёй зямлёю крычаць, то я ім не сябра. Мне свая каліта недарагая, мне моя зямля дарагая, яна мне патрэбна. Вы за яе, значыць, я з вамі. А тое, што я князь, справа 10. Нікога гэта не цікавіць. А мяне менш за ўсіх. Давай спынімся ды пачакаем хлопцаў. Вось мы і дома. Усе сядзелі за сталом і елі, аж за вушамі пішчала, калі Аглая паклікала Алеся за дзверы. Стаяла перад ім, прыгожая, уся як літая, гаварыла ціха. Хлопцы якія. Ну, Кастусёк, гэтага ведаю. Але ж і астатнія, і паляк гэты. А ўжо Зігмунд гэты,
Трымайцеся за іх, паніч. Збіраюся. Ой, хлопцы. Што, пацалавала б? А што, грэх? Аглая раптам пасур'ёзніла. Я не тое, паніч, а пра другое. На гэта я дазволу пытацца не буду. Будуць яны да нас хадзіць? Абавязкова. Іх карміць трэба. Хлопцы маладыя, здаровыя, з апетытам. Хай сабе ходзяць, нам нічога не зробіцца. Я так і думаў. Ты гэта хацела сказаць? Аглая панізіла голас да шэпту. Зусім блізка, Алесь бачыў яе вочы. Паніч, вы Віктара запрашайце. Часцей за ўсіх. Як убачыце, то і запрашайце. Нават самі шукайце і запрашайце. Што, спадабаўся? Жанчына адмоўна паківала галавою. Сухоты ў яго. І подаўна ўжо. Ты што? Ды ён мне сам казаў, што здаровы як конь, а ён жа медык. Значыцца, сам не ведае. Карміць трэба, карміць. Мёд, масла, сала, мядзведжы тлушч, салам заліць. Не вярзі. У яго? У такога хлопца? Смерць што, выбірае? Паніч, слухайцеся мяне. Ён не бачыць. Усе не бачаць, а я добра бачу. Думаю, я ці не позна ўжо. Алесь урэшце паверыў і схаладнеў. Са сталовай даляцеў залівіста вясёлы смех Віктара. Снег. Снег. Тое надвор'е, у якое шляхціц завальня ставіў на акно свечку. Дуйка. Белыя вужакі, стаўшы на хвост і ўзняўшы ў паветра цела, дзясяткамі трапечуць і згінаюцца над кожнай вострай гурбай. Праз слюдзяныя акенцы кібіткі відаць, як не хоча ляжаць на месцы снег, як ён імкнецца ў чорныя лясныя нетры, як заінелі крыжы коней. Да вежы яшчэ далёка. Хіліць спаць. Каб не заснуць, Алесь думае. Аб хлопцах загула, аб сустрэчах у яго на кватэры, дабіўся такі гэтага. Аб тым, што за гэтыя 5 месяцаў арганізацыя павялічылася на 72 чалавекі. І 10 хлопцаў загула аддалі Віктару. І яшчэ аб тым, што гурток Серакоўскага пачынае рабіцца сапраўднай нелегальнай арганізацыяй, і ўвосень можна будзе ўжо думаць аб справах, аб планах на будучае. З усмешкай успаміналася адна з апошніх спрэчак на тэму, што рабіць, акрамя падрыхтоўкі паўстання тым, хто з памешчыкаў. Ямант вёрз нешта аб тым, што трэба пераконваць сваіх сялян, што дваране дужа харошыя, а цар дрэнны. Загорскі зірнуў на Кастуся, але той падміргнуў яму, паціснуў плячыма. Нічога не зробіш, ідэаліст. І тады Алесь устаў і сказаў, што гэта тыповае белае трызненне. Нікога не пераканаеш словамі. Калі нехта хоча, каб яго лічылі добрым, хай робіць добрыя справы. Расказаў аб праекце бацькі, барацьбе вакол яго і дадаў, што тым, хто гарлае аб добрым стаўленні да мужика, варта было б падарыць яму волю раней, чым цар, і на больш льготных умовах. Тады нікога не трэба будзе агітаваць. За відочна добрае, за даброты жыцця нікога агітаваць не даводзіцца. А калі ўжо агітуюць паны і ўдзень і ўночы, так і ведай, што нешта няладна, і добра яшчэ, калі толькі падмануць збіраюцца. Я думаю, трэба пакуль тое рабіць хоць гэтых, хоць сваіх людзей вольнымі. І гэта будзе найлепшая агітацыя для паўстання і лепшы сродак для яго перамогі. Чалавек з пустым пузам ніколі не паверыць голым заявам другога, што ён, другі, аж надта харошы. Галодны ніколі не паверыць сытаму, пакуль той не падзеліцца, якія б словы гэты сыты не гаварыў. Падняўся гвалт. Белыя напалі.
Але нечакана напала і частка чырвоных, ружовыя акуляры. Дадуць табе рабіць дабро, трымай кішэнь. Серакоўскі усміхаўся ў вусы, відочна згаджаўся з Алесем. Дзівосныя, блакітныя яго вочы праменна смяяліся. Рука з тонкімі, вельмі арыстакратычнымі пальцамі пагладжвала лоб, рэдкі, надзвычайны лоб, разы ў 2 больш высокі, чым ва ўсіх астатніх людзей. «Кажаце, не дадуць», — сказаў Алесь. «А вам што, дадуць так вось проста паўстаць і перамагчы?» Нехта крэкнуў. «Значыць, гэта з'явы аднаго парадку. Ну, будуць не даваць. Што ж, так і сядзець, склаўшы рукі? Баішся супраціўлення, не ўставай, а не баішся. Кожную хвіліну змагайся, каб наблізіць час». Серакоўскі схіліў галаву. У ляманце завірухі глух і часам знікаў рваны голас званочкаў. Фурман спяваў песню, далёкую і даўнюю, як сама бяздольная прыдняпроўская зямля, што зараз так страшна дранчвела ў снягах. Ой, Косю, мой Косю, чаму ж ты не весел? Чаму ж ты, мой Косю, головочку звесіў? Голас верыў у сваё сэрца, у сваю прыгажосць і таленавітасць, і таму радаваўся нават плачучы. Ганарыўся нават у тузе. Ці я табе цяжак, ці тугі папругі, ой, ты мне не цяжак, не тугі папругі. Алесь слухаў і шчыльней хутаўся ў мядзведжае футра. Вучыцца ва ўніверсітэце было лёгка, куды лягчэй, чым у гімназіі. Там было шмат лухты, шмат нямілых дысцыплін, там не было ўрэшце нават адноснай свабоды. Тут было ўсё цікава, важна, міла. Тут чалавек мог займацца тым, чым хацеў. І хоць таксама былі цемрашалы і дурні, на іхнія лекцыі можна было проста не хадзіць. Можна было шмат чытаць і пісаць, займацца справамі агула, збіраць матэрыялы на слоўнік, вывучаць пад кіраўніцтвам Віктара старыя граматы, ды яшчэ заставалася трохі часу на карціны, музыку, тэатр і ўласныя, не вельмі ўдалыя спробы корпаць вершы. Алесь падумаў, што стаў на правільны шлях. Лічыў сябе дагэтуль бяздарнасцю і дылетантам, і раптам, усяго за 5 месяцаў, прыдбаў прыхільнасць Сразнеўскага. Загорскі ўспомніў, як пацяплелі вочы Ізмаіла Івановича, калі разбіраў першы Алесеў рэферат. Моўныя асаблівасці, што датычацца паўночна-заходняй мовы у слове пра паход Ігара. Малайчына. Што думаеце рабіць? Мяркую, за 1,5 года падрыхтавацца і здаць іспыты за славесны і гістарычны факультэты. Ну а потым? Потым, мяркую, філасофія, натуральныя навукі. Не баіцёся раскідацца? Наадварот, хачу ўсё патрэбнае паспрабаваць прывесці ў сістэму. Памагай Бог, сказаў Сразнеўскі. Алесь працаваў утрапёна. Прывычка знаходзіць у кожным прадмеце другараднае і, не засмечваючы памяці, адмятаць яго, пакідаючы толькі галоўнае,
рабіла яму ўсё лёгкім, дазваляла хадзіць па самых заблытаных лабірынтах, як па ўласным доме. Стары вежа прывучыў яго заўсёды думаць, нічога не пакідаючы на павер, усё правяраючы работай уласнай галавы. Прывучыў чытаць толькі патрэбныя кнігі, якія найбольш поўна і бесстаронна асвятлялі тыя ці іншыя бакі чалавечых адносін. Прывучыў любіць сапраўдную кнігу, прышчапіў яму, урэшце, чуццё на сапраўднае і чуццё на псеўдавучонасць і пустое балбатанне языком, і чуццё на кампілятыўную глыбакадумнасць. І яшчэ ў яго была любоў да людзей, якім ён збіраўся служыць, і звязаная з гэтым нецярплівасць, імкненне як мага хутчэй зрабіць усё, што можна. І ўрэшце у яго быў учэпісты, цікаўны да ўсяго, прагны да ўсіх праяў жыцця мозг, які не цярпеў бяздзейнасці і знаходзіў амаль фізічную асалоду ў рабоце, у развязванні самых заблытаных пытанняў, самых невырашальных праблем, самых цяжкіх задач, самых складаных загадак. Шукаць, параўноўваць, адмятаць, лезці праз самыя страшныя нетры цемры і дурасці, трымаючы ў руках танюткую ніць ісціны, якая кожную хвіліну рвецца, высоўваць самыя нечаканыя гіпотэзы, пераходзіць да ўпэўненасці і пераконваць другіх, у гэтым была найвышэйшая радасць. Алесь рабіўся няшчасны і злы, калі нешта перашкаджала яму дзень ці два думаць і працаваць. Наступныя дзве невялікія работы высунулі Алеся ў лік тых нямногіх, з якімі Ізмаіл Іванович гаварыў як з роўнымі, бо сапраўды паважаў у іх роўны інтэлект і роўна правільны і якасны, хоць і адметны, погляд на рэчы і з'явы. Гэта былі мова панцырных баяр з-пад Зверына, саслоўе вольных земляробаў і воінаў былой памежнай варты ў княстве літоўскім, вызваленыя ад усіх павіннасцей, непадсудныя ніякаму суду, акрамя свайго, адзначаныя некаторымі прывілеямі і перш за ўсё асабістай незалежнасцю і зямлёй, яны мелі толькі адзін абавязак — бараніць мяжу. У іхніх пасёлках і вёсках, што ланцужком цягнуліся па паўночнай частцы Двіны і Падняпры, збярогся ў найбольшай чысціні, бо ўлады пазбягалі іх чапаць, своеасаблівы патрыярхальны побыт. Збераглася ў першапачатковай чысціні трохі архаічная беларуская мова, зберагліся непапсаваныя царкоўнасцю і пазнейшым нацыянальным уціскам абшчынныя звычаі, праявы звычаёвага права, песні і гэтак далей. Па становішчы ў дзяржаве і па значэнні панцырныя баяры для Беларусі былі тым самым, што казакі для поўдня Украіны або ходы-псаглаўцы для Чэхіі. Іх, як і тых, адзначала свабодалюбства і схільнасць да вайны і мяцяжоў. Яшчэ ў 19 стагоддзі іхнія пасёлкі былі запаветнай зямлёй для даследавальнікаў фальклору, мовы, права і старажытных звычаяў Беларусі, а таксама для этнічных даследаванняў. Гэта былі матэрыялы на слоўнік прыдняпроўскай гаворкі і асаблівасці дрыгавічанска-крывіцкай гаворкі ў слове на першым тыдні па Вялікадні Кірылы Тураўскага як першыя сляды ўзнікнення беларускай мовы. Пасля гэтых работ Сразнеўскі глядзеў на Алеся толькі з пяшчотай. «Мой Веніямін, — казаў настаўнік калегам, — самы малады і самы таленавіты. Божа мой, як падумаеш, колькі ён паспее зрабіць?» «Ён можа нічога не паспець», — змрочна сказаў Благавешчанскі, знаўца рымскай літаратуры і гісторыі. «Глядзіце за сваім Веніямінам, Ізмаіл Іванович. Каб гэты Веніямін палітыкай не зацікавіўся. А гэта ў нас
Ведаеце, чым канчаецца? Адкуль такія весткі, Мікалай Михайлович? Выпадкова чуў, як ваш Веніямін расказваў такую гісторыю. Будачнік пачуў, як на вуліцы чалавек сказаў: «Дурак!» Падбег, схапіў яго за каршэнь і пацягнуў ва ўчастак. Той супраціўляецца, крычыць: «За што?» А будачнік яму: «Знаем мы, кто у нас дурак!» Ну што вы, ён жа малады. У таленавітых ды маладых гэта ўжо заўсёды язык. Супраць гэтага і вальтарыянцы нічога не гавораць. Вальтарыянцы, можа, і не гавораць, а вось засранцы абавязкова скажуць. Сразнеўскі здзівіўся грубаму слову. Мікалая Михайловича за далікатнасць і вытанчаныя манеры ўсе называлі маркізам дэ Благавешчанскім. Мабыць, дапякло і яму. Сразнеўскі адмахнуўся ад гэтых думак. Чалавек ліберальны і ад дабрыні памяркоўна набожны, схільны верыць у маральны кодэкс усіх добрых рэлігій, чалавек улюбёны ў сваю святую справу, ён не дапускаў, што такі бязмерна таленавіты, цікавы і ўчэпісты даследчык так вось возьме і схопіцца за тую палітыку. І ён па-ранейшаму вылучаў Алеся. А калі той даў яму наступную, ужо даволі вялікую работу прыдняпроўскія песні, паданні і легенды аб вайне, мяцяжы, рэлігійнай і грамадскай справядлівасці, вопыт даследавання мэты, сродкаў і мовы, гэты 46гадовы чалавек запрасіў Алеся да сябе і доўга глядзеў на яго разумнымі, стомленымі вачыма. Вочы былі трохі вільготныя. Вы, спадзяюся, дазволіце мне пазбегнуць у адносінах да вас звароту «міласцівый государь», са старамоднай галантнасцю сказаў прафесар. Я спадзяваўся на гэта даўно. Сразнеўскі гартаў лісты работы. Хлопчык мой, сказаў ён, я не люблю празмерных пахвал, але вы зрабілі незвычайнае. Вы адкрылі вялікае чыпанга, як Марка Пола. Адкрылі новы, нязнаны свет. Адкрылі, магчыма, цэлы народ. Няўжо яны былі такія? Якія, пан прафесар? Усе ж кажуць аб крайняй забітасці, затурканасці, выраджэнні нашага краю. Гэта ёсць. Але ў гэтых выказваннях больш палітыкі, чым праўды. Як? Трэба было давесці, што народ вынішчалі, што толькі пад эгідай Мікалая Раманова, Уварова і Аракчэева ён атрымаў магчымасць дыхаць. Прафесар трохі спалохаўся. Благавешчанскі ў чымсьці меў рацыю. А было дрэнна і тады, і цяпер, сказаў малады. І невядома, калі горш. Праваслаўе, вядома, атрымала права на існаванне, але рэлігія — справа 10. Амаль страчана была пісьменнасць сярод жыхароў, адукацыя, вышэйшыя, няхай і з рэлігійным ухілам школы. Лінгвістыка не ведае палітыкі, мой друг. Лінгвістыка — гэта значна больш палітыка, чым усё натуразнаўства. Не, народ не забілі. Ён жыве і чакае шчасця. І будзе жыць, як бы цяжка яму не было. А наконт забітасці мяркуйце самі. Владымир едзе ламаць хрыбты крымчакам, вясковая дзеўка розумам пабівае князя Ганю, мужык ваўкалака піша на лубе лісты да каханай, таксама мужычкі, Любка з Копанага Рова, што пад Крычавам, звычайная дзяўчына з места, грае ў шахматы з царом чорных і рагатых рабедзяй і выйграе ў яго палонных. Або легенда
аб лебядзінай келлі ці аб явары і белай бярозе. Памятаеце, на магілах юнака і дзяўчыны, раздзеленых царквой? Дзесьці мае дзеці ў любові жылі, раслі, пахіліліся, цераз цэркву сушчапіліся. Чаму Трыстан і Ізольда адзнака вялікіх сіл, а гэта прыкмета забітасці? Памаўчаў. Так, быў і прыгнёт, але прыгнёт нараджае не толькі рабоў. Са слабых, магчыма, але з моцных ён нараджае волатаў. Сразнеўскі задумаўся. Відаць, хацеў быў паўшчуваць за небяспечныя думкі, але раздумаў. Схаваў твар у далонях. Потым апусціў далоні. Якія гордыя, моцныя і страшныя людзі. Якія страшныя. Гэтыя вусы, голыя грудзі, вочы, як вугалі, з-пад зблытаных валасоў. І якая дабрыня, якая страсная прага справядлівасці. Страшней, чым у сербскіх югавічах. Як гэта там у вас? А вайна была, а ніўка зялезнай карой парасла, зялезнаю, крываваю, сталёваю і ржаваю. І гэта як дуды раўлі. І як тройчы стрэліў, і на трэцім стрэле сэрца стрэльбы разарвалася. Што ж гэта, хлопчык? Ці во гэта? Не, гэта. А ўжо ж бяроза завіваецца, кароль на вайну збіраецца. А ў каго сыны ёсць, дык высылайця, а ў каго няма, дык хоць наймайця. І як за волю сцяг трымалі. А Ляўшун граў у рог, а Грышко Пакубяціна падскакаў і ударыў па медным горле, што спявала кулаком. І воля зубамі падавілася, крывёю захлынулася. А потым рог павезлі ў перакідных хустах. А ён сам граў. А? Як гэта? Памаўчаў. Гэта схавай. Маеш рацыю. Надрукаваць гэта нідзе не надрукуюць, а людзей насцярожыш. Я гэтага і хачу. А я хачу, каб наступнай зімою, калі датэрмінова здасі экзамены за універсітэцкі курс, гэта стала тваёй дысертацыяй на кандыдата. З налёту іх возьмем, каб не апамяталіся. І Алесь убачыў малады свавольны агенчык у вачах прафесара. Не, проста ў вачах ціхмянага і добрага, але сумленнага чалавека. Сразнеўскі раптам сказаў: «Я не хачу, каб табе было цяжка». Чаму мне павінна быць цяжка? Ну вось гэтыя погляды, непазбежнасць вайны за іх. Страшнай вайны, нязмерных страт. Для мяне гэта не цяжар, не праклён, а радасць. І крайняя незалежнасць думкі, і рэзкасць, і тое, што ты адзін. Паўза была доўгая і цяжкая. Потым прафесар ціха спытаў: «Ты не верыш у Бога, хлопчык? Чаму вы так думаеце?» Ну, вось гэтыя твае думкі. Спачатку вайна за волю, мяцеж за яе, страшны бунт Ваўкалакі, Вашчылы, Машэкі, Ляўшуна, Дубіны, Сымона Аршанца, Ладымера. Спачатку выдраны язык брацкага звона пасля смуты Мітковіча і Іванава сына. Спачатку вайна панцырных і паўстанне рыплівых колаў. Дзіды, стрэльбы, бунчукі, страшныя, страсныя, жывыя людзі. І толькі потым рэлігійны рух, рэлігійныя паўстанні. Мяцеж віцяблян, Юр'ева ноч і мост на крыві ў воршы.
Ды і тое ты даводзіш, што біліся не за Бога і рэлігійную справядлівасць, а за чалавека і справядлівасць грамадскую. І потым гэтыя твае словы, што рэлігія справа 10. Алесь некаторы час маўчаў, пакусваючы суглоб указальнага пальца. Вы маеце рацыю, урэшце сказаў ён. Я не веру. Як сказаў нехта, не адчуваў дагэтуль патрэбы ў такой гіпотэзе. То бок, не кажу, што зусім пакідаю замест усяго гэтага пустое месца. Я хутчэй уяўляю яго сабе як нешта, з чым трэба весці спрэчку. Гэта і ёсць Бог, іначай ты не быў бы чалавекам. Памятаеш, як Іакаў усю ноч змагаўся з кімсьці, у каго не было аблічча. Часам, калі я ў непаразуменні стаю перад нечым, што вышэй майго разумення, ці паддаюся слабасці, я думаю, што там нешта ёсць, а я толькі слабая кацяня. Але потым я мацнею ці вырашаю пытанне, і тады ён адсоўваецца. Гэта невядомае. Калі я думаю, хто я, на што, адкуль мы прыйшлі, куды мы ідём, што такое наш свет, ці не атам ён нейкага арганізма, якому зараз дрэнна, і які таксама частка чагосьці большага, і што ёсць там, за апошняй мяжой, пра якую мы не ведаем, я адчуваю патрэбу ў кімсьці большым, хто растлумачыў бы і веру ў тое, што ён ёсць. Гэта ад слабасці і няведання. Але нават у той час, калі я веру, я ведаю, што гэта не Христос, не Ягова, не Магамед і не Буда. Гэта проста нешта вышэйшае, чаго я не магу дасягнуць. Даводзіў жа хтосьці з новых, што сусвет разам з Млечным шляхам і іншымі зорнымі астравамі мае форму вялікага сэрца, якое ўвесь час пульсуе. Магчыма, гэта сэрца таго нязнанага. Мы так мала ведаем. Але, ва ўсякім разе, гэты вялікі ўладар сэрца не всеблагий, калі дазваляе тое, што адбываецца вакол. А можа, гэта ад яго і не залежыць. Сусвет сэрца. Калі я гляджу на курчы і пакуты гэтага свету, на тое, як трапеча і задыхаецца кожная жывая плоть, мне здаецца, што ў гэтага сэрца вось-вось будзе разрыў. Усміхнуўся. Ну, гэта ўсё трызненне на крайняй мяжы пазнання. Я не веру. Сразнеўскі задумаўся. Вось бачыце? Я гэта заўважыў яшчэ па вашай рабоце аб Кірыле Тураўскім. Там, у яго слове, кожны сказ аб прыродзе мае працяг. Сонца, якое сагравае зямлю, параўноўваецца з Хрыстом, што сышоў на зямлю. Зіма адышла. Вечна жывы Бог папіхнуў нагою смерць і бязвер'е. Гэта ж 12 стагоддзе, самы пачатак вашай літаратуры. А вы адсеклі канцы сказаў, і атрымаўся паганскі гімн зямлі і сонцу. Алесь маўчаў. Нашто? Ці добра гэта? І нашто ўскладняць і без таго складанае жыццё? Абапрыся, сынок. Малады, відаць, дадумаўся да чагосьці. Упарта сказаў. Каб ён існаваў, ён не дазволіў бы такога здзеку з нас. І можа таму, што ён ёсць? Вы вытрымалі 900-гадовую вайну супраць у 1000 разоў мацнейшых ворагаў і склалі гэтыя дзівосныя балады. Магчыма, усё ад яго. Нават ваш Богам дадзены талент, які можа натхняць і ратаваць. Не трэба так. І, магчыма, ён назнарок робіць такое з людзьмі, каб спадзяваліся толькі на свае сілы.
таму што Бог, лёс, як хочаце яго называйце, любіць моцных і трывалых людзей. То значыць, яны самі робяць сябе трывалымі, самі? Хлопча, без Бога, няхай нават безнадзейнага, чалавек не мае падтрымкі ў сабе. Гэта падобна на ерась, ведаю. Бог, на якога нельга спадзявацца, якога трэба бараніць. Але людзі трымаюць Бога ў сабе, каб быць моцнымі. І найлепшы доказ — гэта тое, што вы выжылі, што гэта дзіва, што не можа быць такой велічы без Бога ў душы. Паклаў руку на плячук Алеся. Найлепшы доказ — Бог у вашым сэрцы. Алесь страпянуўся. Што гэта, задрамаў? Рваны гук званочкаў, нетры і снег. І ў гэтай безнадзейнасці чалавек ганарыцца сабою, маленькая мушка ў снягах. І вось конь, мудры конь песні, адказвае седаку. Ой, цяжкі мне, цяжкі, частыя дарожкі, густыя карчомкі. Жывая песня ў мёртвых снягах. Маленькае сэрца не звяртае ўвагі, што вялікае вось-вось разарвецца. Не звяртаючы ўвагі на сусвет, на тое, што будзе заўтра, на мяжу пазнання, на зорныя астравы, у курчах сусвету сэрца мудра і мужна льецца песня. Жывая, жывая, жывая. Ты ж мяне паставіш, сыру зямлю біці, а сам молат пойдзеш гарэлачку піці. І ў гэтым вышэйшая мудрасць, але таксама і штосьці прынізлівае, быццам у аднадзённым жыцці эфемерыды, якая нічога не ведае аб зіме і вясне. Ну а мы б'ёмся ў снягах. Гэта вышэй, і ўсё адно эфемернасць. Ён думаў аб гэтым вялікім уніжэнні, і ў душы нарастала пагарда да сваёй слабасці, злосць на сваю слепату і тамленне. Алесь адчуваў пустату ў душы і жаданне запоўніць яе, марэнне і знямогу. Адчуваў патрэбу ў чымсьці, што зрабіла б яго моцным, дало ўсё веданне, няхай і цаною ледзяной самоты. Магчыма, і сапраўды у Богу? Каб толькі ведаць, як яго знаходзіць, у чым ён, і тады зведаць. Толькі б зведаць сябе, людзей, мэту, не адчуваць уласнай цемнаты. А ў снягах бязлітаснай зімы мужна змагалася з марозам малюсенькая жывая крынічка песні. Ты ж мяне паставіш у снезе павушкі, а сам молат пойдзеш к шынкарцы ў падушкі. І пад гэтую песню ён непрыкметна задрамаў. Пагойдваючыся, ляцеў пад гукі ўрывістай дзіўнай музыкі некуды ў бездані вялікага сэрца, насустрач таму, што чакала. Вочы мае ўзрэлі. Што? Вочы мае ўзрэлі Господа, градучага ў славе. Ён сніў сон, у якім бачыў Бога. Ён быў дзівосны, таму што яго нельга было бачыць, і ніхто ў свеце не бачыў яго, і толькі пачуццё таго, што ён побач, давала ўпэўненасць у тым, што ты бачыш яго. Не было пустаты ў душы, было разуменне ўсяго на зямлі на адно кароткае імгненне, і жах, што аддалішся і зноў страціш усё. Бог быў не чалавек і не жывёла, і не пульсуючае сэрца зорных астравоў, і не трава, і не каласы на нівах, і не слуп святла, а ўсё святло,
і белы мокры конь, і чырвоная квецень дзічкі, і адначасова нішто. З глыбінь, куды ляцела, падаючы душа, нарастаў нізкі на мяжы слыху гук, які запаланяў усё. Сусвет крычаў. Яны даўно лезуць, каб падставіць сябе кулям, крычаў сусвет. Калі Алесь прачнуўся, кібітка стаяла ля сходаў вежанскага палаца. Ён адкінуў вільчуру, выскачыў на снег і цераз 3 прыступкі пабег да ўвахода, поўны трывогі і чакання. Уварваўся, прабег паўз швейцара, тупаючы нагамі і абтрасаючы снег на паркет, пабег анфіладай залаў. У авальнай зале халадзелі ў паўзмроку калоны, і ад крокаў тонка звінелі вісюлькі на люстрах. Сходамі на другі паверх. У вялікім і цёмным верхнім холе, нібы вогнішча, забытае ў лесе, гарыць камін. З маху штурхнуць дзверы бібліятэкі. Дзед сядзеў ля каміна. На століку, як заўсёды, бутэлька віна і келіх. На каленях папка з гравюрамі. Узняў на ўнука вочы. Сінія, трохі пабляклыя, і не здзівіўся, убачыўшы румяныя шчокі, усмешку, кропелькі вады ў валасах. Толькі трохі здрыгануліся чорныя бровы. «Ты?» — сказаў вежа. «Чаго гэта ўзімку? Такая завіруха. Суму не хапае». І падставіў для пацалунка пергамент на смуглую голеную шчаку. Нібы нічога не было, нібы з-за горшчыны прыехаў. А казаў, некалькі год. Абставіны змяніліся. Буду ездзіць часта. Я же казаў, леціцё з гнязда, як навекі. А ў свеце ветер. Загадайце дастаць з кібіткі. Я там падарункі прывёз. Глупства, разгублена сказаў дзед. І не трэба было зусім. Вялікі горад. А маладосць — гэта тое самае, што мантацтва. Лепей бы ты ўзяў кастуся ды дзяўчат, гэтых вашых. Ну, як іх? Новае слова. Вусны дзеда іранічна крывіліся. Ага, нігілістак. Стрыжаных ды ў акулярах. Крый нас ад такой бяды, Божа. І што? І паехаў бы з імі да барэля. Дзядунь, вы адкуль ведаеце? Ты што, лічыш, мы тут сякерай голімся? І забурчэў. У наш час жанчыны, гэта ж царыцы былі, каралевы. Ідзе, сляпыя за ёй галовы паварочваюць, так ззяе. Са смяротнага ложа чалавек устае, каб хоць крок за такой зрабіць. А цяпер нігілісткі, трыбушысткі, матэрыялісткі. Жывёльны магнетызм, рэфлексы, палавое пытанне. І так яны гэта ўсё на практыцы добра прымяняюць, што хлопцы ў 19 год нявіннымі ходзяць. І правільна, бо чым на такіх глядзець, лепей жыць з львом і аспідам. Ані хады, ані стану. Алесь сумеўся. То што хоць прывёз? Вам пару карцін. Вось, паглядзіцё. Я там добрае знаёмства з букіністамі ды антыкварамі завёў. Дапамаглі яны мне дастаць для вас першае выданне Баккачча. Ведаеце, гэтае ў белай скуры, вялікае. Ну і яшчэ таксама вам выданне Арыціна з гравюрамі. Ведаю я гэтыя гравюры, сарданічна сказаў дзед. Ты што, лічыш, што мне ўжо такімі гравюрамі трэба падаграваць сябе? Па катулу? Разважае яна не абібокаў, а мужоў пасівелых, якім жыццё прытаміўшы,
ахаладзіла цягу. Я не з тых меркаванняў. Рэціна ты пакінь сабе. Для дасведчання ў справах кахання. Табе патрэбна. А за астатняе дзякуй. Асабліва за белага бакатча. Рэдкая штука. У мяне не было. Гэта кніга чыстая, чалавечая. Пляваць яна хацела на ўсе абмежаванні, на ўсякую скутасць. Дзякуй, сынок. Но, давай абдымемся. Алесь не ведаў, як спытаць пра тое, што яго цікавіла. Моўчкі сядзеў ля агню. Як тут у вас? Як бацькі? Нарэшце спытаў ён. Б'ёмся памалу. Бацька павінен зараз прыехаць. А Глебавічна? Бегае ўсё. Што з раўбічамі? Яраш у гордай самоце. Не вітаемся. А што Елена? Тут, сыне, справы больш складаныя. Раджае яна. Першыя схваткі былі учора. Мы яе перавялі былі праз арку непасрэдна ў будынак, адмовілася. Там жыла, там і раджаць буду. Дзед глядзеў у агонь і не бачыў вачэй унука. Доктар некалькі месяцаў прыязджаў з губернскага града, а цяпер тут сядзіць. Вочы дзеда былі журботныя. Глебавічна паспрабавала пагаварыць, хто такі. Не кажа. Кахаю, кажа, ні аб чым не шкадую. Але з ім ніколі не буду. А роды цяжкія. Еўфрасіння людзей пагнала, каб у мілым ды ў Загоршчыне па царквах царскія брамы расчынілі. І я змоўчаў. Так з учарашняга дня расчыненыя і стаяць. Шкада страшэнна. Як нябожчыцу маю святую. Ксені. Упершыню за ўвесь час, што Алесь помніў дзеда, той вымавіў імя бабкі. Праз 47 год маўчання з'явілася ў пакой да гэтага агню і гэтых кніг, ціха паварушыла полымем і застыла ў цішыні здань, якой адзін быў абавязаны жыццём, а другі усім болем жыцця. Дзеду, ціха сказаў Алесь, я гэта толькі вам, нават не бацьку. Гэта маё дзіця, дзеду. Твар дзеда стаў смугла-аліўкавы. Нешта нібы варухнулася і ссунулася ў вачах. Дзед схіліўся да агню і качаргою пачаў варушыць жар. І, можа, ад жару шчокі пана Данілы трохі паружавелі. Так, віншую. Жаніцца трэба. Дзед меў рацыю. Толькі на адну хвіліну Алесь адчуў, як няўмольна варухнуў сваім варацідлам лёс. А потым прыйшло заспакаенне. Ты ў мяне накшталт Пятрухі-мучыцеля, назнарок іранічна, нібы лепей за ўсіх разумеючы стан унука, сказаў Вежа. Майстра па прывенчаных дзецях. Яго з нявестай вакол аналоя водзяць, а дачка ходзіць за імі, ды трымаецца за мамчын трэн. Градзі, цнатлівая галубіца. І, нібы абдумваючы нешта, спытаў. Калі? Дзеду, сказаў Алесь, вам яшчэ трэба пагаварыць аб гэтым з ёю. Яна не хоча. Як гэта не хоча? Раззлаваўся дзед. Ён сказаў гэта такім рэзкім голасам, што брынкнула, адгукнулася рэхам струна ў гітары на сцяне. Не гневайцеся, дзеду. Гэта, на жаль, так. Яна проста помніла аб тым вечары,
калі я прынёс ёй волю? Расказвай, кінуў дзед. Калі ўнук скончыў, пан Даніла глядзеў у агонь бліскучымі вачыма. І майку назнарок памірыла. Алесь нахіліў галаву. Мне няма чаго гаварыць з ёю, урэшце сказаў дзед. Гэта трэба зрабіць табе. Дзед з сілай кінуў канцом у агонь качаргу. Абодва маўчалі, гледзячы, як у пырсках жоўтага полымя наліваецца чырванню, нібы крывёй набракае метал. Жалеза стала вішнёвым. Дзед усё сядзеў, схапіўшы ў рукі галаву. Было вельмі ціха. І раптам крактанне аддалося ў пакоі. Святая баба, святая, мармытаў дзед. Псы, мужики, псы. Да і бабы, бабы не лепшыя, не лепшыя. Узняў качаргу, як паходню. Па лбе ёю камусьці даць, ці што? Дык каму? Што ж рабіць, калі згоды не будзе? Давай падумаем. Хіба ланцугі Евангелля? Нясмела сказаў Алесь. Гэтага 80 год не было, адмоўна паківаў галавою дзед. 80 год. Дзед раптам з сілай прыпячатаў качаргу да паркета. Задымела, засычэла драўніна. Але будзе. І вось табе на тое мая пячатка. Назаўсёды, пакуль існуюць гэтыя муры. На дубовай цагліне паркета дымеў карычневы палены след. Будзе. З якім малодшым родам вязаць будзем? З Вітахмовічамі? З Яроцкімі? Не, мяркую, са старэйшымі з малодшых. З родам Юлляна Радкевіча. Правільна, сказаў дзед. Яны старэйшыя. Амаль 500 год, як яны нас крывёй падтрымалі, калі нас выбілі, бадай, у міжусобіцу, татаршчыну ды крыжацтва падтрымалі. І жонкамі, і сынаўством. І стала нас, як дрэў у лесе. Усюды малодшыя. Так і зробім. Гэта хоць каму глотку замажа, аб яе хлопстве вякаць. Пані Елена Радкевіч, 500 год і ніякіх гваздоў. Хай гэты рабак сушаны, малодшы хаданскі, са сваім хлопскім графствам казе пад хвост паглядзіць. Можа, яна яму бобу дасць. Потым пляснуў рукамі па каленях. Але ты пагавары, унуча. Згодзіцца, добра. Не згодзіцца. Праз шлюб кагосьці з нашчадкаў, звязаць яе з Ракутовічамі ці з патомнымі Юлляна і Тумаша са Зверына. Будуць толькі на прыступку ніжэй, чым мы. Нічога я для яе, бабы гэткай кепскай, не пашкадую. І, відаць, вырашыўшы, што непрыстойна, выявіў пачуцці, раптам сказаў. Вось так, нашкодзяць, а потым ламай галаву. Дзеду, пачырванеў Алесь, няма нічыёй віны. Віна жыцця. Віна? Вочы старога вежай ззялі. Дурань! Гэта слава жыцця. Бяжы туды, стой пад дзвярыма. Баб не пушчаюць у алтар, мужикоў да парадзіхі. Квіты! Як 7 год назад ён ішоў пакоямі, а потым галерэяй над аркай. Як 7 год назад падыходзіў да дзвярэй і мяжа. Нельга далей. Ён то сядзеў на падваконні і глядзеў на яе дзверы,
то хадзіў узад і ўперад. Глебавічна выйшла з пакоя, спляснула рукамі. Як жа гэта вы надумаліся? Так, сказаў ён. Што там? Цяжка, князюхна, Сказала яна. баюся. І доктор баіцца. Да яна яшчэ і не крычыць. Я яе ўгаворваю, лягчэй будзе. Дурніца, радасць у свет нясеш. Маўчыць. Толькі калі зусім нястерпна, то стогне. Мо сказаць, што вы наведаць прыйшлі. Ёй лягчэй будзе. Не ведаю. Жанчына знікла. З самага пачатку размовы кожнае яе слова раніла яго. Кідаўся калідорам то туды, то сюды. Алесь стаяў над аркай і, прыціснуўшы лоб да сцюдзёнага шкла, глядзеў на безуважныя паркавыя шаты ўнізе. Трэба пайсці адсюль, хоць на хвіліну. Прайшоў пераходам, спусціўся сходамі ў яшмавы пакой і ўбачыў, што насустрач ідуць вежа і пан Юры. «Сыне, мілы, — сказаў бацька, — сядай вось. Што, прыехаў аб праекце гаварыць? Давай». Вежа непрыкметна паціснуў плячыма. Мужчыны селі ў крэслы. Цёмны твар пана Юрыя быў стомлены. Алесь зразумеў, што памылкай было ісці сюды. Усё нутро, уся істота яго цягнулася туды, наверх. «То як?» — спытаў бацька. «Згода на 2/3 надзелу без выкупу, а 1/3 на выкуп». Алесь нешта адказваў, сам не чуючы сваіх слоў. «Што гэта ты, нібы з таго свету прыйшоў?» — спытаў бацька. «Здарожыўся», — сказаў вежа. «А ну, патрымайся трохі, Алесь». Але ён мог бы не казаць гэтага. «Калі толькі ўсё будзе добра, трэба ўсё аддаць», — успомніў Алесь і стаў гаварыць. Ён абдумваў гэта 100 разоў, і толькі дзякуючы гэтаму ягоныя словы мелі сэнс, хоць ён кідаў іх амаль машынальна. «Па-мойму, вы на паўдарозе. І дзед, і ты, бацька». «Пойдзем, сыне», — сказаў дзед. «Потым». «Не, хай скажа». Вочы пана Юрыя шукалі вачэй сына. «Як?» «Не трэба землеўласніцтва», — сказаў Алесь. «Трэба пакінуць сабе маёнткавую зямлю, сады, паркі ды запаветныя ўрочышчы. Ну яшчэ, можа, тую зямлю, якая забяспечвае конныя заводы ды слух. Усё астатняе аддаць ім». Пан Юры ліхаманкава падлічваў. «Па столькі валок?» — сказаў ён. У Вітахмо, скажам, па 70 дзесяцін на сям'ю, а дзе і болей? Запусцяць?» «Не адразу аддаваць. Як узбагачвацца будуць. З умовай вечнай, каб на 3 зямлі цукровы бурак і іншае, якое не прадаюць нікому, акрамя нас». «У старцы нашчадкаў?» — ускінуўся пан Юры. «З розуму выжыў, студэнт». «Чакай», — насцярожана сказаў дзед. «Хай даводзіць». «Хай фермерствуюць», — сказаў Алесь. «Вы не разумееце таго, што ў іх капіталы не тыя. Пакуль яны самі здолеюць завесці цукраварні, буды, гуты, плавільні, палатняныя заводы і іншае, мы паспеем на прыдбанні іхніх прадуктаў зрабіцца заводчыкамі, якім сялянская канкурэнцыя не страшная». «У старцы нашчадкаў пусціць?» — зноў гнеўна спытаў пан Юры. «У старцы, бацька, пойдзем, калі так не зробім. Хіба табе найміт будзе так працаваць, як мужык для сябе на сваёй зямлі? Маёнткам усё адно галеча з такой сістэмай, і пытанне толькі, колькі часу на гэта спатрэбіцца. Буды, гуты, у купцоў ператварыцца». «У купцоў, не ў старцоў. Толькі надзел не падушны, а пасямейны.
Тады вялікія сем'і вымушаны будуць частку людзей пасылаць на цукроўні па вольным найме. Можа так, а можа і гэтага не трэба. Расце патрэба ў грашах, узрасце цесната на надзелах, ды яшчэ машыны. Тады трэба ўвесці заахвочвальныя цэны на бурак, лён, каноплі, бульбу. Фабрыкі будуць расці, а багацце будзе ва ўсіх. А сам думаў: лухта, якая лухта! Перад гэтым, што насоўваецца, такая лухта, бурак каноплі, торба мукі. Я б на тваім месцы падумаў, сказаў сыну вежа. Нешта ва ўсім гэтым ёсць. І, паглядзеўшы на ўнука, злітаваўся, сказаў пану Юрыю: ідзі адпачывай. Я вось яму пару слоў скажу і таксама паганю спаць. А галовы ў нас дзеці, га, Юрась? Галовы! Наіўныя і хітрыя вочы пана Юрыя смяяліся. Ён торгаў хвалісты вус, прыкрываючы усмешку. Пайшоў. Дзед і ўнук сядзелі моўчкі. Пачакай ты тут. Не пакутуй, не паможаш. Сам прыдумаў. Сам. Я пайду. Дзед зразумеў. Трэба супакоіць. Хоць на хвіліну адцягнуць думкі. Як думаеш, Гелену забяспечыць? Хіба ўсё будзе добра? Стала цішыня. Мнямля, сказаў дзед. Першынцу, зямлю тых двух маёнткаў, што за сухадолам. Дом у Ведрычах. Алесь ускінуў вочы. Дзядуля. Што, дзядуля? Дам. Нічога не зробіш. І папікнуў з усмешкай. Што храпу вароціш? Ведай, як гэта. Будзе так далей. У старцы праз 15 год пойдзем. Схіліўся да Алеся. Хадзем, вып'ем з табою. Вып'ем, мужчына. Гадзінай пазней Алесь зноў хадзіў туды і сюды па калідоры. Вакол была тая самая нясцерпная цішыня. Здалося? Не, не здалося. У цішыні раптам прагучаў балесны стогн. Яшчэ стогн, яшчэ. Стогны былі ціхія, стрыманыя, але кожны працінаў сэрца. Не ведаючы, куды схавацца, Алесь адчыніў дзверы. Невялікая, амаль пустая камора, акенца ў 2 далоні. Ён стаў між пустых бляшанак і торб з мукою і гарохам і чакаў. Стогны, стогны. Ці гэта ў вушах? Божа, божа, божа! Вітахмоўцы кажуць, калісьці былі чарадзеі. Перад родамі муж доўга глядзеў жонцы ў вочы, а потым знікаў з хаты, ішоў у пушчу і там крычаў і біўся аб дрэвы. І жонкі раджалі лягчэй, а мужчыны, кажуць, нават адчувалі боль. Калі ў Вітахмо сталі ціснуць на уніятаў, заадно забаранілі і звычаі. І гэтыя прышлыя папы з Вільні, Кіева, Пінска, Тройца Сергія, якія не ведалі і не разумелі тутэйшых, абяцалі ім за гэта пекла. Дзікуны, пачвары! І звычай вывеўся. Але вітахмоўцаў і дагэтуль дражняць. Нашто, калі сапраўды яны нясцерпныя, боль і спачуванне мужчыны? Каб толькі было лягчэй, каб толькі было лягчэй. Трэба настойліва перадаць гэты загад. Стогн. Ён не ведаў, як пакінуў камору, як апынуўся зноў ля дзвярэй. Была цішыня, і ён зразумеў, што стогны яму толькі здаваліся, і, магчыма, даўно ўжо адбылося горшае. Адчыніліся дзверы.
Не заўважыўшы яго, выскачыла і пабегла некуды сядзелка. Праз шчыліну ён на імгненне ўбачыў лекара. Лекар стаяў і трымаў у руках нешта чырвонае. І раптам пралунаў калідорам крык. Слабенькі, але на ўвесь палац, на ўвесь свет крык. З дзвярэй выйшла павітуха, прыкрываючы ручніком балейку. Голас у пакоі нібы дзіўна перабіваўся, распадаўся і зноў злучаўся. А, гэ, а. Еўфрасіння выкацілася з дзвярэй. У яе трэсліся вусны. Двайняты, князюхна мілы, двайняты, хлопчык і дзяўчынка. Спляснула рукамі, пабегла некуды. Дзве сядзелкі пабеглі назад у пакой. Пачалася мітусня. Ніхто не звяртаў на яго ўвагі, і ён сеў на нізкае падвоканне. Густа сцямнела за акном, як заўсёды перад золкам. Зноў Глебавічна, аж захлынаецца. Узважвалі на самым дакладным бязмене. Як не зразумеў ён? Як гэта? За што ж чапляць жывое? Дурнік у хустцы. Хлопчык 7,5 фунтаў, дзяўчынка 5,5. Гэта дрэнна? Для двайнят, ох, як добра, як вытрымала. Прыгожае асенняй прыгажосцю аблічча жанчыны ззяла усмешкай. А божа ж мой, вырастуць дзеткі, прывядзе яна іх пад ігрушку, будзе для іх сапяжаначкі рваць, а тыя будуць есці ды смяяцца на сонейка. З усмешкай праз слёзы зірнула на Алеся і раптам шырока расплюшчыла вочы. Паніч! І ён зразумеў. Усё. Дзеду сказалі? Алесь паківаў галавой. І добра, добра, яму трэба. Вы не думайце, я не з лепятлівых. Як жа? Божа мой, гэта яна сама не... Узяла Алеся за плечы і пацалавала ў лоб. Зноў заплакала. Такая ўжо мне радасць. Не было ж у мяне дзетачак, як першую нежывенькую нарадзіла. Ні ад мужа, нябожчыка, ні потым. Выцірала кулакамі вочы. Так, як ніколі не рабіла пры пане Даніле. 2 скруткі ў руках Глебавічны. У верхняй частцы кожнага скрутка было нібы акенца. У кожным акенцы было нешта чырвонае і непрыгожае. Кожнае непрыгожае муляла нечым зусім непадобным народ. Патрымайце, гэта трэба. Ён трымаў гэтае цёплае праз тканіну, а жанчына падтрымлівала. І ён баяўся, што зламае гэта, ці возьме неяк не так. І раптам гэтыя, як па камандзе, расплюшчылі вочы. Вочы былі шэрыя і ўжо доўгія. Ці можа гэта так здавалася? Шэрыя і доўгія. Ягоныя. І ён з нечаканым жалем успомніў, як стаяў між зор на дубовай галіне і пах ландышаў, і тое, як ехаў праз ноч, і голас сусвету, і гэтыя яе стогны і сваю пакуту між пустых бляшанак у каморы. Усё гэта было дзеля каго? Бедная, бедная. І ўсё ён. Відаць, трэба мучыцца за іх проста таму, што яна тады сказала: «Калі ласка, хутчэй пацалуй мяне». І гэта яна, і ён, напэўна, і, канешне, стары вежа і ўсе, аж да першага, і тое, як ён крыкнуў тады ў тэатры: «Шэрыя». Глебавічна, мне здаецца, я іх люблю. Жанчына недаверліва глянула на яго. Ідзі, не хлусі. Перад сабою, на высокіх падушках, ён бачыў пацямнелае маленькае аблічча
з пакусанымі вуснамі. Прыехаў. Хутчэй здагадаўся, чым пачуў ён. Ён проста стаў на калені і асцярожна прынік галавою да яе рукі. Даруй мне. Ён не чуў яе слоў, толькі бачыў няўлоўныя рухі вуснаў. Я цярпела. Суткі. А потым не вытрымала і застагнала. Не магла ўжо. Вочы яе заззялі. І раптам мне стала лягчэй. Я зразумела, з'явіўся ты. І чамусьці мне стала зусім лёгка. Ён глядзеў на яе з нямым пытаннем. І атрымаў нямы адказ. Нічога не змянілася. І не зменіцца. У бібліятэцы гарэла святло. Дзед не спаў. Яму забылі паведаміць, і ён чакаў. Ускінуў падбароддзе насустрач унуку. І той зразумеў, нашто дзед перш за ўсё чакае адказу. Адмовілася. Я ведаў, сказаў дзед. Хто? Двайняты. Што? Вежа выпрастаўся. Хлопчык і дзяўчынка. Алесь сеў да каміна і наліў сабе віна. Было маўчанне. Ад віна ці, можа, яшчэ ад чагосьці, нібы матляла. Бацька будзе кумам, сказаў дзед. Клейна кумою. Каб не было падазрэння на імёны. Якія імёны? Юры і Антаніда. Якія ж яшчэ? Вось дык мы. Дзядуля, сказаў Алесь, я думаю, ёсць Бог на свеце. Алесь расказаў пра дарогу, пра размову з прафесарам, пра тое, як гучала песня ў снягах, пра пагрозлівы сон, пра тое, аб чым ён прасіў сёння ў каморы. Вежа ўспомніў пра двайнят і не раззлаваўся нават на Бога. Так часам у нас бывае. Разумееш, як ад нечага забытага кліч. Калі-небудзь я пастараюся расказаць табе пра другія патаемныя нашы веды, выпадкі, дзівы. Гэтага ніхто не разумее, але гэта ёсць. Прычым жа тут Бог? Гэта твая трывога, жаданне, еднасць душ на адну хвіліну. Часам у бойцы шалёныя прыступы ярасці ў нашых людзей. Калі сілы нібы ў 10 разоў узрастаюць. У нарвегаў берсеркерства, у нашых пана. Бачыш, нават словы асобныя ёсць. Рознасць нерваў ці яшчэ нешта. Або, кажуць, індусы могуць часам болю не адчуваць. Або наш інстынкт да дрыгвы. 8 з 10 дзяцей, нават упершыню трапіўшы, не праваляцца. Як, ты скажы, вядзе іх нешта? І што ўжо там Бог? Мы самі багі. Сёння вось багі, бываем свінні, а сёння багі. Але сон. У матулю ты пайшоў, няўхвальна сказаў Вежа і наліў келіхі. Пі, то п'яны, з тым Бог. Не як свіння, вядома, п'яны. І нечакана трохі ўскіпеў. Сон! Забабоны гэта! Не чакаў ад цябе. Ракавіна забабонаў. Схавайся і сядзі. А ўсё людзі торкаюцца туды-сюды, не разумеючы, што прыкутыя да жыцця, у якім усё сказана. Баяцца, таму і Бог. Помніш словы з радавой клятвы? Няма нічога, акрамя магіл. Адны вераць у магілу Хрыста
і дзеля яе здзекуюцца з жывых. Бо мярцвяк кажа, і яны не могуць адмовіцца, паляць на агні. Другія вераць у доктара Гільятэна і над яго магілай ляскаюць ягоным вынаходніцтвам. Ці не дурасць, калі трэба верыць у жывых, у тое, што сёння здарылася. Але ўсё гэта першае, што сведчыць супраць рэлігіі, гэта тое, што ў людзей розныя багі. У цябе Хрыстос, і ты з-за гэтага заваёўваеш Чачню, а ў тых Ягова, і яны плююць на гояў. А ў тых Аллах, і яны рэжуць болгар. Усе такія упэўненыя ў сваёй праўдзе, такія рыцары Бога. Ноздры старога трапяталі. А заўтра знойдзецца яшчэ які-небудзь прарок, і вас усіх, хрысціян, магаметан, будыстаў, будуць знішчаць, як шалёных сабак, так што падлогі сабораў падплывуць крывёю, як цяпер падлогі сінагог. Што тады скажаце? Таксама мне, воіны пана Бога, каб я гэтага больш не чуў. Не тое, дзед, не тое. Не аб верах, аб тым, што ўва мне, аб маёй мэце, аб тым, што ўратавала нас усіх. Самі мы сябе ўратавалі, сказаў стары. А калі загінем, дык таксама самі. Ніхто ў гэтым не будзе вінаваты, акрамя нас саміх. Зямлёй і людзьмі рухае дух змагання. Я не ведаю, ці ёсць у гэтага змагання нейкая надзея, але з веку ў век людзі змагаюцца, і таму яны людзі, а не быдла. Безнадзейнае змаганне. Няхай, калі без яго не было б чалавека. У гэтым вышэйшая мудрасць і мужнасць. Каб маячыла надзея, пайшоў бы і дурань, і слімак. А так, усё ведаюць, але ідуць, змагаюцца, падаюць, устаюць, паміраюць і ажываюць. Так што, віват, безнадзейнасць! Чырвонае полымя трапятала на твары дзеда. Сёння праўда, заўтра хлусня. Сёння бруд, заўтра ён жа Нерон. Сёння Бог, заўтра плесня, а потым другі Бог. Вучэнні, усе вучэнні, лухта. Ёсць адно вучэнне, пакуль над чалавекам безнадзейнасць і мужнасць, праўда думак, пачуццяў, любові. Астатняе ад д'ябла. Наступнай восенню студэнт імператарскага Санкт-Петербургскага універсітэта Аляксандр, Георгіеў сын Загорскі, з дваран, 19 год ад роду, веравызнання праваслаўнага, не даслухаўшы курса навук па пісьменству і гісторыі, здаў, аднак, пры выдатна добрых паводзінах усе належныя іспыты па гэтых дысцыплінах і, падаўшы ўстаноўленыя дысертацыі на ступень кандыдата, быў заслужана зацверджаны ў гэтай ступені панамі прафесарамі і папячыцелем Санкт-Петербургскай вучэбнай акругі. Студэнт, аднак, не пакарыстаўся ніводным з правоў і прывілеяў, дадзеных імператарам ступені кандыдата, а застаўся пры прафесары Сразнеўскім для ўдасканалення ў навуках, адначасова запісаўшыся на слуханне лекцый па медыцыне і філасофіі з правам наведваць, як раней, лекцыі славеснасці, гісторыі і прыгожых мастацтваў. Абарона гістарычнай дысертацыі «Сялянская вайна 17 стагоддзя на тэрыторыі беларускага Прыдняпроўя» па матэрыялах радавых архіваў тамтэйшых дваран і прыдняпроўскіх кронік, дзеля якой ён усё лета прасядзеў у архівах вежы,
Сухадольскага замка, Радкевічаўшчыны, кісцянёў і фондаў былога збароўскага касталянства прайшла без перашкод. Затое на абароне прыдняпроўскіх песень, паданняў і легенд ледзь не было скандалу. Сабралася зашмат народу, загула і проста так землякоў. Усе найбольш дрэнна апранутыя, у чаравіках, што прасілі кашы, у сурдутах, ледзь толькі не перашытых з хатніх чугаў і світак. Некаторыя ў акулярах законнымі шкельцамі. Большасць праз адсутнасць паліто у зацяганых пледах, зробленых з самай таннай шатландкі, ці нават з даматканых у шашачкі посцілак. Усё з тых людзей, што апладзіравалі Чарнышэўскаму і аб якіх хадзіў жарт. Што гэта ты, хлопча, з хадніка сабе плед зрабіў? Зрызаў пакуль што не дазваляюць. Чаму гэта ў цябе ручнік замест гальштука? Добра, што пакуль не вяроўка. Гумар быў змрочны. Сапраўды, гумар шыбеніка. Але самі хлопцы былі вясёлыя, хоць і вечна галодныя. Адкуль прасачыліся да іх чуткі аб дысертацыі, невядома. Магчыма, праз Кастуся, бо Алесь, слухаючыся парады Сразнеўскага, праз змест яе пакуль тое памоўчваў. Гэтая аўдыторыя сустракала кожнае небяспечнае месца ухвальным гулам. Апаненты, магчыма, пабойваючыся непрыемнасцей, спрабавалі былі аспрэчваць занадта левыя палажэнні працы. Асабліва стараўся прафесар Платон Рунін, найбольш заядлы са славянафілаў універсітэта. Крычаў нешта аб славянскай душы, якой чужы мяцеж і ўласцівая з самых першых часоў рахманасць і пошукі Бога ў сваёй душы і душы таго, хто кіруе. Дагаварыўся ўрэшце да таго, што толькі пад эгідай моцнага славянін адчувае раскошу і замілаванне, што духу славянскіх народаў неўласцівыя ўсе формы парламентарызму і дэмакратыі, прыдуманай бязбожнымі французамі, што заўсёды яны будуць адчуваць духоўную патрэбу ў манархіі. Алесь, успамінаючы свае нядаўнія разважанні, чырванеў ад слоў Руніна, нібы яго білі па шчоках. А студэнцтва гуло: «Веча! Разін! Копныя суды! Вашчыла!» Сразнеўскі ўрэшце быў вымушаны спыніць іх, а Рунін бубніў далей. Усё нешта аб тым, што абаронца, тэндэнцыйна падбіраючы песні, выстаўляе самы баганосныя рахманы са славянскіх народаў бандай мяцежнікаў, рабаўнікоў і гуляк, неўтаймаванай вольніцай, бязбожнікамі, якія прагнуць вечнага бунту. Параўноўваў работу Алеся з песнямі шатландскай мяжы Вальтера Скотта і нагадваў усім аб шматлікіх непрыемнасцях і абвастрэннях, якія нарадзіў гэты безадказны эксперымент, гэтая гальванізацыя трупа неўтаймаванай і д'ябальскай ідэі свабоды, што даўно скампраметавала сябе. Студэнты распачалі абструкцыю. Ізмаіл Іванович заклікаў да парадку і Руніна, і студэнтаў і пачаў навальвацца на ўсе доказы апанентаў, крышыць і ламаць іх, аж пакуль не раскідаў усяго, не пакінуўшы каменя на камені. А потым, калі дысертацыю прынялі, расцалаваў падвойнага кандыдата і згадзіўся пайсці разам з сябрамі, якіх набралася чалавек 50, адсвяткаваць у Барэля нараджэнне новага мужа навукі. Спявалі, жартавалі і спрачаліся да раніцы. Алесь трохі на падпітку сказаў Ізмаілу Івановичу, што трэба сядаць за матэрыялы да слоўніка, а потым ёсць яшчэ адна таямніца.
Паколькі філасофія ёсць пункт гледжання чалавека або грамадства на свет, то цікава было б вывучыць усё, што дагэтуль напісана, спяваецца або расказваецца па-беларуску, і напісаць, пачынаючы з Кірылы Тураўскага, своеасаблівую гісторыю таго, як глядзелі на гэты свет людзі ягонай зямлі, як мяняліся думкі і што заставалася нязменным, а потым, сістэматызаваўшы ўсё гэта, паспрабаваць вывесці заканамернасці псіхічнага складу беларуса. Хлопцы, падслухаўшы, нязлосна лаялі Загорскага ідэалістам. А Сразнеўскі думаў, што хлопец проста п'яны ад шчасця і віна. Ён не лічыў, што гэта сур'ёзна, і нават дапушчаючы магчымасць такога даследавання, меркаваў, што гэта не пад сілу аднаму чалавеку, што ўсё гэта працягам стагоддзяў робіць сам народ, і толькі ён адзін не памыляецца, не аддае перавагу нейкай адной вузкай ідэі. «Дурні», — ціха сказаў Ізмаіл Іванович, — «будзіцелі. Каб вы толькі ведалі, які страшны цяжар шматмільённай інерцыі выкладзяце на гэтыя слабыя плечы, вы пабеглі прэч, вы б адхрысціліся з такім жахам, што праўнукі падсвядома памяталі б яго. Але вам гэта ўсё здаецца лёгка, як дзіцяці дагнаць сонца, як шчанюку спаймаць цень ад воблака. Шчасце ваша, вы не ведаеце, што гэта за шлях. Толькі падарваўшыся у апошняе імгненне жыцця, магчыма, зразумееце». За вокнамі курыльні хвастаў чорны лістападаўскі дождж. У доме Сашальскіх на Ліцейным праспекце, чакаючы, пакуль сыдуцца госці, сядзелі людзі, што сабраліся раней, каб паспець пагутарыць. У кутку ля чэзлага, адна назва, што агонь, пецярбургскага каміна сядзелі Зыгмунд Церакоўскі, Ямант, Валерый Рублеўскі і Хвелька Зянковіч, усе курцы. Іх усеагульным плебісцытам пагналі да агню, каб адцягвала дым. Кастусь дамогся. Па-першае, спявак Эдмунд Вярыга цярпець не мог шкоднага дыму. Па-другое, Віктара нядаўна прымусілі кінуць курыць. Ён ужо ведаў аб сваёй хваробе. Алесь увесь час клікаў яго да сябе, знайшоў братам кватэру ў пецярбургскай часці, у доме нумар 16 па Вялікай Пасадскай, 2 цёплыя і сухія пакоі, і маліў, каб браў грошы, бо тут пры сур'ёзнасці справы зусім ужо не да гонару. Віктар згадзіўся і часам браў дапамогу. Затое Кастусь з самай гэтай хвіліны не згаджаўся браць ані капейкі. Аднойчы праз гэта сябры пасварыліся і нават месяц не размаўлялі ні аб чым, акрамя справы. Алесь з тым самым велічэзным сорамам за сваё багацце прапанаваў Віктару грошы, каб той паехаў куды-небудзь лячыцца. Той адмовіўся, спаслаўшыся на тэрміновую работу для віленскай археаграфічнай камісіі. Ён сапраўды працаваў для Кіркора і Маліноўскага і не лічыў магчымым кінуць без дапамогі і нібы без вачэй сляпога гісторыка. Алесь сказаў, што Віктар падарве такі свае сілы. Віктар адказаў, што гэтая работа дасць яму грошы, каб паехаць, а не дык проста каб жыць. Браць жа ў сябра, не спадзеючыся аддаць, ён не можа сабе дазволіць. Алесь крычаў на яго, што ён ёлуб, што ніхто яму не прапануе дарагой Італіі, што паездка звычайным парусным суднам у Егіпет або на Мадэйру каштуе як усякі водны шлях нядорага, і гэта можна сабе дазволіць. Ад злосці на легкаважнасць Віктара
Ледзь не паліліся з вачэй слёзы. Віктор паглядзеў на Алеся, раптам пасур'ёзнеў і сказаў, што калі бліжэйшыя некалькі месяцаў не прынясуць палёгкі, ён паспрабуе скарыстаць Алесеву прапанову. Але лягчэй відавочна не рабілася, і Алесь злаваўся на Віктара і на сябе, што не здолеў адразу зламаць супраціўленне гісторыка. Віктар з Эдмундам Вярыгам і Кастусём сядзелі ля дзвярэй пры цёплай групцы. Гаварылі вельмі ціха аб неафітах, нядаўна прынятых у агул. Колькасць людзей узрастала, і нават на месцах у Літве і Беларусі, не кажучы пра Польшчу, узнікла сетка залежных арганізацый. Нядаўна на пасяджэнні вырашылі, што пасля універсітэта і інстытутаў большая частка моладзі ў мэтах агітацыі раз'едзецца на пасады настаўнікаў, пасрэднікаў, пісараў, выхавацеляў у дваранскіх дамах. Нельга ўжо было абмяжоўвацца работай сярод інтэлігенцыі. «Што ў цябе?» — пытаў Кастусь. 25 новых, — казаў Вярыга. Свежа спечаных. Дзіва кумок, а не хлопцы. Усе чырвоныя. Бяда пафарбавала, — кашлянуў Віктор. Як ты скажы, ракаў. Дык я записываю, Эдмунд. А у цябе, Кастусь? Маловато. 10 чалавек. Хто? — пісаў Віктор. Записывать іх як распарадчыкаў сталоўкі для бедных? Давай так. Пішы. Сапочка Пятро, студэнт. Янус Ахілес, студэнт. Дыміна Тихон, семінарыст. Дашкевіч Кандрат і Зэмбоўскі Стэфан, студэнты. Здановіч Ігнацы, студэнт. Вільнянін? Ага. Сям'я неблагая, але спалоханая. А сын нішто, хлопец. Дрэнна, што бацька супраць. І яшчэ, што ў Вільні сёе-тое пра нас ведаюць. Нават асабіста пра нас з табою, Віктар. Папярэджваюць дзяцей, вар'яты, Рабесп'еры, Карбанарыі. Нічога, — сказаў Віктар. Ведаюць і ведаюць. Нашы людзі неданосчыкі. І ўсё ж трэба больш сцерагчыся. Згода. Будзем. За спіною Серакоўскага сядзелі яшчэ 2 чалавекі. Ніжэйшы, даволі невыразны з твару, але разумны, калі меркаваць па вачах, чалавек адганяў дым цыгары рукой. Другі, з жарсткаватым абліччам, нервова шаптаў на вуха Зыгмунту. Ці абураўся нечым, ці спрачаўся. Гэта былі члены верхняй рады арганізацыі, удзельнікі літаратурных вечароў, Аскар Авейда і Стэфан Баброўскі. Алесь знаў іх значна горш за астатніх, і Авейда недалюбліваў, сам не ведаючы, з якой прычыны. А Баброўскі чамусьці вылучаў яго, Алеся. Усміхаўся пры сустрэчы, моцна паціскаў руку, затрымліваў паразмаўляць, і адразу відаць было, што размова яму прыемная. Вось цяпер ён раз-пораз паказваў Зыгмунту вачыма на Алеся. І Зыгмунд, сустракаючыся з вачыма Загорскага, смяяўся беласнежнымі зубамі. Ідэя паўстання і ўскраіны часам далятала да Алеся. Варшава, па-мойму, вельмі памыляецца тут. Трэба спытаць у хлопцаў. Хоць бы ў яго ці ў Віктара. З Серакоўскім вакол шахматнага століка сядзела 5 чалавек. 2 нібыта гулялі, хоць партыя даўно была забыта, астатнія нібы глядзелі, хоць глядзець не было на што, хіба толькі на тое, як адзін з ігракоў нахіляў фігуркі і адпускаў, і кожны раз нібы здзіўляўся, што яны устаюць на ногі, бо ў донца кожнай заліты свінец. На тым, што гуляў фігуркамі, быў сціплы чыноўніцкі сурдут,
Ён служыў на чыгунцы і нават з аблічча быў тыповы служачы, ціхі, сціплы, светлавалосы, з трохі вінаватай усмешкаю. Ніхто не мог бы падумаць, што погляды гэтага чалавека схіляюцца часам ледзь не да анархізму. «Кінь, Ільдэфонс, раздражняе гэты стук», — сказаў яму партнёр, чалавек з рэзкім уладным абліччам. «Будзем гуляць ці не?» «Відаць, не», — змяшаў фігуркі служачы. «Зараз зноў пачнецца размова. І зноў ты будзеш бараніць ідэю шляхецтва, велічы Польшчы. І зноў мы з табою будзем лаяцца, Людвік. І Загорскі унь пакліча на дапамогу філалогію, а Віктар гісторыю, а Кастусь сацыялізм. І накладзе табе гэтая беларуская троіца па самае 10, а я памагу». Алесь усміхнуўся. Ільдэфонс Мілевіч і Людвік Звяждоўскі сябравалі, але заўсёды лаяліся між сабою. Звяждоўскі шмат у чым, нават у беларускім і ўкраінскім пытанні, хіліўся да белых. І Алесь толькі таму верыў гэтаму афіцэру ў бліскучым мундзіры, што бачыў яго чысціню і поўную адданасць справе. Была ў Людвіку шчырасць памылковай думкі. Была прага ў кожную хвіліну аддаць жыццё. «Уладзю», — сказаў Людвік, — «барані». Адзін з гледачоў быў бадай страшны абліччам, як Марат. Жоўты, як у хворых на печань колер скуры, чорныя і жорсткія, як стальное грэбла, як грыва дзікага каня валасы. Шырокі і вельмі грубы плоскі твар, вузенькія шчыліны калючых вачэй. Жанчыны жахаліся, упершыню сустрэўшыся з ім вачыма. І не толькі жанчыны. Нікому ў першы дзень знаёмства не хацелася быць з ім. Апаноўвала пачуццё невытлумачальнага жаху, нібы не чалавек зусім, а нейкая пачвара ў чалавечай шкуры, можа, гіена, глядзела незразумелымі вачыма на субяседніка. Атавізм ці што, думаў кожны новы знаёмы. І нават на вушах лёгкі пушок. Ільдэфонс, які пазнаёміў Алеся з гэтым чалавекам, называў яго кітайцам. Але на кітайца ён быў падобны, як Алесь на негра, нягледзячы на колер скуры, валасы і вочы. Загорскі ў першую сустрэчу падумаў, што ён як чыгунны ідал нейкага невядомага злоснага народа, якога даўно няма на зямлі. І вось гэтага ідала выкапалі, ён ажыў, і зараз пачне няўхільна, як аўтамат, лавіць людзей. І як бы не ўцякаў ад яго, ён, рухаючыся з пагрозлівай павольнасцю, ўсё адно спаймае, бо механізму не трэба адпачываць. Так думалі спачатку ўсе. І толькі потым кожны не мог не заўважыць, што лоб у гэтай гіены шышкаваты, разумны, чалавечы лоб, што ў вачах ягоных тлеюць гумар, прынцыповасць і некаторая дабрыня, што ўчынкі ягоныя справядлівыя да рэзкасці, а усмешка, калі яна гады ў рады з'яўлялася, вінаватая усмешка чалавека, які так любіць харошых і толькі харошых людзей, што ўвесь час нібы просіць у іх прабачэння за сваю пачварнасць. І тады ўсе пачыналі падкрэслена мякка, як да хворага, ставіцца да гэтага чалавека і з часам нават любіць, а жанчыны аказваць яму сваю ўвагу. Чалавек гэты быў інжынер-пуцявік Уладзіслаў Малахоўскі. «Не буду», — сказаў ён Людвіку. «Вас трэба хутчэй выхоўваць, бо каб не давялося вас вешаць». Другі афіцэр, побач з ім, быў цёзка Серакоўскага, Зыгмунд Падлеўскі. Ніхто тады яшчэ не мог прадбачыць ягонага лёсу. Проста ведалі, што чалавек ён цвёрды.
Затое нельга было не звярнуць увагі на апошняга з гледачоў. Сухі і прыгожы польскі твар, цвёрдыя мускулы на худых шчоках, вострыя невялікія вусы, стрыманасць у падабраным цвёрдым роце. І вочы, як вугалі, тлеюць суровым і добрым агнём. Зацягнуты, як і Серакоўскі, у мундзір афіцэра генеральнага штаба, увесь наліты спакойнай, але ў кожную хвіліну здольнай на імпэт сілай, ён сядзеў, нібыта нічога яго не датычылася, але чуў усё. Пісаныя сабаліныя бровы чалавека былі спакойныя. Доўгія вочы абыякава глядзелі на свет. Звалі афіцэра Яраслаў Дамброўскі. Ён хутка быў прыкмечаны ў арганізацыі і стаў адным з яе кіраўнікоў. У невялікім пакойчыку сядзела амаль у поўным складзе кіраўніцтва нелегальнай арганізацыі. «Што ж», — сказаў Дамброўскі, — «адпачылі ад крыку, бадай час пачынаць. У гаспадара вось-вось госці збяруцца. Пачынай, грамадзянін Зыгмунд». «Падсумуем», — сказаў Серакоўскі. «Сённяшняе пасяджэнне левіцы і цэнтра нашай арганізацыі аднагалосна згадзілася з тым, што дасягнуць нашай мэты, гэта значыць волі і дэмакратыі, нельга іначай, чым праз паўстанне». Загорскі ўбачыў, як Кастусь схіліў галаву. Таму што дабіцца чаго-небудзь лаяльнымі шляхамі ў паліцэйскай дзяржаве немагчыма. І акрамя таго, нездавальненне народаў Польшчы, Літвы і Беларусі гнюснай палітыкай імператара і ягонай камарыллі пераходзіць у ярасць. Цярпець далей ярмо мы не можам. Кожная лішняя гадзіна рабства разбэшчвае слабых і ганьбіць моцных. Таму з сённяшняга дня мы павінны запэўніваць усіх, што без паўстання, без рэвалюцыі, сказаў Віктар, справа не абыдзецца. Акрамя таго, левіца, якую падтрымлівае частка цэнтра, прапануе, каб сацыяльная перабудова грамадства ішла побач з вызваленчым паўстаннем. Асноўныя іх тэзы: поўная раўнапраўнасць усіх грамадзян, уся зямля сялянам, мова народам. Прапанову ўнесла беларуская група рады ў складзе грамадзян братоў Каліноўскіх, грамадзян Вярыгі, Зянковіча, Малахоўскага, ад імя якіх абвясціў прапанову складальнік яе, сакратар групы, грамадзянін Загорскі. Прапанову падтрымалі большасцю галасоў, хоць улічваючы думку правіцы ў Пецярбурзе, Вільні і Варшаве, трэба думаць, што яе праваляць. Добрае, трохі разгубленае аблічча Віктара перасмыкнулася. Алесь перавёў вочы на змрачнаваты цёмны твар Кастуся. Кастусь знізаў плячыма, нібы сказаў: «Ну і што? Атрымацца гэтага ўсё адно трэба». Пачынаем апошнюю сённяшнюю праблему. Праблему аб нацыях так званых ускраін. Пытанне гэтае можна сфармуляваць так: воля ўскраінам, самавызначэнне іхнім народам. Яно абмяркоўваецца строга сакрэтна, і таму члены рады не павінны дыскутаваць яго сярод іншых, каб заўчасна не заводзіць звад. Уласна кажучы, увод нашага рашэння ў дзеянне адбудзецца толькі ў час паўстання і пасля яго перамогі. То на што абмяркоўваць? — спытаў Звяждоўскі. Пытанне ставяць таварышы з ускраін, — растлумачыў Зыгмунд. Каб ведаць загадзя, на якіх умовах яны будуць змагацца поплеч з намі. На фарпосце паўстання, удакладніў Вярыга. Бо калі хто першы і атрымае свінцу, то гэта мы. Якія ўмовы? — спытаў Ямант. Поўная воля беларусам і літоўцам самім вырашаць свой лёс, — сказаў Алесь. Федэрацыя? — спытаў Дамброўскі.
Магчыма. Незалежнасць? Спытаў Падлеўскі. Народы вырашаць гэта самі. Якія народы? Быццам непаразумела спытаў Авейда. Грамадзянін глухі? Спытаў Хвелька. Беларусы і літоўцы. Дзве нацыі, якія жывуць на землях. Якая беларуская нацыя? Спытаў Ямант, удаючы недасведчанасць. Ніколі не чуў? Спытаў Алесь. Чаму? Я чуў і аб беларусах, і аб літоўцах, але заўсёды лічыў іх галінамі польскага племені. Мова, дыялект польскай. Ты паспрачаўся аб гэтым з шаноўным панам нябожчыкам Уваравым, іранічна сказаў Віктар, а мы тым часам займаліся б сваёй справай. Нам вашу лухту слухаць няма часу. Зграбныя доўгія Віктаравы пальцы трымалі невялічкую няяркую кніжку ў папяровай вокладцы. Я заўсёды лічыў, што гэта дыялект непісьменных, сказаў Ямант. У той жа момант кніжка пляснулася яму на калені. Дыялект непісьменных, сказаў Віктар. На, панюхай. Гэта дудар беларускі Дуніна Марцінкевіча. Не бачу ў гэтым асаблівай небяспекі. А кукальнік бачыць. Вясной забараніў яго паэму «Халімон на каранацыі». Гэта яшчэ не доказ. Ямант адкінуў кнігу на сафу. Адзін паэт — гэта не нацыя. А Польшча часоў Кахановскага, буркнуў Валерыў Рублеўскі. Сядзеў, як заўсёды, змрочны і трохі натапыраны. Сустрэўся вачыма з Алесем і падміргнуў яму. Трымайся, бульбянік. Прыпухлыя павекі хваравітых ямантавых вачэй звузіліся, нібы яму балюча было глядзець. Польшча часоў Кахановскага была 300 год назад, а тут лічаныя гады. Кожны народ мае свой час, мірна сказаў Хвелька. 300 год назад усё для Польшчы было сёння, як нам вось зараз. Мы ж не павінны лічыць апошнім днём сённяшні дзень. Славацкі з'явіўся бадай што праз 300 год пасля Вялікага Яна. Магчыма, і мы праз 300 год будзем пасмейвацца з пачатку нашай літаратуры. Так яго, сказаў Валеры. Літаратуры нараджаюцца і паміраюць. Пад тонкім пушком Хвелькавы шчокі ружавелі ад хвалявання, што вось ён гаворыць, а ўсе яго слухаюць. Цікава было б ведаць, якой думкі аб Еўропе трымаліся рымляне. Не варта табе так, Юзік. Уся наша бяда, што мы лічым вечнымі і апошнімі толькі сябе. Напэўна, так, як егіпцяне часоў Рамзеса ці жыхары Асірыі часоў Асурбаніпала. А кожны з нас не больш, чым прыступка з лесвіцы, якой чалавецтва пойдзе ў будучыню. Трэба, каб кожная прыступка была моцная, іначай яно зваліцца і разаб'е галаву. На твары Звяждоўскага Алесь прачытаў незадавальненне і падумаў, што не хацеў бы ён, нягледзячы на яго чысціню, стаяць у паўстанцкіх шэрагах побач з гэтым чалавекам. Ён не ведаў, што пройдзе няпоўных 5 год, і так яно ўсё і здарыцца, і чалавек гэты, які да апошняга зменіцца пад уплывам сяброў, зробіцца аднадумцам, паплечнікам, братам і суседам па барацьбе. Ва ўсякім разе, рана яшчэ гаварыць аб нейкай асобнасці, сказаў Звяждоўскі. Нічога не зроблена вамі, хлопцы. І я мяркую, паколькі пачатак вашага племені вядзецца здаўна, ёсць у вашым характары нейкая хіба, якую можна назваць няздатнасцю жыць для сябе. Нічога не зрабіць за 700 год, гэта трэба ўмець. А калі няздатныя, падпарадкоўвайцеся. Алесь спалохаўся, убачыўшы твар Віктара. На запалых шчоках плямамі нездаровая чырвань
дрыжаць вусны, гараць з-пад чорных броваў сінія з залатымі іскрамі вочы. У наступную хвіліну старэйшы Каліноўскі накінуўся на апанентаў. Ён сек, хвастаў, не пакідаў каменя на камені, не даваў дыхнуць. Трэсліся вусны, падступаў аднекуль да горла кашаль, прыўкрасныя мяккія вочы ўтрапёна палалі. Нельга было не загледзецца на яго ў гэтую хвіліну. «Няздольнасць даць нешта свету», — глуха сказаў ён. «Народ недамерак, які нічога не даў, а Кірыла Тураўскі, а паданні. А тое, што наша друкаваная Біблія з'явілася раней, чым у многіх у Еўропе, а тое, што законы статута літоўскага склалі мы, тое, што Польшча 100 год судзілася законамі, напісанымі на нашай мове, а калі пераклала іх, то пакінула ўсе нашы тэрміны і адсылала тых, хто не разумее іх, да арыгінала. А тое, што рукапіс меж паміж Польшчай і Літвой, які даследчыкі лічаць польскім, напісаны беларускай гаворкай, а тое, што 300 год мовай княства была беларуская мова. У статуце сказана не так. Ведаю. 4 раздзел, 1 артыкул статута. А якія вы лічыце гэта словы? Пісар маець, літарамі, позвы, не іншым языком і словы? Рускія словы, рэкнуў Ямант. Віншую, згіранізаваў Валеры. З чым? З добра набытай дурасцю, сказаў Дамброўскі. А гэта што? Усміхнуўся Віктар. Заказала яму пад горлам, абы таго не казаць. Беглі есмо да двара на конях. На ўрадзе гродскім пінскім жалаваў, адпавядаў і пратэставаў се земляны павету пінскага. 3 сказы, 3 стагоддзі, 3 сказы, 3 мясцовасці, а мова адна. Чаго яшчэ трэба? А будны? А старажытны іканапіс? Алесь, Юзаф тваёй дысертацыі не слухаў. Торкні яго носам. Продкі думалі не так. Адкуль вы ведаеце, як яны думалі? Спытаў Людвік. Вам ніколі не даводзілася перамалёўваць факсіміле? Спытаў Віктар. Але што я? Вы афіцэр, ваше рамяство — вайна, а шкада. Часам у старым рукапісе трапляецца неразборлівае месца. Для выдання яго трэба дакладна скапіраваць. І вось водзіш рукою, паўтараючы лініі, і раптам ловіш сябе на думцы, што ўсё разумееш. Таму што твая рука паўтарае рухі рукі чалавека, які жыў за 300 год да цябе. Так і з падспуднай думкай продка, за якой сочыш, чытаючы стары рукапіс. Цікава, з нечаканай сур'ёзнасцю сказаў Баброўскі. І нават каб нічога такога не было, адно адчуванне намі сваёй радзімы дае нам права на адпор афіцыйным патрыётам. Румянец плямамі ўспыхваў і згасаў на шчоках Віктара. Што ж гэта за думка ў іх? Хто яны? Шляхта ў самым горшым сэнсе гэтага слова. Але вось яны, Віктар абвёў вачыма сяброў, і сотні іншых пацвердзяць, што мы супраць Польшчы магнатаў і за Польшчу простых людзей. Чые думкі выказваеш, Ямант? Думкі Веляпольскага? Выказвай, змыкайся з правіцай белых, але ведай, мы для Веляпольскага і кампаніі не вотчына і не хлопы. Мы асобны народ, краіна з асобным лёсам. Досыць з нас рабства. Братэрства так, але не падначаленне. Роўнасць і ні на волас ніжэй. Гэта сепаратызм, успыхнуў Ямант. Гэта перадчасны гандаль, гэта нож у спіну. Віктар трымаў руку на грудях. Наш Савіч дзейнічаў поплеч з Канарскім, і ніхто не кінуў яму папроку ў нявернасці і здрадзе.
Мы верныя людзі. Сухі пакутлівы кашаль раздзёр ягоныя грудзі. Ён кашляў у хустку так, што Алесь з жахам чакаў. Вось-вось з'явяцца чырвоныя плямы. «Ямант, кінь», — сказаў Стэфан Баброўскі. «Ты што, не бачыш? Толькі не шкадаваць!» Праз кашаль гнеўна прарыкаў Віктар. «Толькі не шкадаваць!» «Хто за адмаўленне ад правоў на ўскраіны?» — спытаў Зыгмунд. Акрамя крайняй левіцы беларускіх чырвоных узнялі рукі Урублеўскі, Дамброўскі, Стэфан Баброўскі і потым, зірнуўшы на Віктара, Зыгмунд Падлеўскі. Устрымаліся Авейда, Звяждоўскі і Серакоўскі. Рашуча супраць быў Ямант. «Супраць адзін». «Два», — з клёкатам сказаў Віктар. «Хто яшчэ?» «Падлеўскі. Пішыце і яго супраць. Мы тут не літасць вымольваем. Мы патрабуем тое, што нам належыць». Кастусь, увесь пацямнелы з твару, глядзеў на Серакоўскага і чакаў. «За што ж стаіш ты, Зыгмунд?» Серакоўскі глядзеў яму ў вочы спакойна і шчыра. Не за калонію, а аб'ектыўна. Віктара ўсё яшчэ біў кашаль. За канфедэратыўную дзяржаву. За непадзельную Польшчу, у якую на роўных правах з палякамі увайшлі б беларусы, літоўцы і украінцы. Мы не маем права паслабляць паўстанне, Кастусь. А ўсё ж робіце гэта. Чым? Словам, непадзельнае, цяжка варухнуў сківіцамі Кастусь. Чым ты тады адрозніваешся ад белых? Ну, ведаеш. Што ведаеш? Твар Кастусёў скамянеў, асіметрычныя вочы гарэлі халодным агнём. Ваяводствы мазавецкае, кракаўскае, літоўскае, люблінскае, беларускае, украінскае. І нібы страшэнную поўху кінуў. Можа, яшчэ крымскае? Цікава, што сказаў бы на гэта твой друг Шаўчэнка. Зыгмунд сцепануўся. Чым ты адрозніваешся ад белых з гнюснай ідэяй адзінай і непадзельнай? Чым ты адрозніваешся ад... Кастусь. Я даўно Кастусь. І я ведаю, што пры словах непарушны, непадзельны, адзіны, калі іх гаворыць мацнейшы, сапраўдных людзей цягне разбіць непадзельнасць, разбурыць непарушнасць. Бо гэта замаскаваны ланцуг рабства. Мацнейшы павінен маўчаць і не навязваць слабейшаму слоў аб ягонай любові, не крычаць за яго аб удзячнасці. Калі ён варты гэтай любові, меншыя адчуюць гэта і будуць высакародна маўчаць. Бо аб любові кажа ў вочы мацнейшаму адзін халуй. Вочы ў Кастуся былі ўтрапёныя. Аблічча палала. Гэта не нож у спіну. Проста лепей загадзя дамовіцца аб усім, каб цвёрда ведаць, на што спадзявацца. Бо калі вам другараднае становішча гэта большая ці меншая непрыемнасць, то ў нас пытанне стаіць іначай. Або воля, або не жыць. Я не пратэставаў, сказаў Серакоўскі. Я ўстрымаўся. На маю думку, павінна быць так, але я нікому не навязваю гэтага. Я нават нікому не буду гаварыць пра яе. Голас Зыгмунта гучаў суха. Згода. Значыць, мы павінны пашырыць гэты погляд, прыняты цяпер большасцю рады сярод памяркоўных і весці за яго спрэчку з белымі. «Сорам!» — выгукнуў Ямант. «Гэта падрыў агульнай моцы, грамадзянін Серакоўскі». «Узаемадапамога», — сказаў Мілевіч. «Сепаратызм», — сказаў Звяждоўскі. Алесь зразумеў. Нервовасць Кастуся можа сапсаваць справу. Прыйшоў час умяшацца. Большасць людзей не разумее, што прымусовасць, другараднае становішча, ланцуг.
Гэта вечная міна пад еднасцю, што ў такім стане нават між братамі расце пачуццё варожасці, а часам і нянавісці. Самастойнасць і магчымасць распараджацца сабою як хочаш, незалежнасць у палітыцы і культуры — вось найлепшы грунт для братэрства. «Чую, чым тут пахне», — сказаў Ямант пасля паўзы. «Рабесп'ераўшчынай, дэмбоўскім, галіцыйскімі хлопамі, што пілавалі паноў піламі, чарнышэўскім. Вось адкуль яны і ідуць, вашы крайнія пачварныя погляды. З дому на Ліцейным». «Якога?» — спытаў Баброўскі. «Што насупраць міністра дзяржаўных маёмасцяў. З дому гэтага карцёжніка, што піша вершыкі аб народзе, а сам нажыў маёнткі. І нават міністр унутраных спраў кажа, што ён не рэвалюцыянер, бо мае грошы». Кастусь устаў. У яго пасмыкваліся вусны і шчака, дрыжэла левае павека. «Юзаф, маўчы. Юзаф, не даводь. Чалавек, які усё жыццё, чалавек, які напалову паляк і спачувае вам. Як табе не сорамна?» І сеў дзіўна, як не сваімі рукамі заграбаючы паветра. Запанавала цяжкае маўчанне. «Прашу слова», — сказаў у цішыні Алесь. Серакоўскі зрабіў запрашальны жэст. «Я прапаную выключыць студэнта Яманта з рады і агула», — кінуў Алесь. «Я прапаную таксама папярэдзіць усе нізавыя арганізацыі, каб яны не ўздумалі выказваць Юзафу Яманту давер, калі не хочуць варожасці і, магчыма, правакацый». «Ты што?» — усміхнуў Кастусь. «Раю не ўмешвацца». «Я вас удару, Загорскі», — сказаў Юзаф. «Не раю. Прапаную выключэнне». «Падстава?» — спытаў Звяждоўскі. «Яднанне. Ясней?» «Наш трыумф у яднанні. Яднанні з левымі элементамі, якой бы нацыі яны не былі. Палякі, украінцы, рускія, літоўцы, курлянцы». Ён гаварыў, як адсякаючы кожнае слова. «І таму мы павінны з павагай ставіцца да кожнай нацыі. Не абражаць яе старой варожасцю, недаверам, сумненнем у яе рэвалюцыйных сілах. Іначай пагібель. Усе паўстанні грашылі гэтым і гінулі. Відаць, шляхецкіх нацыяналаў гэта нічаму не навучыла. Ты паставіш урэшце маю прапанову на галасаванне, грамадзянін Серакоўскі?» «Стаўлю». Ямант абводзіў усіх вачыма і ўрэшце зразумеў. Вочы большасці не абяцалі літасцівага рашэння. «Хлопцы», — сказаў ён, — «хлопцы, як вы можаце?» Голас яго дрыжэў. «Хлопцы, я аддам за паўстанне жыццё». Усе маўчалі. І тады Юзаф усхліпнуў ад хвалявання. «Хлопцы, я ніколі не думаў». «Думай», — сказаў Валеры. «Я абавязкова буду думаць. Не адбірайце ў мяне права загінуць за радзіму. Я хачу гэтага. Я не магу без вас. Хлопцы, што я, Юда? Хлопцы, даруйце мне». Цяпер усе глядзелі на Алеся. «Выключэнне», — кінуў Алесь. «Алесь, ты не літасцівы», — азваўся Віктар. «Як ты можаш?» — спытаў Вярыга. Маўчанне. «Ты што, не бачыш?» — сказаў Кастусь. «Ён малады, ён дурань». У хваравітых вачах Яманта стаялі слёзы. «Я не буду страляцца, хлопцы», — сказаў Ямант. «Мне нельга без гэтай справы, але я не застрэлюся. Гэта нізка для сына радзімы. Але я клянуся вам, я пайду і высачу кагосьці з сатрапаў і стрэлю,
а потым дам сябе схапіць. Вазьмі сваю прапанову назад, Алесь. Даруй мне, чуеш? Загорскі глядзеў у вочы Віктару. Ён ведаў, хлопцы дзеля пачуцця еднасці падтрымаюць яго, але Віктар будзе потым пакутаваць. І хаця ён не лічыў правільным папускаць яманту, Алесь уздыхнуў. Добра, глуха буркнуў ён. Я не буду ставіць гэтага пытання. Не таму, што змяніў сваю думку, а таму, што мы лічым, што ты маеш рацыю, грамадзянін, сказаў Валеры. Вы лічыце, але яны унь не лічаць. Алесь паказаў на крайніх левых. Няхай будзе так. Добра, сказаў Серакоўскі. Значыць, так і запішам. Аўтаномія, федэрацыя ці поўная самастойнасць вырашаць пасля перамогі самі народы, у прыватнасці беларускі народ. І раптам дадаў. А гулянне ў Пецяргофе было сёлета дрэнь. Алесь азірнуўся і ўбачыў. У дзвярах стаяў гаспадар. Час канчаць. Праз палову гадзіны будзе повен дом людзей. Згода, сказаў Зыгмунд. Дзверы зачыніліся. Алесь падышоў да Серакоўскага і Кастуся. Я мяркую, Зыгмунд, нам не варта нічога запісваць. Неасцярожна. А як? Гэтае восенню ў Пецярбург перавёўся з Кіева мой стары сябра па гімназіі, Усяслаў Грыма. Кастусь чуў, ён вызначаецца проста нечалавечай памяццю. Мне здаецца, трэба адвесці яго ад камітэцкіх спраў, замаскаваць, і няхай ён помніць усё аб арганізацыях, што можа датычыцца Беларусі і Літвы. Алесь гаварыў гэта шэптам. Ручаешся? Спытаў Зыгмунд. Як за сябе і Кастуся. Грыма раней за мяне ў братэрстве чартапалоху і шыпшыны. Чакай, сказаў Зыгмунд, а што? Гэта бяспечна і зручна. Ва ўсякім разе, трэба падумаць і аб такой магчымасці. Прывядзі яго. Але ты, брат, крамень. Загорскі і Кастусь выйшлі з курыльню ў вялікую гасцёўню. Там было поўна, але яны не ведалі ў твар амаль нікога. Алесь глядзеў на сябра няўхвальна. Усё аблічча Кастуся пайшло дробнымі і чырвонымі плямамі, бы ад крапіўніцы. Нервы ў цябе, Кастусь. Ведаеш, месяц назад са мной здарылася страшнае. Абвастрэнне хваробы. Якой? Ты мне нічога, ды я думаў, усё прайшло. У мяне некалькі год назад былі прыступы. Эпілепсія? Не. Проста раптам нібы скуру здзерлі. Кожны нерв у целе аголены. Баліць. Кастусь гаварыў глуха і хаваў вочы. Баліць. Разумееш, ад самай нязначнай прычыны баліць. Ад хлусні баліць. Ад двудушнасці баліць. Што, непрыемна? Не. Фізічна баліць. Разумееш, ад самай нязначнай крыўды каму-небудзь. Ну, я разумею, па-буйному у нас ва ўсіх баліць, а тут ад дробязей. Некалькі дзён назад стаю ля нявы. Бачу, бяздомны сабака выдзер у дзяўчынкі з рук піражок. Дзяўчо бледненькае, галоднае, відаць. Стаіць і плача. І так мне стала, ты толькі не кажы нікому. І дзяўчынку шкада, і сабаку шкада. Проста ну аж сэрца кроецца. Галоўнае, сабака не адбегся далёка, так і глынуў у падваротні. І бровы ў яго жоўтыя. Вельмі жаласныя ў сабак бровы. А дзяўчо плакаць не можа голасна, як здаровыя дзеці. Разумееш, стаіць і, як у нас кажуць, квіліць. Ну, лухта ж гэта, тым больш, я купіў ёй піражок. Дык на табе. Другі купіў і кінуў сабаку.
а ён завішчаў і бегчы, нібы я ў яго каменем. У Кастуся затрэсліся вусны. Грубы твар раптам нагадаў Алесю твар дзіцяці. І вось амаль што спаць не магу. Як успомню, Боже ты мой! Ну хоць бы дзяцей у двары сірочага дому ці старых на лаватцы, на бульвары, а то малпу ў балгарына катрыншчыка. Далонька, ведаеш, дзіцячая, зморшчаная, і клятчастая сукенка на ёй. Як успомню, нібы гэта я за вольтаў слуп ухапіўся. У мяне з якога, з 5 кастрычніка галюцынацыі. Нібы стаіць нехта фіялетавы і тоўсты, але толькі па выглядзе, як стаячы ромб і вышынёю з дрэва. І нічога ў яго няма, акрамя аднаго залатога вока. Стаіць, ды краямі сваёй грубой мантыі варушыць. І нібыта хоча есці людзей, не ведаю ўжо якім чынам. А паўз мяне ідуць, маці нябожчыца без аблічча, ты урызманах, Віктар, дзяўчынка з пірагом, сабака, усе, каго ў жыцці бачыў, і глядзяць у вочы. І я ведаю, я павінен да таго ісці, каб яны не ішлі. І жах, і цягне да яго, як гіпнозам, і я іду. Кожную ноч так. Алесь спалохаўся. Узяў сябра за грудзі, моцна страсянуў. Каліноўскі здрыгануўся. «Даруй, мілы», — сказаў ён, і дадаў пасля паўзы. «Памятаеш, сказаў вежы, што на мой век нерваў хопіць. Баюся, не хопіць. Толькі б гэта здарылася пасля, калі ўжо ў кожнага будзе па пірагу». «Шкада, што ты не ў мяне», — назнарок груба сказаў Алесь. «Я б табе за твае фантазіі. Пойдзеш сёння да мяне». «На што?» «Буду даглядаць. Па-першае, кожны вечар перад сном 2 гадзіны хадзіць. Па-другое, піць адвар, Аглая дасць. Па-трэцяе, 3x9, настой траваў на гарэлцы. Па-чацвёртае, холодныя ванны 2 разы на дзень». Грубаваты і ўпэўнены тон зрабіў, здаецца, патрэбнае ўражанне. «Медык», — сказаў Кастусь. «А што? І медык. Чытаць толькі вясёлае, есці біфштэксы, спаць класціся з курамі. Сур'ёзна, Кастусь. І яшчэ, закахацца табе трэба. Ну, гэта ўрэшце як хочаш. Але які месяц, я цябе не адпушчу». Да іх падышоў Віктар, і Алесь змоўк. Алесева сэрца аблівалася крывёй за братоў. Нічога нельга было зрабіць. Роднае добрае племя. Магутнае, здаецца. А ўсё на свеце датычыцца і шматуе, уганяе ў сухоты, у нервовую хваробу. «Як жа мне жыць з вамі, чэрці? Які нядобры Бог судзіў мне нарадзіцца сярод вас, быць, як вы?» «Слухай, Алесь», — сказаў Віктар, — «Кастусь казаў, што ты замест поўнага вызвалення прапанаваў свайму бацьку нейкія ліберальныя ваніты, нейкую канкурэнцыю з мужиком, цукроўні, гуты, трасцу. Ты што, ад нас адмяжоўваешся?» Вочы ў Віктара былі бліскучыя, відаць, ад лёгкай гарачкі. «Кінь», — сказаў Алесь. «Трэба мне даць бацьку нешта, за што можна было б змагацца афіцыйным шляхам. Ці ён павінен быў нашу праграму высунуць, зямлю сялянам, цара з чыноўнікамі ды злоснымі прыгоннікамі на асіну, мову ў школы, папоў са школ. Ты гэтага хацеў? Ну, як? Не тое, вядома. А потым, нічога не зрабіўшы, юкнуць як у палонку. За меншае людзей у Сібір заганялі.
Я, Віктор, не думаў так, як прапаноўваў. Але пакуль народ на паўстанне не пайшоў, трэба рабіць хоць што. Адкасніся ад яго, раптам рэзка сказаў брату Кастусь. Чаго вы ўсе да яго з пытаннем гэтым ідыёцкім? Како веруеш? Ён не горшы за цябе патрыёт. Віктор разгубіўся ад нападу. Гэта хто? Рэзка паказаў Кастусь у бок аднаго з гасцей. Сляпцоў, венгерскі герой. Ну і дурань, рэзка сказаў Кастусь. А той? Эверс, дарадца міністэрства замежных спраў. Гэты на што? Ён і яшчэ унь той, Чарткоў, шталмайстар, ды яшчэ тая порхаўка, сенатар Княжевіч, міністр фінансаў, шырма. Каб не было блакітных сяброў з адпаведнага дома. Нядрэнна прыдумана. А той? Іваноў 30. Ты што, жартуеш? Абурыўся Алесь. На самай справе. Ад'ютант для асобых даручэнняў пры пецярбургскім ваенным генерал-губернатары. Што, таксама маска? Ды не, чамусьці прасякся павагаю да Людвіка, цягаецца ўсюды разумныя размовы слухаць. А там унь Шчарбіна, паэт. Бачыце, якое аблічча. А той, у акулярах, з бакенбардамі, стары, былы сябра Пушкіна. А цяпер таварыш, здаецца, міністра народнай асветы. Вяземскі Пётр Андрэевіч, паэт. Шкада, хлопцы, старасці. А той хто? На вераб'я падобны. На вялізнага вераб'я. Талстой, Феафіл, музычны крытык. А той раганосец феактыстаў, пёс ланцужны, намеснік Фадзея Булгарына. З маладых ды ранні. І скажы ты, не паспее стары падлец здохнуць, як ужо на ягонае месца новага рыхтуюць. Адзін з гасцей асабліва прыцягнуў увагу Алеся. Не вонкавым выглядам, урэшце бадай звычайным, а нейкай падкрэсленай незалежнасцю рухаў. У чалавека быў высокі купалападобны лоб. Голая, толькі каля патыліцы, аблямаваная парадзелымі цёмна-русымі валасамі галава. Валасы мяккія на выгляд, як пух. Колькі яму магло быць год? Пэўна, далёка за 50. Ва ўсякім разе, аб гэтым неабвержна сведчылі вельмі сівыя вусы, склератычны румянец на шчоках і скронях, нос, што калісьці, відаць, быў вастраваты і трошкі задзёрты, а цяпер з гадамі абвіс і зрабіўся ўжо нават трохі чырвоны. Ды і бровы былі, як у старога, кусцістыя, суровыя бровы. Нешта, аднак, не дазваляла даць яму гэтыя гады. Ён, відаць, быў маладзейшы, нягледзячы на трохі агрузлую постаць са спадзістымі плячыма і даволі прыкметным жыватом. На чалавеку быў аксаміціста-сіні, густога колеру сурдут, камізэлька колеру залацістага тытуню і блакітная шыйная хустка. Незнаёмы сустрэўся з Алесем вачыма і, відаць, зразумеў, што той разглядае яго як цікавы і загадкавы экзэмпляр роду чалавечага. Вусы варухнуліся, але нават калі б гэтага не было, аб усмешцы можна было б здагадацца па вачах. Вось што маладзіла чалавека. Вочы. То здавалася, што яны густой гарачай сіні, такой цёмнай, што амаль чорнай, а то здавалася, што залацінак у іх больш. Што магло мяняць так вочы? Пэўна, вельмі вялікія у параўнанні з райком зрэнкі, але вочы надоўга заставаліся ў памяці. Залаціста-карыя і, можна паклясціся, пякуча-сінія, як паўдзённае неба. Алесь паспеў яшчэ падумаць, што пазмрачнелы твар чалавека яму кагосьці нагадвае. Гэты асмужаны цень у вачніцах, гэты змяшаны выраз сваёй непарушнай годнасці і
у той жа час нібы вінаватасці. Раўбіч. Нічога агульнага не было ў гэтых абліччах, але ўсё ж сваім выразам твар чалавека нагадваў твар Раўбіча. І Алесю стала непрыемна, што Раўбіча так любіў Яраша, так яго цяпер не любіць. Іх рабіла падобнымі нешта вялікае і цяжкае ў вачах, нейкая пакутлівая вечная думка, якая катавала і нават у хвіліну весялосці не давала палёгкі. Цяжкі, знясілены нейкай неадчэпнай думай, змардаваны і грозны твар. «А таго ты не ведаеш?» — спытаў Алесь, збіраючыся ўжо ісці назад у курыльню. «Ведаю». «Хто?» «Шаўчэнка». «А, — абыякава сказаў Алесь, — то хадзем, хлопцы». Яны пайшлі ў курыльню. Алесь паступова запавольваў крок і ўрэшце стаў. Голас некуды знік. «Хто?» «Шаўчэнка». «Які?» «Ну, які?» — сказаў Віктар. «Той самы». «Тупы ты чалавек», — сказаў разгублена Алесь. Алесь міжвольна зрабіў 2 крокі назад. Раней, чым мозг паспеў дадумаць, што гэта непрыстойна. Але ўсё адно было позна, густа сіняга сурдута нідзе не было відаць. «Ты што, не ведаў, хто ён для яго?» — прасычэў бязгучна Кастусь Віктару. «Ёлуб! Ён для яго не проста паэт, ён для яго узор, для ўсіх нас». З курыльні большасць народу ўжо разышлася. Сядзелі ля агню толькі хлопцы, з якімі ў першы вечар пазнаёміўся Алесь, ды Малахоўскі, Мілевіч і Зыгмунд. Але затое набралася іншай моладзі. Некаторых Алесь ведаў. Унь тыя таксама землякі з акадэміі мастацтваў. А той сябра у Рублеўскага па лясным інстытуце, цельпукаваты Яневіч, беларус з-пад Мядзеля. А той таксама свой, Антось Іваноўскі, сябра Віктара па працы і ідэях. Некаторых Алесь бачыў на пасяджэннях агула. «Што ты мне, чалавеча, звягаеш аб музыцы?» — злаваўся Эдмунд Вярыга. Яго апанент, па ўсім відаць, студэнт-белападшэўнік, сядзеў незалежна закінуўшы нагу за нагу. Пыхаты твар, пагардлівыя вусны, залатыя брэлокі на ланцужку гадзінніка. Цадзіў словы нібы з судзейскага крэсла, цвёрда ведаючы. Добра ўсё, аб чым бы ён ні сказаў. Што ён левы, сведчыў хіба што адзін з брэлокаў — залатое сэрца з рубінавай кропляй крыві. Сэрца айчыны. «Кажу, што аднастайная музыка, сумная, як мова», — адказаў той. І тут Алесь зразумеў, што брэлок з сэрцам айчыны — хлусня. «А ты ведаеш аб дыяпазоне мужчынскіх галасоў у беларускіх хорах?» — спытаў Вярыга. Напэўна, чуў, што так званы падводка ёсць толькі ў беларускіх хорах. З усіх славян толькі ў беларусаў, ды яшчэ ў данскіх казакаў. Гэта яшчэ што? Прыемна спрачацца са знаўцам музыкі. Гэта самы найвышэйшы, які толькі магчымы, саліруючы мужчынскі голас. Спявае, а табе здаецца, што гэта анёлы з нябёс, ці на небе б'юць срэбныя званы. Ад іх і да самай нізкай актавы вось табе і аднастайнасць. Што, сумна? А вось гэта што?» Эдмунд праспяваў музычны сказ. Мяккі голас пяшчотна закалаціўся ў сцены пакоя і сціх. «Ну, гэта адзін дурань не ведае. Пачатак славутай арыі Галькі. Гэта, хлопча, песня, стала б ты калінай, абняў бы цябе я. А гэта? Арыя Антаніды. Гэта
выйду я на болані гуляць. Спяваюць яе на Полаччыне, Віцебшчыне і амаль да Смаленска. А гэта... Гукі загулі бадай што страшна. Голас Эдмунда ўдаваў бас. Не ведаю. Арганам гучыць. Што, нехта са старых немцаў? Ды не, сказаў Вярыга. Гэта пан Бог, цвярдыня мая, стары харал. Маеш рацыю, аднастайнасць. Манюшка, Глінка і... Каго ты яшчэ там выбраў? Баха? Людзі пырскалі па кутох. Ну што, яшчэ будзеш, ці, можа, ужо досыць? Зробім пердых. Вярыга так і сказаў. Думаю, досыць. Не цікава мне нешта з табою спрачацца. Я нядаўна сустрэўся з адным італьянцам, як заўсёды, хаваючы ў шчыліну павек вочы, загаварыў страшны Малахоўскі. То ён казаў, што на польскія і беларускія словы нельга пісаць музыку. Маўляў, толькі поўнагалосныя мовы даюць добры тэкст для песні. Паперадзе, маўляў, ідуць раманскія, і з іх італьянская на першым месцы. Потым ідуць грэкі і германцы. Потым са славян ідуць украінцы і рускія, а ўсё астатняе дзярмо. Не варта і спрабаваць. Ад лужычан да сербаў. Шырокі чыгунны твар Уладзіслава быў павернуты ў бок ад спрачальнікаў. Ён кампазітар. Свіння! Успыхнуў раптам Малахоўскі. Я ніколі яму гэтага не дарую. Прыехаў, жарэ наш хлеб, ды нас жа і лае. Прапанаваў яму верш Дуніна, верш славацкага, ды беларускі верш Сыракомлі. Толькі папрасіце каго-небудзь перакласці. Да гэтых моў музыку пісаць нельга. Адна занадта шыпіць, другая занадта звініць. Прапанаваў мне падшукаць яму паэта, каб той напісаў яму словы для харала падзякі гасудару імператару. Слава, маўляў, табе, дзякуй за тое, што мы — гэта мы. Можна, кажа, і на мужыцкай гаворцы. Мужыкі ж дзякуюць, народ. Тут і такое добра будзе. А ты што? — спытаў Кастусь. Я спачатку хацеў быў, а потым падумаў, што яшчэ да суддзі трапіш. Не стаў звязвацца. Але якая ж свіння! Бачыць, што робіцца. І падзяку спяваць хоча. Ад чужога імя. Ад імя народа, музыкай і мовай якога пагарджае. Ды я бацькам сваім і то ў голас не дзякаваў, што яны мяне ў гэты свет выпусцілі. А гэтаму? За што? Не ён нам жыццё даў. Дзякуй за жыццё. Не ён нам даў розум. Дзякуй за розум. Душыць на кожным кроку. Прыніжае. Дзякуй. Забраў усё. Дзякуй. Дыхаем. Дзякуй. У катаргу ідём. Дзякуй. Малахоўскі раптам зірнуў на Алеся, і Загорскі ўбачыў добрую ясную усмешку, якая зрабіла твар сябра амаль прыгожым. Я гэта падумаў і кажу: ведаеш, ёсць у мяне вершы аднаго паэта. Якраз па сэнсе блізка да таго, што табе трэба. Але ён толькі праз месяц прыедзе. То што, будзеш чакаць? А чаго чакаць, калі за харалы падзякі брыльянтавыя пярсцёнкі і залатыя табакеркі адразу даюць? Во ўжо не чакаў. І мы не чакалі, сказаў Віктар. Ну, што далей? Сэнс, кажу, такі і гэткі. Дзякуй за тое, што вызваліў ад майна, што заўсёды бароніш, як з Напалеонам, ну і гэтак далей.
А памер настукаю зараз. Той записвае. Ага, чатырохстопны анапест. Малахоўскі жаваў вуснамі, каб прыгасіць хітрую і з'едлівую усмешку. Ну што, праз месяц запісаў я гэтыя вершы па памяці. Прыходжу да гэтага Мацарта, пытаю, ці гатова музыка. Той сядае і тромкае, шмат настругаў за месяц. Ужо і паведамленні ёсць, што вось піша. Ну, я яму вершы чытаю. Гляджу, вылазяць вочы, вылазяць. Ты што ж гэта прынёс? Мужыцкія вершы? Чые вершы? Спытаў змрочны Валеры. Нашага грамадзяніна князюхны, пырснуў Малахоўскі. Алесь збялеў. Ты што? Ты якое меў права? Ды я і вершаў не пішу. А хто ў Кастуся? Аднойчы сшытак забыў і толькі на другую раніцу прыбег. Ды не пішу я, хлопцы. Алесь вачыма маліў сяброў, каб падтрымалі. Маніць ён. Сшытак з замком. А ну, Уладзік, адказвай, сказаў Віктар. Як замок растлумачыш? Ды ён шпількай даволі лёгка адчыняецца, наіўна сказаў Малахоўскі. Не піша ён вершаў. Якія вершы? Ну, хаця б рота мове. Што за слова? Спытаў нехта. Слова не наша? Наша, адказаў ад дзвярэй нейчы глухі голас. Агульнаславянская. Рота азначала клятву яшчэ пры Уладзіміры Кіеўскім. Ды я хіба настойваю, сказаў хітры Малахоўскі. Назвы няма. Ну, няхай не рота мове, а проста мова. Алесь стаяў бледны. Сорам табе лезці ў чужыя сшыткі, сорам хлусіць. Прачытаць? Загорскі кінуўся быў на яго. Віктар і Кастусь схапілі за рукі, утрымалі. Увага, сказаў Малахоўскі. Князь Загорскі пры ўсіх кажа, што я манюка, а я заяўляю, што ён нізкі эгаіст і сябелюбца. Бо трымаць патрэбныя ўсім вершы ў сшытку і не чытаць іх? Змоўкні! Непрытомна крыкнуў Алесь. То што, мне прачытаць ці папросім яго? Валера і Каліноўскія запратэставалі былі, але іх галасы заглушыў агульны крык. Просім, просім! Я не паэт! І тут ціхі голас з мяккім, ці не занадта нават мяккім акцэнтам, той самы голас, што сказаў аб Уладзіміры Кіеўскім, сказаў у раптоўнай цішыні. Што ж гэта ты саромеешся вершаў, хлопча? Алесь крутнуў галавою ў той бок. На парозе стаяў чалавек у сінім сурдуце і з-пад ілба, пахмурым, няўлоўным смяшком глядзеў на Алеся. Так нельга, сказаў Шаўчэнка. Спачатку гэта праўда, як каханне. Страшна, што нехта даведаецца. Але нашто ж саромецца кахання? Дадзена яно, значыць, шчаслівы чалавек на зямлі. Зыгмунд памкнуўся быў устаць яму насустрач, але пасівелы чалавек зрабіў яму няўлоўны жэст далонню, і той астаўся сядзець. Толькі вочы засмяяліся. Калі ласка, і мне цікава, з вельмі хатняй інтанацыяй сказаў паэт. Паляк? Беларус? Тады тым больш. Вы адкуль? І гэтая амаль вясковая інтанацыя ў словах мучанага перамучанага чалавека раптам прыгадала Алесю белага-белага дзеда Кагута,
под дичкой у цвете захад і Дняпро. З Дняпра, сказаў Алесь. У зморшчынках ля вачэй паэта раптам заззяла невыказная пяшчота. То што, сказаў ён, плюнь у ваду, то да нас прынясе. У нас нельга пляваць у ваду, сказаў Алесь. Гэта у вочы бацьку. А ў нас плююць, з нечаканым сумам сказаў паэт. Ды і ў нас хапае. Тым больш, сказаў Шаўчэнка. Чытай, хлопча. Я цябе прашу. Немагчыма было чытаць сваё трызненне пры ім. Гэта было няпроста, як паказваць вялікаму мастаку сваю дзіцячую пацканіну. Дом, але яго чалавечка з 8 пальцамі на кожнай руцэ. Гэта было большае. Самога сябе, фанаберыстага, не ахвяраваўшага яшчэ нічым, вывесці і паставіць пад суд чалавека, які аддаў усё. Я не магу, ціха сказаў Загорскі. Той пан сказаў, што ў некаторых ад тваіх вершаў аж вочы вылазяць. Чытай. Не, у Алеся перасохла ў глотцы. Я чытаў сёе-тое з вашага і... Паэт зразумеў. Заварушыліся вусы. Гарачыя, сінія цяпер глядзелі на Алеся вочы. І Алесь раптам адчуў, што яму будзе не сорамна чытаць гэтаму чалавеку нават слабыя радкі, што ён нават хоча чытаць, што падсвядома яшчэ палову гадзіны назад марыў аб гэтым. Ён стаў у нязграбнай паставе, нібы перад апаратам дагератыпіста. Мова, сказаў ён. Рота мове. У курыльні стаяла цішыня. Алесь адчуў, як б'ецца сэрца. Вочы глядзелі на яго. Ёсць паданне вякоў, што разбурыць калісь вавілонскую вежу Адам. І няўмольна сальюцца мовы зямлі у адну, няродную нам. Ён пачаў глуха. Сэрца перашкаджала. Але плынь радкоў, як заўсёды, супакоіла яго, а тое, аб чым ён хацеў гаварыць, споўніла душу нязнанай пяшчотай, болем і апошняй да канца любоўю. І тады голас ягоны ўзмацнеў, і ён пачаў адчуваць сэрцам кожнае слова, як удар вострай сталлю. Чырвань кінулася ў шчокі, і ён ужо нічога не бачыў. І моя безвыходна пойдзе ў змрок, у атрутны, як вечнасць, тень, трапяткая і сіняя, як васілёк, гарачая, як прамень. Я ні шчасця, ні доўгіх год не жадзён, хай пятля, хай памерці ў журбе, хай не будзе ні шчасця, ні будучых дзён, калі ў іх не будзе цябе. Сірата па з'едлівай волі багоў, гінучы мой карабель, хай не будзе світання ў народа майго, калі досвіткам здрадзіць табе. І няхай да мяне не прыйдзе вясна, шчасце, песня, каханне, спакой. Усё адно не змяняю твой чорны праснак на атруту пшаніцы чужой. Ад палеткаў райскіх лёгкай ступой збочу я да пякельных котлоў. Калі першы жанёл на мове маёй мне не скажа: братка, здароў. Той, хто схоча хоць слова тваё разбурыць, хай раней у апошнім баю возьме смерцю і полымем 3 муры: цела, сэрца, песню маю. Ты мой жытні хлеб
і каханы май, песня продкаў, нашчадкаў палі. Без цябе, не з табой, не патрэбен мне рай, на душы, у небясі, на зямлі. Хлопцы маўчалі. А ён глядзеў і нічога не бачыў. Потым, ускінуўшы вейкі, ён заўважыў, што паэт стаіць перад ім і сурова глядзіць яму проста ў вочы. Разумеючы, што ў яго вось-вось падагнуцца калені, Алесь апусціў веі, каб не глядзець. Дзве рукі сціснулі Алесевы плечы. Ён адчуў, як лёг на ягоны лоб над левым вокам пацалунак, што пахнуў цыгарай, здаецца, нейкімі сухімі травамі і трохі віном. Петербург спаў. Пад дугою мосціка драмалі гулкае цемрыва і чорная вада. Яны ішлі ўтрох і маўчалі. Гарэлі далёка-далёка адзін ад аднаго ліхтары. Падымаўся вецер, відаць, зноў на дождж. Паэт крочыў між сябрамі маўклівы і трохі змрочны. «У вас на Дняпры сады?» «У нас сады», — адказаў Алесь. «І ў нас сады. Я ведаю. Мой дзед расказваў». «Адкуль ведаў?» «Некалькі год назад мне трапіў у рукі рукапіс вашага вялыкага льёха. Ты, Кастусь, можа, не чытаў, там адна душа вымушана вечна лётаць». «Якую маеш на ўвазе?» — спытаў паэт. «Душу дзяўчынкі, што ўбачыла на Дняпры залатую галеру царыцы і усміхнулася ёй. І вось мучыцца, пакуль не раскапаюць вялікі склеп. Чи я знала ще сповита, що тая цариця — лютий ворог України, голодна вовчиця». Шаўчэнка глядзеў на яго насцярожана. «На гэтай галеры ехаў мой дзед». «Чаму?» «Царыцу звязваюць з імем майго прадзеда, калі першы раз ехала ў Магілёў і потым у Крым. Досыць непрыемна». «Я не апраўдваюся», — ускінуў галаву Алесь. «Прадзед адмовіўся кінуць Дняпро, хоць яна яго і клікала». «Хіба я нешта кажу?» — сказаў паэт. «Тут ужо не царыца, а проста звёў лёс твайго продка з жанчынай. А жанчыны, яны ўсё адно жанчыны, у запасцы ці ў раброне». Вецер, супраць якога яны ішлі, адносіў дарожку святла ад ліхтара, і яна наўскос трапятала ў вадзе. «Ты не звяртай на гэта ўвагі, хлопча», — нібы нават прысаромлена сказаў Шаўчэнка. «І на льёх не звяртай. Я тады быў малады, жорсткі». «Вы цяпер такі», — упарта сказаў Кастусь. «Іншаму вас не навучылі, бацька. І добра». «Ты князь?» — спытаў паэту Алеся. «Так». «Ну вось, а я былы прыгонны. І што з таго, калі мы побач ідём тут, і ты, сябра Зыгмунта, і пішаш такія вершы? Мяркую, уважаючы на іх, нашы разлікі за залатую галеру скончаны. Га?» «Яны даўно скончаны. Мой дзед варагаваў з усім гэтым яшчэ да майго нараджэння. Мяркую, і да вашага. Ён, дарэчы, ведае вашы вершы». «І што ён кажа?» — усміхнуўся Шаўчэнка. «Сказаў, я б гэтага хахла не ў салдаты, а міністрам асветы замест дурня Уварова.
Усе засмяяліся. Но мы б прысвяцілі, усміхаўся паэт у сівыя вусы. Ты, праўда, не пакутуй, хлопча, за тую галеру. Ідзеш той жа дарогай, што і людзі праўды, любіш няшчасны свой край, служыш яму, а астатняе справа 10. Скажы ты мне, адкуль ты набраўся ўсяго такога? Мову адкуль ведаеш? Мяне некалькі год выхоўвалі ў сялянскай хаце. Гэта завецца ў нас дзядзькаванне. Справядлівы звычай. То гэта значыцца, ты такі і выйшаў? Вы сказалі аб той дзяўчынцы, а я, якраз унь там, бачыў цара, што ехаў у ландо, праўнука той, што кахала майго прадзеда. Сустрэліся вачыма. Ну і як? Варухнулася нешта? Варухнулася, адказаў Алесь. Нянавісць. Пачаўся дождж. Тарас ішоў, скоса паглядаючы на хлопцаў. Выйшлі да Нявы. Хлопцы, сказаў раптам паэт, вы бачыце, што там? На тым беразе, пад аркай самага страшнага будынка ў імперыі, нібы вочы ззялі 2 чырвоныя ліхтары. Глядзелі, адбіваючыся ў вадзе. Вось, сказаў Шаўчэнка, вочы пад архангельскай аркай. Я вас да баязлівасці не заклікаю, але вы ўсё ж як мага сцеражыцеся, каб больш паспець. У вас жа нават горш, чым у нас, і таму рабіце, каб даўжэй не трапляць у іхнія рукі. Я вось трапіў і загубіў жыццё. Мне 44, а жыць асталося мала. Лічаныя гады быў на волі. Ды і то, хіба гэта воля? Жыццю канец. А не зрабіў нічога. Бацька, сказаў Кастусь з дакорам, гэта праўда, сынок. На жаль, праўда. Мы не збіраемся вас суцяшаць, панізіў голас Кастусь. А толькі гіне народ, калі на пачатку ягонай дарогі не з'явіцца такі, як вы. Без кампрамісаў. Калі літаратуру робяць халуі ці баязліўцы. Яны не думаюць, што пісьменнікі нібыта аблічча народа і што кожны іх крок у багну — кампраметацыя народа. Словам, вы ведаеце, нам няма прычыны казаць вам няпраўду. Вы зрабілі шмат, хоць, магчыма, менш, чым маглі б. Але ж тая клятая салдатчына, яна ж вартая лішніх вершаў. Яна ж кожнага, хто не пайшоў дзеля радзімы на ўсё, прымусіць захлынуцца ад сораму. Вось, хлусіў замест таго, каб ісці на сечу. Вось, здыхаю без добрага слова, а яго ўсе любяць. Бацька, вы проста, як кожны чалавек, не ўмееце ацаніць усяго, што зрабілі. Вы думаеце, вы канец? — спытаў Алесь. Вы пачатак. Тое, што мы любім вас, што мы вучымся ў вас любіць радзіму, гэта што? З часам вы, напэўна, ўжо не дажывяце, ды і мы не дажывём. Мірыяды людзей сальюцца ў любові да вас, таму што вы нідзе не саступалі, таму што справа ваша высакародная, таму што такой любові, як ваша, яшчэ пашукаць на зямлі. Такой любові, калі адзін чалавек ратуе цэлы народ, адзін. І вы думаеце, што кожны з нас не зайздросціць вам? Дождж ішоў вуліцамі і плошчамі вялікага горада. Вам шкада нас, сказаў Алесь. Вы паказваеце нам на тую браму, а самі вы думаеце пра тое, што і раней.
Ды як вам магло здацца, што мы хочам другой дарогі? Ды мы толькі і марылі ўсё жыццё, каб пражыць як вы, каб нават не толькі адмучыцца за сваю любоў, а пайсці яшчэ далей, загінуць за яе. Вы думаеце, яны нас палохаюць сваімі ланцугамі? Лухта, мы глядзім на вас. Яны ціснуць, забараняюць, кідаюць у Сібір. І яны не ведаюць, што для нас гэта як ордэны для воіна, тым больш пачэсныя, што яны з варожых рук, што мы смяёмся ім у вочы і нават прагнем турмы, шыбеніцы, эшафота, бо толькі сякерай і пятлёй нас можна вылечыць ад нашай пакутнай любові і ўзнагародзіць за яе. Тады і нас будуць любіць, як вас, тады і ўспомняць, тады і за намі пойдуць. Бо што зробіш, калі воля і радзіма жывуць толькі крывёю, талентам, мозгам, барацьбою, смерцю сыноў? Паэт глядзеў на іх, схіліўшы галаву, вялікімі і цёмнымі ад паўзмроку вачыма. Дзякуй, хлопцы. То што, сапраўды недарэмна? Не, выдыхнуў Кастусь. Бадай так. Лічыце, прыйдзе? Прыйдзе, сказаў Каліноўскі. І той, хто ў адчаі, хто п'янственнаму глумленню паддаецца, або начамі не спіць ад пакуты і пагарды да людзей, той дурань, той пакутнік, сказаў Алесь. І яшчэ той праз гады пакут не заўважыў аднаго. Ну, не прыйдзе, сказаў Алесь. Ужо з'явіўся, ужо свеціць. Прыйшоў ужо бацька Тарас. Паэт уважліва паглядзеў на яго. Мокрыя вусы абвіслі, і таму твар стаў стражэйшы. Давядзецца верыць, сказаў ён. Хадзем, хадзем, хлопцы. Далёка яшчэ.